З вами традыцыйна ўжо фактычна кожную нядзелю мы вядзем стрымы з нашай студыі Белсат. З вами працуюць Аліна Коўшык і Віталь Бабін. Рады бачыць вас, наши гледачы. Калі ласка, абавязкова памятайце, каб кантактаваць з намі цягам усяго сённяшняга эфіру. Мы з задавальненнем будзем зачытваць вашу інфармацыю, а таксама сёння у нас для вас ёсць новая опцыя. Так, спадарства, можете, конечно, зазирать у наш телеграм-канал Белсату. Там будет спасылка на Zoom-конференцию. Калі вы живете здесь поблизу маршу народа уладдзя, які сегодня проходит улицами столицы, вы можете долучиться до этой конференции и наживо показать то, что отбывается побач с вами. Таким чином зробим сегодняшний эфир разом з вами. Дакладна так, разам з вами будзем таксама сачыць за тым, што адбываецца не толькі ў нашай сталіцы, але таксама ў рэгіёнах. Нагадаю, што беларусы пратэстуюць ужо больш як 90 дзён. Дакладней, 92-й дзён. 92-й дзень. Дзень пратэстаў. Сёння 8 лістапада і о 12-й гадзіне ў сталіцы пачынаецца марш народаўладдзя. Ягоныя арганізатары заклікаюць сказаць пра тое, што ўсё ж такі ўлада ў нашай краіне належыць народу. Ну і улады таксама ўжо падрыхтаваліся да гэтага маршу. Традыцыйна вайсковая тэхніка. Акурат, спадарства, бачыце зараз, як па праспекту Пераможцаў каля Акадэміі сельскай гаспадаркі. Вось праязджае гэта вайсковая тэхніка галоўным праспектам. Таксама зачыненыя станцыі метро Купалаўская, Фрунзенская, Неміга і, што самае цікава, трэця лінія метро, якую толькі учора паспелі адкрыць. Ну і традыцыйна, канешне, ад 10-й гадзіны ў сталіцы не працуе мабільны інтэрнэт, але гэтым ужо нікога не здзівіш. Ну, і тут самае галоўнае, канешне, узгадаць заяву з намесніка міністра ўнутраных справаў Геннадзя Казакевіча, які днямі, а дакладней 6 лістапада, сустракаўся са студэнтамі Менскага лінгвістычнага універсітэту. Адна са студэнтак акурат такі запыталася ў спадара Казакевіча, чаму кожную тыдзень у нядзелю у сталіцы прападае мабільны інтэрнэт. На што намеснік ужо новага міністра Кубракова заявіў: ну што ж, галубушка, так патрэбна і шмат чаго не можам вам распавесці. Раз трэба, так трэба. Вось такі адказ ад высокага чыноўніка з Міністэрства ўнутраных справаў мы маем. Шчыра не вельмі разумею, каго такі адказ можа задаволіць. Тым часам Святлана Ціхановская падтрымала ўсіх тых, хто сёння выйдзе на марш народаўладдзя. Дарагія беларусы, за час пратэстаў мы прайшлі каласальны шлях пераменаў. Шматлікім ахвяравалі на гэтым шляху, але мы супрацьстаім беззаконню гвалту ўжо 90 дзён. Рэжым не хоча нам даваць права вырашаць, што будзе далей з нашай краіны, але мы заслужылі гэта права і будзем працягваць да самой перамогі. Таму я падтрымліваю кожнага, хто сёння выйдзе на марш. Памятайце, вы выходзіце на вуліцу свайго горада, сваёй дзяржавы, і кожны ваш крок – гэта крок да новай Беларусі. Вось такім зваротам Святлана Ціхановская звярнулася да тых людзей, якія сёння збіраюцца выйсці на вуліцы сваіх родных гарадоў. Ну, а учора спадарства мелі таксама справу з тым, што былі затрыманыя таксама медыкі, былі затрыманыя удзельніцы жаночага маршу. Па падліках праваабаронцаў гэта каля 100 чалавек. Дакладней 56 медыкаў учора былі затрыманы падчас маршу медыкаў. І Святлана Ціхановская акурат такі звярнулася да прафесіяналаў сваёй справы, да нашых дактароў. Давайте паслухаем разом. Дорогие врачи, как и любой белорус, я восхищаюсь вашей смелостью и трудовым подвигом. Вы спасаете нашу страну от уже второй волны коронавируса. Вы поддерживаете студентов БГМУ в их протесте. Вы проводите акции солидарности с бастующими и всеми, кто ведет мирную борьбу за перемены. Белорусский народ благодарен вам за каждый этот поступок. Но режим – это не представители народа. Он запустил машину репрессий даже в отношении тех, кто спасает жизни людей. Он готов увольнять вас, хотя ваша экспертиза и опыт сейчас на вес золота. Он раздает врачам административные аресты, совершая преступления против здоровья целой нации. Я знаю, что вы смело противостоите халатности и беззаконию.
Вы подаете апелляции для освобождения своих коллег и помогаете тем, кто оказался в сложной ситуации. Вы объединяетесь и успешно отстаиваете врачей, которых пытаются уволить администрации больниц. Вы говорите белорусам об опасности второй волны ковида и напоминаете, как важно сейчас носить маски, соблюдать социальную дистанцию и заботиться о тех, кто находится в группе риска. Вы – профессионалы своего дела. Ваш труд и ваша солидарность невероятно важны для всех нас. В новой Беларуси, которую мы с вами строим, вас никто не будет преследовать за гражданскую позицию. Никто не будет заставлять вас молчать, хотя вы знаете правду о количестве людей, погибших от ковида. К вашему мнению будут прислушиваться в разработке медицинской реформы, ведь вы лучше любых чиновников знаете, как работает система здравоохранения. Чтобы все это произошло, мы должны продолжать свою мирную борьбу. Помните, единство – это наше главное лекарство от вируса страха. Ну, у нашай краіне ёсць не толькі вірус страха, хутчэй за ўсё беларусы акурат з ім даволі добра змагаюцца. Горш улады змагаюцца з ковідам. А учора сілавікі затрымалі больш за 50 медыкаў. Вось меўся адбыцца ў Менску каля першага клінічнага гарадскога шпіталя, так званы марш медыкаў, на які сабраліся дактары. Як толькі яны пачалі апранаць свае белыя халаты, да іх рушыла калона сілавікоў. Нават і не далі ім сабрацца у калону, не далі правесці гэтую акцыю. Затрымалі больш за 50 чалавек. Вось, некаторых звольнілі адразу, некаторых перавезлі на Крэсціна. Ну, адразу узгадваецца вось таксама метады барацьбы савецкай дзяржавы супраць медыкаў, калі ўзгадаць, што Сталін у 1953 годзе разгарнуў так называемую справу медыкаў, аднак смерць крывавага дыктатара перашкодзіла здзяйсненню, магчыма, масавых расстрэлаў і таксама высылкі медычных супрацоўнікаў у СССР, то прыкладна зараз можна казаць пра тое, што менавіта самае, можна сказаць, нізкае, што можа быць у Лукашэнкі на дадзены момант, гэта вось пераслед і медыкаў, настаўнікаў, людзей, прафесіяналаў сваёй справы. Асабліва ў такі цяжкі час, як зараз, калі колькасць людзей, які хварэюць на ковід у Беларусі, нават дакладна невядомая, бо мала хто верыць афіцыйнай статыстыцы. У Беларусі гэта каля 1000 чалавек. Тым часам мы назіраем, што ў суседняй Польшы гэта лічба захварэлых кожны дзень набліжаецца ўжо да 30 000 чалавек. Шаноўнае спадарства, нашы журналісты паспелі учора перад тым, як затрымалі вось медыкаў на гэтым маршу медыкаў, паразмаўляць з некаторымі удзельнікамі маршу. Прапаную паглядзець. Врачи просто хотят какой-то справедливости, хотят, чтобы это насилие было остановлено, чтобы была какая-то справедливость. Осудить врача ни за что на 15 суток, и мой коллега не единственный, которого осудили в тот день, это ужасно. Я считаю, что это просто самое дно, которое только может. Ну што, спадарства, таксама паведамляецца, што зараз вось на вуліцы Леніна пачаліся затрыманні. Крышачку раней нашы журналісты паведамлялі, што в аколіцах вуліцы Інтэрнацыянальнай і Леніна ў сталіцы вялікая колькасць сілавікоў, вайсковай тэхнікі. Мы ўжо вам, спадарства, паказвалі гэтыя кадры, як па праспекту Незалежнасці рухаецца вайсковая тэхніка ў цэнтр, сцягваюцца сілы, каб, напэўна, ўсё ж такі людзі не змаглі сабрацца у запланаванай кропцы. Гэта, нагадаю, спадарства каля ратушы, гэта верхні горад. Сёння вось такая кропка была аб'яўленая месцам збору удзельнікаў акцыі. Будзем сачыць таксама за тым, што адбываецца ў рэгіёнах. Аліна, ведаю, што ў горадні таксама ёсць нейкая інфармацыя. Дакладна, з горадні, з маёй любімай роднай горадні, таксама з'яўляецца інфармацыя, што людзі пачалі выходзіць на нядзельныя шпацары, напрыклад, на Дзевятоўцы. Калі ласка, дасылайце нам на наш нумар паведамленні ў Viber альбо SMS-паведамленні пра тое, што адбываецца сёння ў вашых гарадах. Мы будзем зачытваць гэту інфармацыю. А таксама нагадаю, што вы зможаце далучыцца да нашай Zoom-канферэнцыі і дапамагчы нам правесці гэты стрым разам, паказаць тое, што адбываецца, калі вы жывеце недзе каля марша альбо ў нейкім іншым горадзе, дзе таксама праходзяць акцыі. Таксама зараз ужо маем на сувязі нашу журналістку Кацярыну Ткаченко, якая знаходзіцца ў сталіцы. Катя, добрый дзень, калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, што адбываецца, што бачыш зараз?
Добрый день. Я знаходжуся цяпер ля станції метро Неміга насупраць кафедрального Святадуховага собору. Хочу сказать, что ля собору есть люди, але іх зусім не шмат, гэта невялічкія групы. І ёсць сілавікі, напрыклад, некалькі чалавек стаялі на лесвіцы, але менавіта ў гэты момант лесвіца, якая вядзе ад прыпынка Неміга да кафедральнага собору, але ў гэты момант яны сыходзяць, яны размаўлялі з людзьмі, і цяпер бачу, што два сілавіка сыходзяць. І яшчэ хочу сказаць, што ўжо было затрыманне, я назірала, як маладога хлопца уводзілі два сілавіка. Вось на гэты момант пакуль што адбываецца. І бачу, што пад мостом на Немізе стаіць уже 5 аўтобусаў, з блакітных аўтобусаў, значыць, які належаць сілавікам. І ёсць адчуванне, што это ДПСная служба, але пакуль што Немігу не перакрываюць. Пакуль рух ёсць у абодва бакі. Ёсць пакуль, зноў... Да, запытвай, я потом дадам. Катя, я еще хотел запытаться, ці назираешь там дзесьці каля сябе, магчыма, ціхароў, людзей, вось з камеры звыкла на такіх акцыях прыходзяць здымаць? Пакуль я просто на тым месцы, дзе знаходжуся я, і вот я бачу обзор менавіта пляцоўку ля кафедральнага собора, я пакуль не бачу. Ціхароў просто бачу сілавікоў в форме розных людзей, якія там маленечкамі групкамі спрабуюць падняцца да гэтага собора. Пакуль не бачу ціхароў. Кацярына, з'явілася таксама інфармацыя пра тое, што каля гатэлю Еўропа таксама стаіць кардон сілавікоў са шчытамі. Зразумела, дзякуй. Я пакуль знаходжуся, скажем так, мне трэба яшчэ да туду дайсці, но калі атрымаецца, дайду і распавяду, што там адбываецца. Калі ласка, беражы сябе, будзем звязвацца. Катерина Ткаченко была з намі на сувязі са сталіцы. Мы спадарства бачым зноўку вось акурат тая самая картинка, якую мы показывали вам крышачку раней, гэта праспект Незалежнасці. Бачым вайсковая тэхніка, таксама вось машыны, вадамёты, якія мы уже неаднаразова з вами назіралі у сталіцы пры разгоне дэманстрацый. Сёння, як бачым, надвор'е дажджлівае, палівае нас не вадамёт, а дождь. Таму, конечно, часамі надвор'е ўплывае на колькасць бурк, хаця мы назіралі, што нягледзячы там ні на дождж, ні на вялізную спёку, якая атрымалася ў жніўні, людзі ўсё адно выходзілі ў вялікай колькасці, звыкла не менш за 100 000 удзельнікаў мы назіралі кожную нядзелю падчас усіх гэтых маршаў супраць дыктатуры. Дакладна, тым не менш, беларусы выходзяць штонядзелю, вось уже 3 месяцы на нядзельны маршы, традыцыйныя маршы, якія збіраюць заўсёды каля 100 000 альбо больш за 100 000 чалавек. Кожны раз гэты маршы прысвечаны іншай тэматыцы. Сёння гэта марш народаўладдзя. Так, людзі хочуць выказаць пратэсты, паказаць, што ўлада ў Беларусі належыць усё ж такі народу, а не дыктатару. А дыктатар ўсё адно працягвае даказваць адваротнае. Затрыманне працягваецца ўжо ў хуткім часе. Спадарства, можам вам паказаць відэа, першыя відэа, якія з'явіліся ў тэлеграм-каналах, таксама у нашых чат-ботах. Затрыманне, якое адбываецца, як мы бачым, калі я не памыляюся, каля станцыі метро Акадэміі навук недалёка, вось каля цэнтру ЛОДЭ, сілавікі у чорных балаклавах традыцыйна вяжуць там у 10-рог 1-2 удзельнікаў гэтых акцый. Учора, дарэчы, Аліна, калі ты бачыла, гэта таксама характэрнае відэа, калі дзве жанчыны ішлі, адна з іх трымала жоўтыя лісцікі, апалыя лісці ў руках, пад'ехалі мікрабусы з чорнымі людзьмі ў балаклавах і проста забралі жанчыну. Ні за што. Яіная спадарожніца яшчэ акурат заўважыла, што ці не 37 года, то тады што гэта такое?
Дакладна так, такія каментары беларусаў наконт таго, што адбываецца ў нашай краіне, наконт таго, як сілавікі парушаюць законы, як улада парушае законы і чыніць гвалт над мірнымі грамадзянамі. Шаноўнае гаспадарства, я вас яшчэ раз заклікаю кантактаваць з намі цягам нашага эфіру, пісаць нам паведамленні смс, а таксама на Viber. Калі ласка, не тэлефануйце, але пішыце вашыя думкі, пішыце пра тое, што вы бачыце, пішыце пра тое, што адбываецца сёння ў вашых гарадах. Таксама мы ўжо вам паведамлялі, што ў вас ёсць магчымасць дапамагчы ў стварэнні сённяшняга эфіру разам з намі. Калі ласка, заходзьце на тэлеграм-канал Белсату, там ёсць пасылка на зум-канферэнцыю. Калі вы, спадарства, жывіце дзесьці паблізу таго, што сёння называем маршам народаўладдзем, вы можаце зняць гэтае відэа, уключыць яго ў жывым эфіры, і такім чынам мы яго ўжо рэтранслюем у эфір. Вы зможаце пабачыць, што ж насамрэч адбываецца ў Менску ці ў іншых гарадах сталіцы. Вось Віталь сёння ўжо казаў пра тое, што калі тое, што зараз адбываецца на вуліцах нашага горада, гэта не 37-й год, то што ж гэта такое? І вось акурат да гэтага мы маем матэрыял. Выкладчык замежнай літаратуры МДЛУ Юрый Стулаў выказаўся пра тое, што адбываецца ва універсітэце і ў цэлым у нашай краіне, ў Беларусі. Ён працуе ва універсітэце з 96-го году і кажа, што ніколі не мог уявіць сабе такой сітуацыі, каб ва навучальнай установе яна нагадывала 37-й год. Эмацыйнае выказванне, якім падзяліліся ў сеціве шматлікія чытачы, гледачы, мы б хацелі вам прапанаваць паглядзець. Протеста уходят с работы. Почему происходит вот такой произвол? Если в стране творится произвол в целом, то мы тоже результат этого произвола. Вы говорите, как вам дорог этот университет. Я в этом университете 66-го года. Я вложил сюда очень много сил. И мне больно, стыдно за то, что происходит, за то, что фихари ходят по университету. Я сам их видел. Они выслеживали Наталью Олеговну. И ее забрали прямо при выходе из университета. Это допустимо вообще в учебном заведении. Нас поддерживают МГУ, Санкт-Петербургский университет, Нижегородский лингвистический университет. Мы 140 подписей имеем профессуры этих университетов и еще многих других. Варшавский университет выражает солидарность с нами. А мы, оказывается, нам говорили о том, что мы, оказывается, репутацию МГУ подрываем. Не подрываем мы репутацию МГУ тем, что мы протестуем против того, что происходит. Не надо закрывать глаза, почему это происходит. Люди увидели, что происходило с 9 по 11 августа, а потом они увидели, что сейчас происходит. Когда я боюсь выйти во двор, стоит машина милиции, стоит в этом шлеме человек, оказывается, там сработала сигнализация. Но я уже понимаю, что люди работают на таком нервном напряжении. Студенты, преподаватели. Сапраўды так, напружанне адчуваецца ва ўсёй краіне, але вось ці адчуваецца атмасфера страху сёння на вуліцах Менску. Пра гэта мы запытаем нашу карэспандэнтку Марыю Арцыбашаву, якая зараз знаходзіцца каля Немігі. Маша, ці ўжо шмат людзей сабралася, якая атмасфера на Немізе цяпер? Добрый день, уважаемая студия. На жаль, пока еще не могу добраться до ратуши, как поглядеть, что отбывается там. Але уже могу сказать с упевненностью, что сегодня так само чекається жорсткость, бо на таких значних пунктах типу Площі Незалежності, до прикладу, ось на Мяснікова, як завжди не звиклися бачити автозаки, до цього тут є ще вельми шмат супроводиться силовиків, стоять так десяток автозаків, водоньот так само мається, і автобуси, якими привезли готових силовиків. Так само вельми шмат силовиків біля БДПУ ім'я Максима Танка. Гэта ось так званые военные такие в форме. З того, что еще удалось не назирать, это бачно, як по городе катаются бусики за силовиками, так само присутствують тих людей, які, у принципі, ідуть, мовчимо, шукають символіку на людях. Символіки поки не бачила я ще увогуле.
Але люди невялічкімі групамі по 5, по 10 чалавек збіраюцца, сустракаюцца ў дварах каля нейкіх знакамітых кавярняў і ідуць усе ў бок ратушы Немігі. Покуль вось так вось выглядае. Маша, ці ёсць пры людзях нейкая, можа, атрыбутыка, там сцягі звыкла, альбо, можа, нейкія плакаты, як мы ўжо назіралі апошнія ўсе маршы? Не, на жаль, вось пакуль яшчэ нічога не відаць ні ў кога, але па тэндэнцыі, як мы маглі заўважыць таксама па ўсіх нядзельных гэтых маршах, з цяго атрыбутыкі становяцца ўсё і відавочна, таму што людзей спыняюць, людзей правяраюць, спраўджваюцца, іхнія рэчы ператрушваюцца, і акурат гэтая сімволіка шукаецца і затрымліваць людзей менавіта за сімволіку. Таму шмат хто адмаўляецца цяпер браць з сабою сцягі і плакаты тым больш. Калі нават з плакатамі людзі выходзяць, то плакаты яны спрабуюць неяк пакінуць дзе-небудзь па дарозе, каб і людзі іншыя заўважылі і зручна было сысці. Маша, назіралі, як эта тэхніка ехала вось з боку ўручча ў цэнтр. Відаць па ўсім, як ты кажаш, яна ўжо даехала. А што датычыць самога вуліцы Нямігі, там і праспекту, ці перакрытыя нейкія ўчасткі, вось, бо ведаем, што Кастрычніцкая плошча цалкам перакрылі і агарадзілі. Як выглядае рух транспарту у гэтым месцы, дзе ты знаходзішся? Не, з транспартам усё ў парадку, машыны едуць таксама, звычайныя прыватныя, таксама транспарт, вось аўтобусы каля мяне праязджаюць свабодна, спакойна. Адзінае, што як заўсёды так па ўздоўж плошчы праспекту Незалежнасці, прабачце, як заўсёды на гэтых вось пераходах ад вуліцы Няміга так да Незалежнасці стаяць па некалькі вось з розных бакоў гэтых салдацікаў у шлемах, і таксама звычайныя міліцыянты. Пакуль людзі праходзяць спакойна каля іх, невядома, што будзе далей, які загад іх будзе. Але пакуль рух не перакрываецца вось акурат на гэтым участку, і людзі пакуль яшчэ могуць так перасоўвацца як з Незалежнасці да Немігі, так і ў адваротны бок. Нікому не замінаюць так праходу. А плошча Незалежнасці, яшчэ улічваючы, што так, Кастрычніцкая перакрыта, Незалежнасці плошча наадварот. Я не заўважала там увогуле ніводнага супрацоўніка, і нават гэты мост, які звычайна перакрывалі праход ад плошчы Незалежнасці, нават там стаіць усяго толькі адзін міліцыянт на гэтым мосце і больш нікога. Маша, ці ты адчуваеш сёння нейкую асаблівую ўвагу да журналістаў? Вось як сёння паводзяць сябе сілавікі, ці пакуль пра гэта яшчэ рана казаць? Пакуль рана казаць пра гэта, тым больш, што журналісты ўжо перасталі апранаць камізэлькі з мэтай сваёй асабістай бяспекі, бо як мы бачым, яны спрацоўваюць зусім адваротным чынам, так? Акурат як чырвоная ануша, так, для быкоў. Таму пакуль нават тых журналістаў, якіх я сустрэла знаёмых, у іх нават на дадзены момант вэйджаў не было, не кажучы ўжо пра камізэлькі. Таму што ўсё хочуць забрацца, мы размаўлялі пра гэта, ўсё хочуць забрацца спачатку да кропкі, а ўжо пасля думаць пра тое, трэба, ці варта сябе пазначаць як журналіст. Дзякуй вялікі, Маша, будь асцярожна, беражы сябе, будзем з табой сёння яшчэ звязвацца. Спадзяюся, што ўсё будзе добра і гэты марш скончыцца бяспечна для нашай карэспандэнткі Марыі Арцыбашавай. А тым часам, скарыстаючыся службовым палажэннем, хацела б павіншаваць іншага нашага калегу, бо сёння у нашага калегі Еўгена Меркіса дзень народзінаў. Еўген, які вельмі доўгі час правёў за кратамі. Сёння ў яго дзень народзінаў. Таму, Жэня, ад усяго сэрца жадаем табе перадусім моцнага здароўя, вытрываласці, таксама перамогаў. Беражы сябе і спадзяюся, што ўсе твае мары здзейсняцца. На конт журналістаў таксама хацеў бы дадаць інфармацыю, што на дадзены момант па звестках Беларускай асацыяцыі журналістаў за кратамі знаходзяцца 15 нашых калегаў. Это Руслан Серадзюк, Віктор Ярашук з Пінску, Павел Добравольскі са сталіцы, Марына
Кастылянченко, Дмитрий Дмитриев, Александр Зянькович, Яна Трусила, Змитер Солтан, таксама, Максим Хлябец, Роман Шмель, Наста Захаревич, Максим Нестерков, Владимир Лапцевич, Роман Попко и Катерина Карпицкая. Апошніх, дарэчы, двух затрымалі учора падчас працы на жаночым марше. Таксама быў затрыманы ў суботу і наши коллеги Олесь Силич и Дарья Чульцова. У Олеся Силича забрали на экспертизу ягоны аўтамабіль. Самих журналистов учора пратрымалі больш за 3 гадзіны, як сам сказаў Олесь Силич, у партызанскім РУС у клетцы, дзе звыкла трымаюць злачыннікаў, крымінальнікаў. Журналістаў ужо па ўсім збіраліся адправіць на Акрэсціна, бо, напрыклад, у Дар'і Чульцовай ужо забралі нават шнуроўкі з ботаў, аднак абышлося, іх адпусцілі нават без складання протоколов. Аднак у Олеся Силича быў забраны аўтамабіль на экспертызу, а, як вядома, экспертыза можа цягнуцца вельмі доўгі час, і наш журналіст пакуль застанецца без сродку асабістага транспарту. Ну, так само ведаю, што у Олеся Силича пашкоджанае калена, што, праўда, не ведаеце гэта ў выніку затрымання. І зараз, напрыклад, ён праз гэта не можа працаваць. Тым часам мы таксама сочым за лёсам іншага нашага калега Віктара Ярушука. Якога мусяць сёння ўжо выпусціць з пінскага ізалятара. Вельмі спадзяемся на хуткую сустрэчу з Віктарам і, напэўна, канешне, распавядзем абавязкова пра тое, што адбываецца ў горадзе над Пінай. Ну, а за гаспадарства маем таксама яшчэ адзін матэрыял. Дакладна так. Канешне, у Беларусі праходзіць вельмі шмат палітычных падзеяў. Палітычныя падзеі закранаюць і культуру. Все мы перажывалі закрыццё Купалаўскага тэатру, але нашы артысты не здаюцца. І тым часам у часы, калі ўлады змагаюцца з гэтай беларускай культурай, калі яны затрымліваюць беларускіх актораў, музыкаў, вось так як учора Андруся Кіданга, напрыклад, затрымалі пасля канцэрта ў Каменнай Горцы, выкідваюць з працы музыкаў, дырыжораў, спевакоў. Белсад сумесна з вольнымі купалаўцамі распачынае новы праект, якім вось мы зараз хочам вам пахваліцца. Адны з найлепшых гісторый актораў у сучаснай Беларусі, якія былі звольненыя з нацыянальнага тэатру імя Янкі Купалы, за іх грамадзянскую пазіцыю па-новаму пераасэнсоўваюць беларускую класіку. Найлепшыя беларускія вершы, і ўсё гэта ў эфіры нашага тэлеканала. Вось, а сам гэты праект і новы цыкл мы распачнем з маёй малітвы Янкі Купалы.
Вельмі кранальнае відэа, і хоць верш быў напісаны больш за 100 гадоў таму, сцяж ён застаецца актуальным. Дакладна так. Тым часам дзякую вам за ваши паведамленні. Нагадваю, што вы можете нам дасылаць свае смс-паведамленні, а таксама Viber альбо нават Telegram на нумар, які вы тут бачыце на ваших экранах. Спадарня Тацяна піша, што Лукашэнку не трэба знішчаць беларускі народ, а нізка нашым людзям пакланіцца, што выбралі яго ў 94-м годзе, 26 гадоў цярпелі яго выкрунтасы і нарэшце сысці. Дякую вам, спадарня Тацяна, за ваше меркаванне. Ну, а у нас на дадзены момант на сувязі Тацяна Болтуць, адлічаная студэнтка Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту, якая, паміж іншага, прысутнічала на той сустрэчы з намеснікам міністра ўнутраных спраў Казакевічам, зараз знаходзіцца на акцыі. Тацяна, вітаю вас. Калі ласка, вам слове распавядзіце, дзе вы зараз знаходзіцеся, як праходзіць акцыя? Здравствуйте. Честно говоря, я еще не дошла до места, где проходит акция. Я специально вышла на несколько остановок раньше с метро, чтобы, на всякий случай, если будете со мной связаться без проблем. Поэтому, к сожалению, я не знаю, как проходит сейчас акция на данный момент. Но мои подружки, которые там, говорят, что там достаточно много ОМОНа, и люди немножко дезориентированы. Я не могу сказать, точно это или нет. Паслухайце, гэтая сустрэча з Геннадзем Казакевічам, якая адбылася вось на гэтым тыдні. Распавядзіце, калі ласка, можа, падрабязней, у якой атмасферы яна праходзіла, ці пачуў вас намеснік міністра і ці пачулі, галоўнае, вы студэнты яго? Эта встреча была немножечко неожиданной в том плане, что никто не знал, с кем конкретно мы будем встречаться. Кто-то говорил, что это будет какой-то юрист, кто-то говорил, что это будет просто администрация университета, кто-то говорил, что это будет кто-то из отдела образования. В общем-то, никто не понимал, в принципе, с кем мы будем иметь дело. И уже только потом, когда люди пришли в университет, они, в принципе, узнали, кто это будет, и в принципе, о людях, которые будут присутствовать на встрече. Еще я хочу сказать, что многих просто приглашали деканы, то есть они подходили на акциях и говорили, что вот завтра будет встреча, и мы приглашаем вас. Также я знаю несколько людей, которым лично позвонили из деканата. А я попала на эту встречу чисто случайно, потому что я пришла забирать документы из университета, и людей, там были мои знакомые, и они предложили сходить, и я решила, все-таки, если есть шанс, можно и сходить, но, честно говоря, я абсолютно разочарована в этой встрече, в том плане, что у этого человека, который с нами встречался, абсолютно не было цели услышать нас, услышать студентов. Он пришел, мне кажется, просто заболтать зубы и рассказать, как у нас все хорошо и что у нас никакого насилия не было. И вот эти его фразы, что не применяли ни слезоточивый газ, ни оружие, не было изнасилований, в том числе не было изнасилований мужчин. Это все вызывало очень сильное возмущение среди студентов и очень сильный смех. И это... Я считаю, его просто прислали заболтать студентов, естественно, это не вышло. Якія былі рэакцыі студэнтаў вось пасля гэтай сустрэчы, як яны каментавалі гэта, бо, напэўна, вы абмяркоўвалі тое, што адбылося? С теми, с кем я разговаривала, это были, как вам сказать, очень много нецензурных слов, потому что, естественно, когда ты все это видишь своими глазами, все это насилие, весь этот беспредел, когда тебе рассказывают знакомые, друзья, как они чуть ли не попали на Кресина, как их избивали, или их знакомых, их родственников. И когда приходит вот такой человек из органов государственного управления и говорит, что этого ничего не было, естественно, это будет злить людей, когда, в принципе, ты знаешь правду, но тебе пытаются навязать, что ничего такого не было.
Ну, Тетяна, і поэтому- тым больш не можна было, напрыклад, падчас гэтай сустрэчы заявіць спадару Казакевічу, што ён хлус, што ён подла паступае, што ён запужвае і што гэта проста смеху варта, таму што адразу можна атрымаць альбо адлічэнне з універсітэту, альбо 15 сотняў арышту, альбо нават крымінальную справу за абразу высокага міліцэйскага начальніка. Так я разумею. Да, конечно, и поэтому боялись ребята как-то это открыто высказать. Честно говоря, я очень хотела встать, прервать его на полусловие и сказать, что вы говорите неправду, что это все абсолютная ложь. Но я переживала из-за того, что, во-первых, я как бы уже отчислена, и я, по сути, не должна была находиться в университете вообще. И я думала, что у меня будут проблемы, поэтому в какой-то момент я просто не выдержала, я встала и ушла. И встреча продолжилась, она была еще где-то полчаса, но я больше не досидела, потому что я чувствовала, что если я продолжу сидеть, продолжу это слушать, я обязательно ему что-то выскажу. И, естественно, какая-то боязнь за себя, за то, что это меня арестуют, у меня еще будут больше проблемы. Естественно, она как-то немножечко пересилила желание высказать все, что я думаю об этом человеке и о ситуации в целом. Тетяна, а які у вас зараз плани? Ось вас відлучили з університету. Що плануєте робити далі? Ой, честно говоря, я немножко переживаю из-за этой ситуации. Естественно, все будут переживать. Я думаю подавать заявки на программы в зарубежные университеты. Я планирую оставаться в Минске пока что. Я уже нашла работу, поэтому, в принципе, более-менее я понимаю, что делать. Единственное, что нужно собрать все эти документы, потому что я уже неделю бегаю за ними, и все никак не могу собрать полный комплект документов, потому что меня отчислили числом, скажем так, официально уведомили меня через день после моего отчисления, и, очень немножко обидно, что элементарно поставить подпись ректора на справке какой-то не смогли. То есть я этого жду неделю уже и не могу добиться этой справки. А з якою мотивацією, Тетяна, вас ввогуле адлічылі з універсітету? Як вам патлумачылі ваше адлічэнне? Удзел у акцыях пратэсту ці там пропускі заняткаў, як это выглядала? Мне не в докладной, а в приказе, который мне отдали об отчислении моем, было написано, что я нарушила приказ ректора 24-го, который датируется 24 сентября, когда у нас запретили массовые мероприятия, и что я нарушила порядок 26 и 27 октября. Вот. Ось така злосная хуліганка. Тетяна, тим часом з'являється інформація про те, що на Немізі не спиняються автобуси, тому ви слушно зробили, що вийшли кришечку раней і вирішили дойти пешком, бо зараз доїхати на Немігу нема як. Тим часом каля палацу спорту силовики затримлюють людей. Затримання протягується так само на проспекті Переможців. Дякую вам велике за розмову. З нами на сувязі була Тетяна Болтуць, студентка МДЛУ, якая была адлічаная з універсітету. Гэта ўжо не першы і не апошні, я так разумею, студэнт адлічаны, ўжо вельмі вялікі спіс тых, каго адлічылі з розных ВНУ падчас пачатку студэнцкіх акцыяў пратэсту. Яны, нагадаю, пачаліся спадарства фактычна адразу з пачаткам навучальнага года у верасні. Усе памятаем, што Менскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт быў адзін з самых перадавых у гэтым сэнсе і застаецца, бо акцыі там праходзілі фактычна штодня. Вельмі абуральныя кадры мы бачылі, калі ўрываліся людзі ў будынак самога універсітэту, людзі ў балаклавах, затрымлівалі там студэнтаў за спяванне гімну. І гэтую, дарэчы, справу сам каментаваў спадар Казакевіч. Тым часам у нас на сувязі Кацярына Ткаченка. Каць, калі ласка, дзе знаходзішся, чуем нейкія гукі машынаў, так? Гэта машина ДАИ. Я знаходжуся з боку Троицкого предместья, где починається мост праз Свіслач. І хочу сказати, що зараз знаходяться люди з боку Троицкого предместья, менавіта тыя, хто спрабаваў пройти до палацу спорту на супрацьлеглому боку. Але менавіта там людей вытеснили силовики. Были одинковые затрыманні.
люди мусили вернуться на мост. Менавіта тыя, хто прорываўся до палаца спорта. І люди вернуліся на мост і зараз знаходзіцца ля Траецкага прадмесця. Была спроба перакрыць, выйсці на дарогу, перакрыць рух, але людей вельмі мала. Для гэтага людей, ну, я бы сказала, что тут десятки людей находятся, и тому приехала даишная машина, и они регулируют тут рух, и люди не могут выйти на дорогу, не могут перейти на супроцлеглый бок, и покуль застаются ля Траецкага прадмесця. Я ведаю, и я бачила, что невеликие колонны, несколько сотен человек все-таки и шли, рухались по другим боку, менавіта з боку Немігі у бок галереи Менц. То есть там есть люди, и они хіба рухаються на стелу. А частку тих, хто знаходиться на Траецкім прадмесці, им гэтай частку не дают собраться и пройти в бок палацу спорта. Вот люди думают теперь, куды рухаться. Катя, а вось наконт стэлы, ці сёння было заявлена таксама пра адно з месца збораў. Вось традыцыйна каля стэлы людзі збіраюцца, бо пачатковая кропка збору планавалася, я разумею, вось тут, на Немізе, каля верхняга гораду. Там таксама, я разумею, шэсце будзе працягнутае ў той бок. Так, протягивают. Я кажу, что частку колонну некалькі сотен человек я бачила, які накіровувалися у бок вось галереї Менська з боку Немігі. Але зараз не зрозуміло, ці їх розогнали, розсіяли. Хутчэй за все так і ёсць, бо стоять вздовж проспекта пераможцаў бусики силовиков. Ці людям атрымалася арганізавана ісці ў той бок, ці іх рассеклі, і яны кожны сам поособку добирается. Але покуль, конечно, важно, что невеличкая колькость людей рухается от супроцлеглого боку, свіслачы на супроцлеглого Траецкага прадмесця, де знаходжуся я, люди рухаються в бок стели. Але вот ті, хто знаходиться для Траецкага прадмесця, їх не шмат, і яны покуль не ведаюць, яким маршрутом ісці. Я так само спробую зараз рухаться у бок стели. Кацярына, будьце асцярожныя, бо ўжо ў шмат якіх кропках у сталіцы пачаліся затрыманні. Затрыманні ідуць на Немізе, затрыманні ідуць каля ратушы, таксама на праспекце Пераможцаў. Таксама Радыё Свабода паведамляе, што хапун адбыўся каля Тэхнабанку на праспекце Пераможцаў, а таксама паміж палацам спорту і манежам. То ўжо, в прынцыпе, з Кацярынай Ткаченка будзем яшчэ спрабаваць звязвацца, як і з Машай Арцыбашавай. Вся актуальная інфармацыя ў нашым жывым эфіры. Калі ласка, заклікаем таксама распаўсюджваць нашу відэатрансляцыю на Ютубе, у сацыяльных сетках абавязкова ставіць нам лайки, пальцы дагары для таго, каб гэтае відэа магло трапіць у тренды і, канешне ж, яго паглядзела як мага больш людзей. Дакладна так, тым часам беларусы збіраюцца і рушаць калоннай да стэлы. Пакуль гэта яшчэ ўсё ж такі не такія вялікія групы, бо людзям не даюць сабрацца. Тым часам заклікаем вас, шаноўныя нашы гледачы, далучацца да стварэння нашай трансляцыі, нашага стрыму. Калі вы жывеце недзе па кірунку, па маршруце сённяшняга маршу, то далучайцеся да нашай спасылкі Zoom. Так вы зможаце стаць адным з нашых аператараў. І аўтараў нашага эфіру. Тым часам, спадарства, яшчэ раз хацеў бы паведаміць вам пра тое, што інфармацыю можна, в прынцыпе, дасылаць у наш чат-бот тэлеграм-каналу Белсат. Вот ты, Аліна, казала пра тое, што Кацярына Ткаченка казала, сведчыла пра тое, што вельмі малыя групы людзей не даюць сабрацца, аднак вопыт папярэдніх акцыяў, папярэдніх нядзельных маршаў паказвае, што, нягледзячы на ўсе старанні гэтак званых сілавікоў разбіць гэтыя маленькія групы, потым усё ж такі ўзнікаюць гэтыя калоны, ручайкі, якія уліваюцца ў адну вялікую раку каля стэлы, і заўсёды гэта не менш за некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Таму, канешне, разлічваем і на тое, што сёння мы станем сведкамі прыкладна такой жа колькасці людзей. Дакладна так, Віталь. Людзі групамі працягваюць рух да стэлы, нягледзячы на затрыманні
затрыманні, нягледзячы на велізарную колькасць сілавікоў сёння ў Менску, нягледзячы на хапуны каля Тэхнабанку, на пераможцу, а таксама паміж палатам спорту і манежам. Вось, все ж такі людзі збіраюцца і ідуць да стэлы. Тым часам з намі на сувязі спадарыня Ірына, лекарка, якая таксама ідзе на акцыю. Вось якую мы запытаем, дзе яна зараз знаходзіцца. Добры дзень, спадарыня Ірына, гэта студыя Белсат. Мы ў жывым эфіры. Распавядзіце, калі ласка, дзе вы знаходзіцеся, што бачыце, ці шмат людзей вакол вас? Я знаходжуся на берегу Свіслачы, насупраць галереі, бачу дворець спорта і бачу мост. На мосту стаіць Ніна Багінская са сцягам. Але яе не пускаюць, там усе перакрылі. Каля галереі быў хапун, і поэтому люди пабеглі назад на мост. На мосту цяпер просто пробка. Стаіць Ніна Багінская і дастатковая колькасць людзей. Спадарыня Ірына, вось учорашняе затрыманне лекараў. Ведаем, што некаторых з іх перавелі на акрэслі, на кагосьці адпусцілі. Ці сёння яны таксама плануюць прымаць удзел у гэтым маршу традыцыйным нядзельным? Я не ведаю про лекараў, якіх адпусцілі. Я ведаю, которые на акрэсе. Суд будзе ў панядзелак. На акрэсе на мае знакомыя. Вось. А про тых, которых отпустили, я не ведаю, плануюць яны или не, или у іх стресс, і можа і не плануюць, потому что гэта вельмі цяжка. Я сама была ў такім становішчы. А раскажыце, калі вы былі ў такім становішчы? Вас таксама затрымлівалі? У верасні. Як ввогуле пракаментуеце, спадарня Ірына, вось, ну, вот гэты апошні ціск на медыкаў? Зараз такая складаная сітуацыя. Лукашенко узяўся за самае важнае ў такі цяжкі час, за самых важных людзей у нашым грамадстве, за лекараў. Так. Як я пракаментую? Лекары вельмі абураныя, і мы плануем прадпрыняць нейкія крокі. І я не ведаю, якія гэта будуць крокі. Гэта можа будзе і страйк, можа гэта не страйк, можа гэта другія якія крокі, но медыкі збіраюцца, медыкі абгрунтоўваюць. Ой, што тут адбылося? Што адбылося? Раскажыце, што вы бачыце? Я не бачу. А што адбылося, калі ласка, скажыце? Даганяюць некага. Мы бачым, што хапун Даганяюць людзей. працягваецца. Так. Спадарня Ірына, Працягваецца, так. таксама скажыце, калі ласка, вот, наколькі я памятаю з нашай апошняй размовы, вы таксама размаўлялі з белсатаўцамі, распавядалі пра тое, што сярод медыкаў зараз ствараецца незалежны прафсаюз, праўда, там пакуль мала людзей. Як зараз выглядае з гэтым сітуацыя? Зараз яшчэ мало людей, потому что есть медики, которые боятся выйти с православного профсоюза и все сомневаются. Але мы по коллективам, уже у многих коллективах есть первичные ячейки, якія будут и это будет, это только питание часу. Гэта будзе. Но цяпер нам патрэбна рашыць, як процивостоять гэтаму даўленню на медыкаў, тому что і так уже ўсе шпіталі перайшлі на аказанне неадкладнай дапамогі, тому что вельмі шмат ковіду, вельмі шмат людзей патрабуюць якраз неадкладнай дапамогі. Гэта вельмі такое пытанне, ну, складанае, тому что не хочется, каб пастрадалі людзі, але надо неяк адказваць, бо наши найлепшыя доктара за кратамі. Дзякую вам вялікі. Дні мы будем решать гэтыя пытанні, потому что надо неяк адказваць, иначе это будзе, ну, иначе это будзе, медицина не будзе. Вот что я могу сказать. Спадарыня Ірына, дзякуй вам вялікі за всю праяву вашай грамадзянскай мужнасці, за тое, што лекары так трымаюцца годна, так не даюць уладам сабой кіраваць. Вось. І сапраўды лекары гэта гонар Беларусі. Асаблівая вам падзяка ў гэтыя складаныя часы пандэміі. Тым часам дзякуй вам за таксама
шановні глядачі, за ваші смс-паведамленні. Вось адносно нашай яшчэ папярэдняй размовы пра студентаў спадарня Наталья піша. Все подходы представителей к власти, к студентам ни к чему не приведут, пока они не вступят с ними в диалог. Пока же мы только наблюдаем монолог. Точно так же приезжала Качанова в БГУ. Они продолжают лгать, но образованная молодежь делает свои выводы. Живе Беларусь. Так піша спадарня Наталья. Тым часам мы ведаем, што адбываецца падзеі не толькі ў сталіцы, а таксама ў рэгіёнах. Паводле паведамлення спадарня Паўла, у Лідзе міліцыянты ваўсю катаюцца у балаклавах. Вось, ведаю, што затрыманні пачаліся таксама і ў Гомлі. Ну, а у столицы на проспекте Пераможцаў працягваюцца тыя затрыманні, про якія мы вам уже казалі. Напэўна, вельмі хутка вам покажем на гэтае відэа. Сілавікі вылетаюць з бусаў, бягуць затрымліваць людзей. Паведамляецца таксама, што аднаго чалавека нават збілі з ног. Аднак, нягледзячы на гэта, людзі паступова збіраюцца да каля стэлы. Там, магчыма, таксама будуць нашы журналісты, якія будуць у жывым нашым включэнні распавядаць, што адбываецца, якая колькасць людзей збіраецца каля галоўнай кропкі збору ўсе гэтыя нядзелі, калі мы назіралі з вамі. Дакладна так. Таксама мы ведаем, што перакрытыя галоўныя плошчы Менска, пастаўленыя агарожы, што нельга падысці ні да Палацу Рэспублікі, а таксама і да стэлы. Тым часам у Гомлі, пра што я ўжо вам паведамляла, пачаліся кропкавыя затрыманні, і там цэнтр гораду таксама традыцыйна ачэплены супрацоўнікамі міліцыі, якія стаяць на скрыжаваннях з вуліцай Савецкай. Ранкам о 8 гадзіне міліцыя затрымала валантэрку Насту Сасыкбаеву. Яе пратрымалі каля 3 гадзін у цэнтральным раўсе і адпусцілі. Каля 12:30 міліцыя спыніла на вуліцы Савецкай маладога чалавека Дзеніса Масальскага. Даглядзелі рэчы, знайшлі чырвона-белы сцяг і затрымалі. Ну, вось так мы ведаем, што затрымліваюць за чырвона-белую сімволіку. Сапраўды, калі знаходзяць штосьці такое, то гэта адразу аргумент за тое, каб такую асобу затрымалі. Маша Арцыбашева з намі цяпер на сувязі. З Менску, калі ласка, Маша, табе слово, дзе знаходзішся, што бачыш? Як выглядае ситуация? Так, добрый день еще раз. Теперь я нахожусь на Немизе, перекрыжевание Пераможцаў проспекту и Богдановича улицы. Тут спынились на этом перекрыжевании, стояла бусов, может быть, 10-15, после полова развернулась и поехала в бок стелы. Тут засталось стоять 6 бусов, из яких вышли олеги, стояли каля своих бусов. У нейкі час, у нейкі момент яны просто выскочили, пошли хапаць людей. Для гэтага яны просто проверяли сумки, заплечники у людей и за сцяги запаковывали. А тут теперь яны просто вот 2 раза уже выскочили и затрымали людей, бегать, завезли у бок ратуши, у бок Зыбецкой и так само побегли у бок Машерова. Вот теперь вот привели человек 15 недозатрыманых и погрузили у бусы. Ці, Маша, назірала, магчыма, перашкоду ў працы нашым калегам, журналістам, у тым ліку табе, бо учора журналістаў затрымлівалі, ведаем, што зараз за кратамі застаецца 15 нашых калегаў з самых розных выданняў, у тым ліку з Белсату. Я стараюсь быть крышечку от них подали и не сунуться, потому что уже бачно теперь, что яны выборочно начинают эти запаковки, як их некоторые люди называют. Вот теперь, дальше колонна поехала далее и повернула в бок Машерова, гэтых бусов, и яны теперь поехали туди забирать хіба остаток людей, яких затрымали только что на моих литерально в очах. Перашкоды, конечно, потому что тут невядомо просто у які момент их сорве и у які момент пачнуць у які момент яны пачнуць просто затрымліваць людей. Вось вернуўся аўтозак таксама. Ну, цікава, тому што вельмі цяжка зразумець логіку гэтых затрыманняў, тому што асобныя кропкавыя затрыманні могуць быць увогуле, калі чалавек проста выходзіць з дому. Што датычыцца журналістаў, то таксама, як бы усе яны альбо... Менавіта таким чынам і атрымалася, потому что люди до гэтага праходзілі больш-менш каля іх спакойна, мінімум там наадварот максимум маглі кагосьці спыніць крышечку там глянуць рэчаў, пакалупацца іх там у заплечніках, а пасля ў нейкі момант яны пачынаюць просто крычаць і бягуць на людзей, якія ў гэты момант пераходзяць дарогу без сімволікі, без нічога.
Маша, Люди цяпер чынам увогуле рухацца і ці то прасцей і лягчэй праз двары, ці то наадварот уздоўж праспекту, бо цяпер уже яны быццам бы з'ехалі, але невядома, вось людзі да гэтай пары разгубленыя, стаяць, назіраюць тым, што адбываецца, ну і натуральна асвістваюць такія дзеянні сілавікоў. Маша, з'явілася інфармацыя, што праезд на Немезе ў бок Богдановича перакрыты, а ў бок Кальварыйскай паехала калона спецтэхнікі з калючай провалакай, з калючым дротам, а таксама вайсковыя грузавікі. Ці ты штосьці такое бачыла таксама? Так, я бачила, як колона бусаў, може бути, каля 10, 15, 12, може бути, так, штук. Яны акурат рухаліся па Нямізе і павярнулі туди у бок Кальварыйскай. Тое, што я паспела прасачыць за імі. Так само вось бачу, як людзей прыцягваюць яшчэ даганяць. А гэтая колона, яка ўжо позатрымлівала людзей, паехала ў бок Машэрава. Невядома куды, ці ўжо там яны павезлі людзей адвозіць, ці яшчэ працягнуць зноўку затрымліваць. Ну, от акурат бачым відэо, наші гледачі мають магчымасць бачыць відэо Радыё Свабода, таксама кропкавыя такія затрыманні каля палацу там спорту. Вось гэтыя чорна-сінія бусікі звыкла зноўку каля, наколькі я не памыляюся, недалёка ад стэлы, это знаходзіцца за палацам спорту. Як да незалежнасці таксама. Як нейкім чынам змянілася, на твой погляд, вось тактыка ў затрымліванні з боку сілавікоў? Ці это вось, ну, такая звыклая, як ты ўжо назірала, тактыка хапання тых, хто пераходзіць вуліцу, хто проста праходзіць там па праспекце, ці, можа быць, ну, нейкая логіка там прасочваецца яшчэ? Ну, вы ведаеце, раней хаця б нейкая логіка была, калі людзі ішлі з сімволікай, сапраўды нешта крычалі. Цяпер людзі проста моўчкі пераходзяць дарогу і вось іх затрымліваюць. І невядома, калі гэта будзе загад на затрыманне, чым кіруюцца ў гэты момант сілавікі, што трэба зрабіць, каб цябе затрымалі, ці наадварот не затрымалі. Логікі абсалютна няма, і з-за гэтага людзі таксама разгубленыя, яны нават не ведаюць, які бок рухацца, ўжо не кажучы пра тое, якім чынам ім гэта рабіць. Такое адчуванне, што кіруецца звярыным інстынктам і інстынктам захавання для ўлады Лукашэнкі. Дзякуй вялікі. Маша, будзем абавязкова звязвацца. Калі ласка, беражы сябе, не трапляйся у пастку гэтых людзей. Тым часам на стэле сабралася ўжо некалькі тысячаў чалавек. Людзі ў асноўным знаходзяцца ў зялёнай зоне каля гатэлю «Планета». Ну і традыцыйна з дынамікаў гучаць вельмі гучна такія традыцыйныя савецкія песні. Вось. Дарэчы, вось у горадні, калі я не памыляюся, на вуліцы Савецкай для чагосьці ўключылі громка, ну, такі псіхалагічнага роду ціск «Саня останецца с нами», песенка, якая ўжо раней гучала падчас, калі не памыляюся, прэзідэнцкай кампаніі 2010 года. Зараз у «Я-бацік» яна стала новым гімнам, як і шматлікія іншыя падобныя песні, таксама песні савецкага мінулага. Гэта ўсё рэтранслюецца, ну, напэўна, каб создаць нейкую іншую ауру. Учора мы назіралі, калі прыхільнікі Сталіна, прыхільнікі Лукашэнкі святкавалі дзень бальшавіцкага перавароту. У парку Горкага нават зладзілі нейкае свята, на яком прысутнічала ажно там 3 ці 4 чалавекі. Дакладна так, так што акрамя аўтазака у нас цяпер з'явіліся яшчэ такі гуказакі, калі можна так сказаць, якія кожную нядзелю суправаджаюць вось гэтыя традыцыйныя нядзельныя маршы гэтымі гучнымі песнямі савецкага. Тым часам працягваюцца затрыманні ў цэнтры сталіцы. Як гэта выглядае, што зараз адбываецца на Немігі, мы гатовыя вам паказаць.
Выглядае ўсё гэта жахліва. Акупацыйная ўлада у Лукашэнкі працягвае рэпрэсаваць свой жа народ. Ну і нягледзячы на гэта, людзі, як ужо казала Аліна, збіраюцца каля стэлы, некалькі тысяч чалавек. Там ужо затрымаць не так-то проста сілавікам праявіць сваю мужнасць, смеласць і адвагу, як яны кажуць. Дакладна так. Мы ведаем, што найчасцей гэтыя затрыманні адбываюцца акурат тады, калі людзей не так шмат, калі лёгка вычапіць такія адзінкавыя асобы. Вось, што мы зараз бачылі акурат на гэтым відэа, які толькі што паказалі. А калі натоўп сур'ёзны, то тады сілавікі таксама не паводзяць сябе ўжо так смела. Ну, канешне, і пытанне таксама ў тым, як праяўляецца салідарнасць паміж людзьмі, калі беларусы даўно салідарызаваліся ў пытанні таго, што Лукашенко мусіць сысці, што неабходнае правядзенне новых выбараў і што трэба абавязкова спыніць гвалт, то некаторыя, скажам, відныя дзеячы культуры, там альбо прадстаўнікі праваслаўнай царквы, так скажам, вельмі досыць віцеявата, як кажуць, адказвалі на гэтае пытанне, аднак тым не менш, вось новы кіраўнік беларускай праваслаўнай царквы Веніамін асудзіў беззаконне, гвалт, несправядлівасць і няпраўду. Гэтую казань, агучаную 6 лістапада ў адным з менскіх храмаў, апублікавалі на афіцыйным сайце беларускай праваслаўнай царквы. Мітрапаліт заявіў, што праваслаўная царква асуджае усялякае беззаконне, гвалт, несправядлівасць і няпраўду. Хаця яшчэ зусім нядаўна Веніамін сустракаўся з Александром Лукашэнкам, а Тадеуш Кандрусевіч, па-ранейшаму кіраўнік касцёлу ў Беларусі, знаходзіцца па-за межамі Беларусі. Ён не можа вярнуцца на радзіму, бо для яго чамусьці Александр Лукашенко вырашыў зрабіць неўязным чалавекам. Таксама, кажучы пра тое, якую мэту дасягаў той же ж кіраўнік касцёлу Беларусі, Лукашенко пацвярджаў, казаў пра тое, што ён хацеў разбурыць краіну і, маўляў, вось ездзіў у Польшу, каб атрымаць нейкія там указанні. Тым часам у нас ёсць... Праваабаронцы вясны паведамляюць пра тое, што ўжо сёння у спісе праваабаронцаў 13 чалавек з Менску і Ляхавічаў, а мы маем на сувязі праваабаронцу Олега Волчака. Спадару Олег, вось традыцыйная нядзеля, добры дзень, традыцыйная нядзеля, традыцыйны марш і, на жаль, традыцыйныя затрыманні, вось колькасць гэтых сілавікоў, проста неверагодная колькасць гэтых бусікаў без апазнавальных знакаў, неверагодная. Які ваш каментар на тое, што зараз адбываецца на вуліцах беларускай сталіцы ды іншых гарадоў? Я хочу просто еще раз обратиться к правоохранительным органам, к судьям, которые сейчас совершают противоправные действия против мирных граждан. Вы сейчас боретесь с жизнью, которая начинает снова жить. И поэтому это бессмысленно, вот эти автобусы, выезды. Просто вы оторваны, понимаете? Я уже не могу говорить юридическим термином, потому что мы видим, суды уже практически работают без... не представляют визуально нам, сотрудников милиции. Судьи нарушают права граждан на защиту, адвокат не может в цифры попасть. Поэтому сегодня идет такая, я считаю, что попытки насилием, все-таки насилием гражданского общества задушить. Но это все бессмысленно. Это уже пройденный этап, и это только ускоряет процесс разложения самой системы правоохранительной, понимаете? Сегодня, вот как нам стало известно, потихоньку судьи увольняются, понимаете? Ложат все, понимают, чем грозит в дальнейшем будущем, и тоже идет и по другим структурам. Ну, наверное, это просто позиция сейчас нового министра, как-то проявить себя. Вот. Но скажу, что мирная демонстрация сегодня проходит. И наиболее... Естественно, в Минске они проходят. Почему? Потому что в регионах на сегодняшний момент, я знаю, по малым городам, людей уже по несколько раз привлекли к административной ответственности и выписывают им, значит, официальное предупреждение, если они еще будут участвовать в массовых акциях, то будет уголовная статья по массовым беспорядкам.
Так, спадар Олег, вось вы казалі пра тое, што пакрысе як бы раскрушваюцца гэты маналіт, гэтая падстава дыктатуры, гэта сілавы блок. Вось які ў вас ёсць звесткі, наколькі масавы гэты сыход з сілавых структураў цяпер? Ну, они, еще раз говорю, все люди, которые выходят, они не хотят выходить на контакт. Я знаю, потихоньку исследователи сейчас кидают эту работу, и также сотрудники милиции. Во-первых, знаете почему? Идет прессинг большой на семьи, внутри семьи и окружение вокруг милиции. Сегодня мы видим, что милиция фактически, даже, я не знаю, в регионах, но милиция на форме не ходит, обратите внимание. То есть люди уже боятся, те, кто в форме, показываются. Естественно, они психологически не готовы бороться, как-то, ну, защищать свое право, что он сотрудник милиции, поэтому они ходят и в масках. И это будет продолжаться, потому что пряников уже нету для милиции, понимаете, которые раньше большие зарплаты обещали, сегодня нету бюджета этих денег. И это тоже фактор, который сыграет, я думаю, в ближайшие 1,5 месяца, что люди будут, ну, выбирать или увольняться, но за копейки они, конечно, работать не будут. Спадар Олег, тады пытанне. Вось Лукашенко казаў пра тое, што набяруць дружыннікаў, якія будуць дапамагаць міліцыі. Наколькі гэтыя людзі, можна іх абвучыць, там, рэагаваць вось на такія дзеянні, якія мы зараз вот назіраем на нашых экранах і маніторах. Ну, то бок, стандартныя затрыманні. Ці хопіць увогуле такіх дружыннікаў, жадаючых далучыцца да разгону гэтых пратэстаў? На ваш погляд? Ну, на мой погляд, что я знаю по своим афганским кругам, к нам тоже обращались и обращались к бывшим силовикам. Естественно, люди не хотят участвовать в этих дружинах, потому что это все равно идет против народа, понимаете? И вторых, если не дай бог, что случайно дружинник ударит по голове или еще что-то, у него же нет социального пакета, у него нет такой защиты, как у сотрудника милиции, понимаете? Это тоже все не понимают, да, и бывшие мои коллеги, что это... Но ты не можешь применить ни оружие, ты не можешь ни физическую силу не применить. Ты можешь просто статистом ходить с повязкой на рукаве. И желающих через военкомат, я знаю, очень много сейчас вот мне звонили тоже бывшие остальники, говорили, им там предлагали там бесплатный обед, там что-то еще какие-то, ну, не знаю, там, ну, чем бы заманить. Поэтому милиция уже действительно в усталости, она уже не может. Ей надо, значит, замену произвести за эти 3 месяца. Ну, а кем замену? Дружинниками. Ну, дружинники это не правовой статус у людей, понимаете? Они такие, как и я. Могу тоже выйти и сказать, я дружинник. Понимаете? Любой гражданин сегодня может сказать, имеет право на задержание любого хулигана, чтобы вы понимали. Есть специальная статья. Вот, так что... Спадар Олег, тады яшчэ такое пытанне да вас. Вось вы кажаце пра вось зламанне гэтай сістэмы, пра адыход асобных суддзяў, пра адыход асобных супрацоўнікаў міліцыі. Мы это назіралі яшчэ са жніўня, з першых дзён пасля выбараў. Таксама гаворка пра следчых, дзе ўжо паступала інфармацыя, што фактычна там у галоўным управленні нават звольнілася ледь не 70 следчых. Чаму за мапам гэта не праходзіць? Чаму гэтыя людзі, ну, можа быць, яны не настолькі як бы утрымлены ў гэтай сістэме, не настолькі яны як бы адаптаваныя да рэальнасці, таму што напэўна, што з гэтымі людзьмі вельмі доўгі час працавалі ідэалагічна, і таму не так проста ім сысці з гэтай сістэмы. Ці чаму? Чаму так адбываецца, на ваш погляд? Ну, ці мы проста чагосьці не ведаем? Не, просто у любой структуры, у любого сотрудника, который сейчас работает, у него должна быть все равно какая-то перспектива, да? Сегодня все понимают, что уже однозначно поняли сотрудники правоохранительные, что будут перевыборы. Рано или поздно, и Лукашенко уже не будет следующие еще 20 лет, когда этого был 26. И поэтому многие думают как бы о будущем, тихонько уйти, но не хотят открытую оппозицию идти. Понятно, что они не готовы к этому. Но вместе с тем они уже как бы... делают шаги к тому, чтобы, ну, не быть соучастником вот этих митингов, где задерживают людей, правильно составляют протоколы липовые, административные, применяют насилие. Ну, просто сегодня уже сама жизнь подсказывает людям, что происходят коренные изменения и в обществе, и в государстве.
понимаете. Так, Спадар Олег, я хотела вас запытацца яшчэ вось крышку іншае пытанне, але таксама датычыць правоў чалавека. Студэнтаў, якія навучаюцца ў Літве і Польшчы, зноў не пускаюць праз мяжу ў Беларусь на аўтатранспарце. Вось што гэта такое? Як з пункту гледжання права і закону можна ахарактарызаваць тое, што проста не пушаюць грамадзянаў ў краіну? Як это называецца? Я не знаю, как это назвать, и по закону их обязаны пустить, понимаете, по Конституции, по закону у нас гражданин имеет право выезжать из страны, не въезжать в страну. С 91 года, когда Советский Союз развалился, тогда людям дали возможность спокойно выезжать и приезжать. Поэтому, это даже я не могу откомментировать, потому что это незаконно, не конституционно. То есть они должны впустить. Пускай жалобы пишут на границе, пускай родители здесь пишут, погранкомитет, понимаете? Многие жалуются, а когда касается, чтобы защищать свои права, многие ничего не пишут. Я уже удивляюсь, почему до сих пор нету коллективных обращений, пограничный комитет, понимаете, родители, возмущенные тоже молодежи. Пусть бы давали ответ. Это обжаловать в суд можно, понимаете, решение. Дякую вам вялікі. Так, дзякуй вам вялікі, сапраўды гэта слушная рада нашим гледачам абскарджваць неправамерныя дзеянні сілавікоў, памежнікаў, гэтак далей. Не бойцеся, пішыце скаргі, каб усё гэта засталося ў сістэме. З намі на сувязі быў былы следчы праваабаронца Олег Волчак, з якім мы паразмаўлялі пра беззаконне, якое чыніцца ў Беларусі. А тым часам вось мы паказвалі вам відэа затрымання Знемігі, і на бот нам прыйшло паведамленне. Толькі што затрымалі раварыста недалёка ад палаца спорту, завялі ў бус, але ён нейкім чынам выскочыў адтуль, пакуль сілавікі адцягнуліся, уцёк ад іх. Прыгажунчык, спадзяюся, яго не схопяць больш. Людзі ровар падабралі, стаяць каля яго. Гэта паведамленне прыслалі нам нашыя гледачы ў чат-бот. Так што дзякуй, што дбаеце адзін пра аднаго, пра нашыя рэчы, ровары. Вось, гэта вельмі кранальна, і спадзяюся, што гаспадар знойдзе хутка свой ровар. Затрыманні адбываюцца па ўсёй краіне. Кропкавыя затрыманні мы сёння назіралі ў Гомлі, ў горадня, а таксама ў Ваўкавыску, дзе затрымалі дзяўчыну, якая проста шла па вуліцы. Давайте поглядим разом. Скажите, человека за розу в руках, за гвоздику задерживаете. За что задерживаете? За гвоздику? Скажите, за что задерживаете? Человек просит помощи. Вы за что задерживаете? За что задерживаете человека? За что задерживаете человека? Отпустите, пожалуйста, женщину. Представьтесь, пожалуйста, за что вы ее задерживаете? За что вы ее задерживаете? За что вы ее задерживаете? Можете сказать, что она сделала? За что вы ее за гвоздику задерживаете? Вы за гвоздику задержали человека? Учора затрымалі дзяўчыну жоўтымі лісцямі. Праўда, тая ж самая падобная сітуацыя. Дакладна так. Добра, што сведкі рэагуюць на тое, што адбываецца, прынамсі спрабуюць весці нейкі дыялог з тымі людзьмі, якія затрымоўваюць. Тым часам мы маем на сувязі нашу карэспандэнтку Кацярыну Ткачэнку, з якой зноў злучаемся. Каця, прывітанне, чую твой голас. Як сітуацыя, дзе ты зараз знаходзішся? Чула то, што ты казала нешта пра раварыстаў, каментуючы нашыя словы. Ой, правда, я не ведала, что я была у эфире, бо... Нет, ты не была ў эфіры, але мы цябе чулі, таму можаш паўтарыць. Сапраўды, як улады ставяцца да раварыстаў зараз, што раварысты гэта разведчыкі, ты сказала, так? Зона ризики. І до раваристів особна увага, не притягують увагу, тому що лічиться, що вони, як будь там, їх лічать координаторами, хоча на самому справі це не так. І тому раваристи, скажімо так, у зоні ризики. Я знаходжуся зараз, розповіду, може бути, ви чуєте, є вже люди пляскають в долоні, вже почалися, скажімо, такі «Живе Беларусі», ми чуємо вже тут. Гэта та частка людей, які знаходилися для проекту «Прадмесце», і гэты люди спрабавалі пройти до сцелы. Ось я сярод гэтых людей, но хочу сказать, что все подходы до сцелы
закрыты і прайсці немагчыма, заблакаваны, падыход да села заблакаваны. Такім чынам людзі прайшлі па вуліцы Старажоўскай, выйшлі, каб было зразумела, арыентыр праспект Машэрава, там, дзе знаходзіцца тэатр кінаактора, значыцца, там, дзе вось праспект Машэрава паварочвае, скажем так, не паварочвае, праспект Машэрава пачынаецца вот пераход у бок села. Зараз тут собралося, я хочу сказать, что не шмат людей, некалькі тысячи две, и гэта люди вышли на дорогу и закликаюць астатніх, хто стаіць ля гэтага тэатра, спускаться и выйти на дорогу. Но людей сапраўды маловато, каб заблокаваць дорогу, але некалькі тысяч ёсць. То есть мы можем сказать, что колонна, одна з колонн нарэшце сфарміравалася. Ну вот пакуль я знаходжуся ў гэтай калоніі на праспекце Машэрава. Куды, які можа быць рух далей, ну цяжка прадказаць, пакуль што вось блакуюць дарогу, з'явіліся сцягі. Трамваі яшчэ ходзяць, але грамадскі транспарт ўжо не рухаецца по праспекту Машэрава. Кацярына, тут наша Ніва паведамляе, што каля стэлы сілавікі ацяснілі людзей на ўзгорах да гасцініцы «Планета». Ці сапраўды так? І таксама тое, што цалкам перагарадзілі праспект Машэрава. Ну вот проспект Машэрава так, абсолютно так, потому что мы аккурат и находимся там, где это проспект Машэрава заблокованы. Что дотычется стеснения до готеля «Планета», то я сам момент оцеснения до готеля не бачила, але с другого боку, если я назирала, что великая колькость людей, но адносно великая колькость людей находилась ля готеля «Планеты». Я поспела это убачить, але потом уже маршрут так меняется, что уже не важно, что отбывается ля готеля «Планета». Но вот можно послухать настрой той колонны. Чуем, воклічы жыве Беларусь. Кацярына, ці ты могла бы пацвердзіць нам паведамленне, якое з'явілася ў тэлеграм-канале Матолькі, што перакрылі Мельнікайцы і там на стэле быў узрыв светла-шумавой гранаты. Ці ты чула нешта падобнае? Нет, вот выбух светла-шумовой гранаты не чула докладно, но я кажу, что я нахожусь все-таки на іншым баку от того ж готеля туризму, от готеля «Планета» на іншым баку світу, тому цалкам верагодна, что я могла не пачуць. Дзякуй, калі ласка, абавязкова беражы сябе, будзем звязвацца, сачыць за тым, як развіваюцца падзеі ў сталіцы на самых розных кропках. У нас ёсць смс-паведамленне, якое Аліна мае зачытаць вам, шаноўнае спадарства. Спадар Владимир Праткин пишет нам: требование новых выборов и нового президента – грубая ошибка Лукашенко. Давно ушел бы, если бы упразднили должность президента и передали бы управление в руки парламента. Затем нужно упразднить парламент и вернуть магдебургское право, так как парламент – это хоть меньшее зло, не зло. Вось, мы бачим, что есть разные меркаванні наконт того, як трэба праводзіць палітычныя рэформы ў нашай краіне, але безумоўна адно, што палітычныя рэформы просто неабходны. Тым часам хочу таксама падзякаваць спадарні Тамары, якая дасылае нам паведамленне, што лекары Берасця салідарныя з лекарамі ў Менску. Гэта датычна вось нашай размовы з лекаркай Ірынай. А таксама хочу падзякаваць спадарыні Наталіі за добрыя словы ў наш адрас. Мы працуем для вас, шаноўнае спадарства, перадаем вам всю самую пільную, самую важную інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Тым часам, кажучы вось пра тое, што перакрываюць праспект Машэрава, пра што распавядала Кацярына Ткаченка, ёсць інфармацыя, што вялікая частка людзей ля стэлы рухаецца ў кірунку вуліцы Ціміразева, і ўдзельнікі заўважаюць, што цяпер вось праз мегафоны гучаць новыя тэксты ад сілавікоў. Прыкладны ягоны змест такі: не будьце эгаістамі, будьце ўдзячныя беларускай дзяржаве і працавітаму беларускаму народу за тое, што маеце. Не перагароджвайце вуліцы. Тысячы грамадзян і гасцей сталіцы хочуць паглядзець на прыгажосць беларускай сталіцы, але не маюць магчымасці
выйсці, бо стаяць у корках. А яшчэ больш за ўсё і госці, і грамадзяне нашай сталіцы хочуць бачыць вольную сталіцу без гэтых светла-шумавых гранатаў, без сілавікоў у чорных масках і балаклавах і без дыктатара, які спрабуе патапіць у крыві свой жа беларускі народ. Ну і думаю, што гасцей, напэўна, было бы болей, калі б нашы вуліцы былі больш бяспечныя, бо зараз шмат хто распавядае пра тое, што зараз сапраўды стараюцца не выходзіць без патрэбнасці на вуліцы, што гэта сапраўды небяспечна, вас могуць затрымаць за лісце, якое вы несеце ў руках, альбо за кветачку, альбо проста так, калі вы едзеце на ровары. Тым часам людзі салідарызуюцца ў самых розных краінах, у тым ліку беларусы, якія жывуць за мяжой. У нас ёсць відэа з Берліна, давайте паглядзім разам. Студенты, порядочные, принципиальные преподаватели и ученые. Меня зовут Даша, я закончила БГУ и в Берлине закончила университет Гумбольдта. И уже второй месяц мы вместе с академическими сообществами белорусских диаспор ищем возможности, как поддержать вас в это очень сложное время, когда вы подпадаете под террор, когда правительство выдавливает своих самых смелых, умных и честных из Беларуси. Каждое поколение делает свою демократию, борется за нее. Если вы не встанете и не будете бороться, ваше будущее пропадет. Я хочу поддержать студентов, я хочу поддержать преподавателей. Вы смелые, вы свободные, вы креативные. Наконец, живе Беларусь, вы культурные. Никому не дайте с собой руководить, никому не давайте руководить вашими мозгами, сердцами, душами. Как выпускница юридического факультета Белорусского государственного университета я убеждена, что в свободной Беларуси будущего слова «демократия», «закон», «конституция», «права человека» не будут пустым звуком. За вами наше общее будущее. Держитесь. Студенты и преподаватели БГТУ, ваши выпускники гордятся вами. Спасибо. Мне хочется сказать, что все, кто сейчас говорит о том, что политика вне образования, все лгут. И у правительства, которое выжимает своих лучших людей из Беларуси, которое манипулирует и шантажирует, у такого правительства просто нет будущего. Вы прекрасны, и вами восхищается весь мир. Живи Беларусь, живи незалежна Беларусь. Ось ми бачили Вероніку Круглову, ми бачили так само фрагмент бел-чырвона-белы берлінскага муру, вельмі сімвалічны. Каля яго збіраюцца беларусы, каб выказаць свае слова падзякі, захаплення тым мужным людзям, якія выходзяць на вуліцы ў нашай краіне. Тым больш, што такую падзяку беларускаму народу і слова падтрымкі адрасавала ў тым ліку і кіраўнік Нямецчыны, канцлерка Ангела Меркель падчас сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Тым часам розная інфармацыя, якая зараз паступае са сталіцы і з іншых куткоў Беларусі. Цікавая публікацыя з'явілася на праваабарончым цэнтры «Вясна». Гаворка пра Барановича, актывіста анархісцкага руху Іллю Сянько пасля выбараў за ўдзел у пратэсных акцыях арыштоўваюць на 15 сутак ужо трэці запар. Раз. Цяпер у ізалятары часовага ўтрымання на Акрэсціна 21гадовы хлопец адбывае чарговыя суткі, і там Іллі пацвердзілі станоўчы тэст на коронавірус. Але замест таго, каб адправіць хлопца на лячэнне, яго перавялі ў адзіночную камеру, дзе ён працягне адбываць 15-сутачны арышт. Родныя Іллі не могуць дамагчыся інфармацыі аб яго стане здароўя. Таксама асцерагаецца, што яго можа развіцца пнеўманія з-за адсутнасці лячэння. Родныя хлопцы распавялі «Вясне», як Іллю асудзілі на чаргову 15 сутак, як яму і чудагназавалі COVID-19. Публікацыю можна глянуць на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна». І сапраўды, бачыце, улада робіць усё, каб нават у такіх сітуацыях чалавека не лячыць, а проста ізаляваць. Вось так, напэўна, прасцей. Проста закінуць у камеру адзіночную. Дакладна так. Тым часам Владлена піша нам і пытаецца: скажыце, ці гэта праўда, што Ярмошына пакінула Беларусь? Ці ёсць такая інфармацыя? Пакуль мы не бачылі, не маем афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі. Раней з'яўляліся Раней таксама з'яўляліся чуткі. Так, але гэта хутчэй чуткі, таму пакуль
Пацвердзіць вам гэтага не можем. Тым часам пишете вы нам таксама: «Добрый день, эти в спортивных штанах и выданных им жилетом, кто они? Хотят тоже показать якобы свою силу. Когда же все это закончится? Беларусь, минчане, Новополоцк гордится вами». Гэта вось з паведамленняў, але яшчэ вернуся. Пишете вы нам з Москвы, што глядзім вас у Москве. Дзякуй за вашу працу. Жыве Беларусь, піша Алексей. А таксама піша нам Саша Рэзнікаў з Гдыні. Гэта беларус спявак, дарэчы, з якім мы знаёмыя. Прывітанне з Гдыні, я з вами, піша Саша Рэзнікаў. Вось. А таксама вельмі файнае паведамленне з вёскі Гаравіны з-пад Маладзечна. Сяжу ў вёсцы, не магу сёння ўдзельнічаць у марша народаўладдзя, але зранку мы з мужам маліліся за кожнага пратэстоўца, за бяспеку і поспехі ў сённяшнім марше. Усімі сваімі інтэнцыямі, добрымі пажаданнямі з кожным беларусам, які на баку добра. Дзякуй вам вялікі за ваши малітвы, за ваши добрыя словы падтрымкі. Дзякуй за тое, што глядзіце наш эфір. Заклікаю дзяліцца нашай YouTube-трансляцыі ў сацыяльных сетках. Мы прысутнічаем таксама ў Тэлеграме. Зазірайце, там аператыўныя навіны. Тое, што мы вам перадаем, а таксама тое, што збіраюць нашы журналісты па ўсёй краіне. Тым часам праваабаронцы з праваабарончага цэнтру «Вясна», публікацыю з якой я ўжо узгадываў крышачку вышэй, паведамляюць пра затрыманых. 22 прозвішчы на 13-ю гадзіну ў Менску на маршы народаўласця. А таксама ў іншых гарадах Беларусі у менскай міліцыі агенцтву новасці пацвердзілі затрыманне каля 10 чалавек для разбору ў сувязі з несанкцыянаванымі акцыямі. Тым часам градус акцыі ў Менску накаляецца. У самым гушчары падзею знаходзіцца наша карэспандэнтка Марыя Арцебашева. Маша, якая зараз атмасфера, дзе ты цяпер знаходзішся? Я знаходжуся па дарозе да стэлы, прайсці нейкім спрабую шляхам праз двары, таму што перыядычна едуць зноўку гэтыя бусы, калонамі спыняюць, спрабуюць разганяць людзей. Таксама вось цяпер думалі сунуцца на Фрунзенскую, але не ўдалося прабрацца, таму што на Фрунзенскай цяпер можа быць у 1500 рухаецца калона. Таксама спрабуюць людзі разбірацца і ўсё ж такі прайсціся да стэлы, дайсці туды. Неяк вось такім чынам сімволікі да гэтай пары бачна вельмі мала. За ўвесь час я бачыла хіба можа быць 4 сцягі. Зразумела, цяпер за гэтыя сцягі людзей хапаюць і нават можна, не разгарнуўшы гэты сцяг, ужо траціцца і быць затрыманым, як практыка паказала сённяшняга дня. Вось неяк так. Прычым людзі рухаюцца збольшага па горадзе невялічкімі групамі, таму што нехта адстаў, нехта спрабуе дагнаць. Тут пачула пра тое, што мала інфармаванасці было людзям, што людзі нават і не ведалі, што о 12-й сёння збор, і таму вось таксама такі сустракаюць людзі, які спрабуюць дагнаць калону, запытваюцца, дзе зараз знаходзіцца больш людзей, каб ўсё ж такі далучыцца да агульнай калоны. Не вельмі атрымліваецца, таму што сілавікі не даюць дабрацца, аб'яднацца. Таксама паведамляецца, што сілавікі перакрылі мост праз Віслач на праспекце Масшэрава. Тым часам самыя сілавікі звяртаюцца да мінчукоў: не будзьце эгаістамі, не перакрывайце вуліцы. Ці ты штосьці бачыла нейкія перакрытыя вуліцы па дарозе? І хто тут эгаіст? Перакрытых вуліцаў я пакуль не бачыла. Правда, кажуць, што на Фрунзенскай народ паспрабаваў ўсё ж такі выйсці, перакрыць рух. Адзінае, што так, сапраўды, вось гэтыя гучныя гэтыя, так, вось мацюганнікі, як іх называюць, так, кажуць пра тое, сапраўды, каб паважайце беларускі народ і тое, што вы маеце, не вядзіцеся на правакацыі, не паддавайцеся, згадайце, што вас дома чакаюць. Вось такія маніпуляцыі псіхалагічнага характару спрабуюць цяпер вось заліваць людзям у вушы. Вось тут сапраўды гэта і на Немідзе, і на праспекце Пераможцаў таксама гэта вучыць. Машины стоять, гэтыя машины. Машенька, з'явілася інфармацыя пра тое, што сілавікі ўзялі раён каля стэлы ў кальцо. Людзі сыходзяць як могуць, нават пералазячы праз плот. Сапраўды так?
сапраўды так, таму і не ўдаецца туды мне цяпер патрапіць, таму што сапраўды людзі бягуць, людзі разгубленыя, людзі ідуць у адваротны бок, спрабуюць неяк таксама аб'яднацца недзе ў больш бяспечным месцы, і да гэтай пары ніхто не ведае, куды цяпер рухацца, у які бок рухацца, і куды пойдзе ўсё ж такі асноўная калона, каб можа быць пайсці там на перахоп гэтай калоне. Ну, от зараз акурат назіраем ось вялізную колькасць сілавікоў, якая выглядае як свора нейкіх сабак альбо проста як ваенная хунта, якая робіць бясчынства па вуліцы. Цалкам перакрылі, як бачым, вуліцу, праспект, выбудаліся са шчытамі, з вадамётам. Калі ласка, Маша, ці удалося, можа, з кімсьці паразмаўляць, якія настроі людзей, ці прысутнічае страх ось зараз на вуліцах Менскай? Відаць, хутчэй разгубленасць людзей. Ніхто не разумее, што адбываецца, ніхто не можа уцяміць гэтай логікі з сілавікоў і што ад іх чакаць, якім чынам яны будуць сябе паводзіць, і вось што рабіць, як рабіць, бо раней галоўная мэта была свесціся ў адну вялікую калону і тады ўжо мірным шляхам так прайсціся, нідзе нікога не чапалі. Цяпер жа ж мы бачым зусім адваротныя рэчы. Сапраўды, неважна, колькі там людзей, якая калона, людзям проста перашкаджаюць збіцца ў адну вялікую калону. Людзей палохаюць, людзей ганяюць па дварах, але сапраўды больш назіраецца сёрскай злосці ў гэтых людзей, чымся нейкага страху, таму што людзі абураныя такімі дзеяннямі сілавікоў, людзі абураныя гэтай жорсткасцю затрыманняў, таму што вось мы ўжо бачылі за сёння неаднаразова, як ні за што, ні пра што проста навальваюцца на чалавека, які ідзе каля іх, пачынаюць класці яго ў асфальт тварам, ну і натуральна збіваюць у гэты момант. Прычым чалавек нічога не казаў, ніякай сімволікі на ім не было, ніякіх плакатаў у руках, проста чалавек ішоў міма. Таму вось гэта все злые народ, людзі абураныя такой рэакцыяй проста, і цяпер вырашаюць, якім чынам і што рабіць. Маша, таксама апрача саміх амапаўцаў, людзей проста без пазнавальных знакаў, ці назіраліся, магчыма, вайскоўцы, бо маем вайсковую тэхніку, напэўна ж бачылі таксама вайскоўцаў у унутраных войскаў. Ці ты бачыла, якая параўнальная колькасць у параўнанні з амапам, з міліцыяй? Так, вайскоўцаў таксама я назірала, гэта было збоку і БДПУ імя Максіма Танка, іх там вельмі шмат было. Таксама на Нямізе іх бачыла, цяпер не бачу. Цяпер вось адзінае, што апошніх, каго я бачыла, гэта з сілавікоў, гэта былі аліўкі, так званыя, і амап. Ну, народ сёння кажа пра тое, што гэта марш народаўладдзя. Ці адчуваецца тое, што гэтыя людзі, якія разганяюць мірных пратэстоўцаў, прадстаўляюць сабой уладу? Бо хіба што менавіта так яны сябе пазіцыянуюць. Мы ўлада, і мы тут вось будзем бароцца, будзем змагацца з тым, хто супраць гэтай улады ўступае. Ну, сапраўды, гэта такім чынам і выглядае, таму што нават з тых тэкстаў, якія спрабуюць зараз даносіць людзям пра тое, што у прынцыпе там нават не прыкрыты сэнс таго, што гэта ўсё злачынцы выходзяць, гэта правакатары, якія правакуюць вас, мірных жыхароў выходзіць і нават гучаць ледзь не прамыя пагрозы пра тое, што калі вы далучыце, то будуць затрыманні, жорсткія затрыманні, таму ідзіце дадому. Ну і, натуральна, самыя гэтыя затрыманні, якія выглядалі вельмі жорсткім чынам, яны усе пацвярджаюць гэтае слова. Так, сапраўды, сілавікі ўпэўніліся ў сваёй уладзе, у сваёй праваце і ў тым, што яны сапраўды маюць нейкае права вось такім чынам затрымліваць людзей, збіваць гэтых людзей, ну, нават без разбору. То бок, хутчэй пакуль уладу адчувае ў сваіх руках, адчуваюць сілавікі, а не народ. Так, Маша? Сёння, прынамсі, так гэта выглядае. То бок, пераламіць вось гэты ціск псіхалагічны і фізічны, канешне ж,
пакуль сёння не атрымалася. Тым часам гаспадарыня Наталья піша нам: добрага дня. Раней вы заўсёды паказвалі маршы, цяпер іх нет? Што гэта значыць? Ці іх няма, ці людзей мала? Чаму вы не кажаце праўду, ведь вам давяряюць людзі. На відэо сілавікоў больш, чым людзей, данасіце праўду. Дык вось, спадарыня Наталья, праўда сапраўды такая, што сілавікоў сёння ў Менску вельмі шмат, і яны працуюць такім чынам, што проста не даюць сабрацца людзей, хоць ужо некалькі калонаў сфарміравалася, мы збіраем гэта відэо і, напэўна, яшчэ пакажам, але сапраўды сёння вельмі цяжка было людзям сабрацца, бо мне здаецца, што колькасць сілавікоў сёння сапраўды вельмі вялікая. Ну і яшчэ важна памятаць, спадарства, што ў Менску, як і кожную нядзелю, зноўку адсутнічае мабільны інтэрнэт. Па патрабаванні кампетэнтных органаў, так кажам мы у дужках, мабільныя аператары адключаюць GSM-сетку на перадачу мабільнага трафіку, і таму аператыўна перадаваць відэоэфір нам, канешне ж, цяжэй, чым калі гэты інтэрнэт ёсць, аднак гэта не значыць, што ён не з'явіцца, таму што, канешне ж, мы будзем вам паказваць рэальную карціну з гэтага маршу, толькі як з'явіцца наша відэа, мы вам пакажам. Заставайцеся, калі ласка, з намі ў эфір. Дакладна так, мы працягваем наш стрым, будзем яшчэ прынамсі некалькі гадзінаў у жывым эфіры студыі Белсат. Тым часам знайшла цікавае паведамленне з тэлеграм-канала, дзе можна паслухаць перамовы сілавікоў. Каля гасцініцы «Планета» задерживать всех. Пароль «Победа» или удостоверение. И вот такой комментарий. Силовики, коли вы думаете, что мы вас не слушаем, вы помыляетесь. Мы ведаем все, про что вы кажете, як по цифре, так и по аналогу. Все это захоўваецца и будет подшито до материалов трибунала. Вот нават так. Ну, а вы пытаетесь, спадарня Наталья, дзе ж відэа марша? Пакуль мы збіраем гэту інфармацыю, каб перадаць яе вам у эфір, я закликаю вас звярнуцца ў тэлеграм-канал Белсату. Там ужо ёсць відэа ад нашых чытачоў, як вялікая калона дэманстрантаў сфармавалася і рушыць у бок вуліцы Богдановича. Ну і таксама нашы журналісты паведамляюць, што такая ж калона рушыла ў бок Цеміразева. Тым часам дэманстранты перакрылі вуліцу Кальварыйскую, гэта каля станцыі метро Фрунзенская, ля факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Тым часам людзям не далі прайсці далей перакростка Кальварыйскай і Клары Цэткін, і людзі пачалі уцякаць. Відаць, нейкі хапун пачаўся цяпер і ў гэтым месцы. Сілавікі таксама перакрылі мост праз Свіслач каля банка развіцця, паведамляюць чытачы партала Тутбай. Людзі збіраюцца на перасячэнні Машэрава і Старажэвскай. Ну, а мы ўжо, спадарства, размаўлялі з праваабаронцам Олегам Волчакам вось пра гэтыя неправамерныя, незаконныя дзеянні памежнікаў, якія не пускаюць нашых беларускіх студэнтаў, якія вучацца за мяжой, на радзіму. У чым прычына? Прычына ў тым, што памежнікі самыя тлумачаць у размове з нашымі калегамі з парталу Тутбай эпідэміялагічнай сітуацыі. Раней Лукашенко загадаў, як памятаеце, не пускаць у краіну тых, хто выехаў з яе на вучобу ці працы за мяжу. І нашы калегі сабралі некалькі такіх гісторый. Сапраўды людзей, студэнтаў нашых не пускаюць на радзіму, што з'яўляецца супрацьпраўным і антыканстытуцыйным, калі быць так дакладна. Тым часам з намі на сувязі з Менску Кацярына Андрэева. Кацярына, прывітанне. Дзе ты зараз знаходзішся? Што адбываецца вакол цябе? Што ты бачыш? Вітаю, калегі, вітаю, шановні глядачі. Знаходжуся я цяпер каля гасцініцы «Планета», непадалёк ад яе. Тут утварылася такое кола, сілавікі взяли людзей у кола, тут колючая проволока нацягнутая з усіх бакоў, фактычна перакрытыя усе выхады з гэтай пляцовачкі ля стэлы. Там стаяць і супрацоўнікі губазіка, і вайскоўцы са шчытамі. У накірунку да палацу Незалежнасці разгарнулі рубежы. Ну а каля гасцініцы «Юбілейная» таксама стаіць спецтэхніка.
аўтазакі, велізарная колькасць сілавікоў, якая набліжаецца цяпер у наш бок. Гэта і АМАП, касманаўты так званыя ў тым ліку. Мы бачылі затрыманні з прымяненнем фізічнай сілы ўжо. Складана сказаць, колькі менавіта затрыманых, але яны былі. Людзі цяпер расканцэнтраваныя па ўсёй гэтай пляцоўцы для стэлы, хтосьці паспеў схавацца, але кажуць, што нібыта прапускаюць жанчын праз гэтую калючую провалку, дазваляюць прайсці, але бачым, што не ўсіх, і людзі апынуліся фактычна заблакаваныя. Было чуваць адзін хлапок, але мы не пабачылі, што гэта, таму сцвярджаць, што была нейкая страляніна, пакуль не будзем. Вось проста цяпер бачым, як амапаўцы прачэсваюць гэтую пляцоўку побач з жылым комплексам «Славянскі квартал». Ідуць вось поўныя экіпіроўцы, пад'язджаюць аўтазакі. Я так разумею, тактыка такая, ўзяць сею гэтае кола і фактычна зачысціць амаль усіх, хто тут унутры апынуўся, каб не даць людзям сабрацца. Праблема ў тым, што калона вельмі рана пачала рух. Яшчэ было там фактычна некалькі сотняў чалавек, калі раптам усе пачалі выходзіць на Машэрава на праезную частку, і гэта вось стала пачаткам для разгону ды наступу з боку сілавікоў. А колькі зараз людзей вось у гэтым коле, ці ты можаш прыкладна ацаніць колькасць людзей? Я магу ацаніць колькасць у некалькі сотняў, але яны вельмі дробна расканцэнтраваныя. Тут стаяць сілавікі са шчытамі на ўваходах у паркоўку для жылога комплексу, сілавікі з-за гасцініцы «Планета», паўсюдна ачапленне. Фактычна адзін, дзе можна людзям прайсці, гэта па Машэрава ў бок цэнтру. Бачым, што дзясяткамі, групкамі людзі туды ідуць насамрэч, але казаць пра нейкі там масавы поток людзей, кудысьці пакуль не атрымліваецца. Людзей тут няшмат з таго, што я назіраю. Катя, ты казала пра тое, што там назіраюцца супрацоўнікі губазіку, ці прысутнічае там сумна вядомы кіраўнік гэтага ўпраўлення Карпянкоў, які называе пратэстоўцаў фашыстамі і адбельвае сваіх бравых людзей, якія разбіваюць вокны і шкло ў крамах на праспекце Пераможцаў, як мы назіралі раней. Карпянкова асабіста не бачыла, але супрацоўнікаў відавочных сілавых структураў у джинсах, у бронекамізэльках з ручкамі ў руках. Так, я назірала, яны ганяюцца фактычна за людзьмі па ўсім гэтым газоне ля гасцініцы «Планета». Яны бегалі, лавілі людзей. Таксама і вайскоўцы, вось гэтыя зялёныя з такімі ў шлемах, таксама бегаюць. То бок тут усе такі зборныя атрады, іх можна сказаць, сілавікоў. Не зразумела, што людзі будуць рабіць. Я вось яшчэ раз кажу, я бачу, што яны накіроўваюцца па праспекце Машэрава у бок цэнтру. І тут дзясяткамі, групкамі па дзясяткам чалавек. А сілавікі падпіраюць нас, атрымліваецца, ззаду. Проста цяпер вось я іду, за мной ідуць супрацоўнікі АМАПу, і яны выцісняюць людзей з гэтай пляцовачкі ля гасцініцы «Планета». Ты казала пра тое, што затрыманні пачаліся ў той момант, калі людзей сабралося не так шмат. Па тваім назіранням, ці правільная ў такім выпадку была выбраная стратэгія у саміх дэманстрантаў і наколькі умела зрэагавалі сілавікі ў гэтую нядзелю? Ну, я думаю, што цяпер не самы такі зручны час для аналітыкі з майго боку, але я не разумею, чаму людзі пачалі рух раней, чым звычайна. Магчыма, была нейкая інфармацыя, што пачнецца зачыстка неўзабаве, яны хацелі сысці адсюль, але на ўкраіне сілавікоў, канешне, і калючы дрот, і часы, таму, канешне, людзі проста апынуліся фактычна заблакаваныя. І адзінае выйсце, якое засталося, гэта вось у праспекце Машэрава. Гэта цяпер адзіная свабодная дарога, якая ёсць. Такая тактыка сказаць складана. Кацярына, мы таксама бачылі, што некаторыя асобы спрабавалі ўцячы з гэтага атачэння, нават праз плот. Вось мы паказвалі гэта нашым гледачам. Ці ты таксама бачыш, ці была сведкам падобных выпадкаў? Я не бачыла, как пералазілі праз плот. Гэта не мае вялікага сэнсу, таму што я кажу зноў жа атачэнне фактычна з усіх бакоў. І пералазіць праз плот нейкі, гэта можа вырасце там на хвілінку, але потым зноў там ходзяць сілавікі, якія стаяць паўсюдна, проста паўсюдна. Не зразумела, чаму людзей выціскаюць менавіта па Машэрава,
бо мы памятаем досвід фази минулого маршу, коли люди дійшли до Бангалор і потім повернулися по Орловській, так само був брутальний розгон. Яку тактику обрали силовики на тим участку, ми поглянемо обов'язково. Але ось тут пакуль тактика зачинена. Катерина, ці серед тих людей, які зараз у оточенні, бачні червоно-білі стяги, які плакати? Це автозак під'їжджає. Так, Кать, може тобі лепей розлучитися і утікати? Бережи себе, коли там ситуація вельми гаряча. Я могу протягивать. Тут червоно-белых стягов мало, люди их завернули, потому что зручнее бегче, маючи вольные руки. Я бачу червоно-белый парасончик. И, до речі, поки ми з вами розмовляли, колона людей, яка рушить по проспекту Максимова, Белой вежи зробилася більше, і тепер можна казати, що тут сотні людей ідуть у этой колонії. Ці там назіраліся нейкія вось каля стэла, дзе ты знаходзішся, спецтэхніка, бо ведаем, што аўтазакі туды скіроўваліся па Ціміразева. Ці ёсць вадамёты, магчыма, як мы назіралі ў іншыя дні? Ёсць вадамёты, ёсць рубежы, велізарная просто колькасць колючага дроту. Вадамёт стаіць на Машэрава. На Машэрава стаіць вадамёт, бачу каля гасцініцы юбілейная таксама. Вельмі шмат аўтазакаў. Так, прысутнасць спецтэхнікі значная сапраўды. Хаця, вось калі параўнаць сённяшнія падзеі з папярэднімі маршамі, вось што бы ты магла сказаць, бо ты сочыш за тым, што адбываецца амаль кожную нядзелю. Вось як можаш сказаць, як можаш назваць тое, што сёння адбываецца ў Менску? Выбачайце, кепска было чуваць апошняе пытанне. Паўтараю яшчэ раз, Кацярына, вось ты сочыш за рознымі маршамі, калі параўнаць іх з папярэднім тое, што адбываецца сёння ў Менску, як бы ты гэта магла ахарактарызаваць? Люди, з якімі мы паспелі паразмаўляць, настроеныя вельмі рашуча, яны кажуць, што будуць працягваць выходзіць усё адно. У прынцыпе, мы это чуем кожны раз, кожную нядзелю, нягледзячы на высокі ўзровень рэпрэсіяў, беспрэцэдэнтны, можна сказаць, для гісторыі сучаснай Беларусі. Люди не здаюцца, яны працягваюць выказваць свае меркаванні не толькі па нядзелях, але вы бачылі сходы мірныя на гэтым тыдні і раней. Але адзінае, што гэта ўплывае, канешне, не можа не ўплываць на колькасць людзей. Паглядзім, ці збяруцца сёння у значнай колькасці яны, пакуль што гаворка ідзе пра сотні. На тым участку, дзе я знаходжуся, я падкрэслю. Зразумела, канешне, вядзем гаворку пра тое, што цяпер бачыць Кацярына Андрэева. Катерина, я думаю, што яшчэ цягам нашага эфіру абавязкова звяжемся. Калі ласка, беражы сябе. Гэта вычарпальная інфармацыя на дадзеную хвіліну. Дзякуй вялікі. Катерина Андрэева была з намі на відэасувязі з Менском. Тым часам вось паведамляецца, што акурат такі людзям не далі прайсці далей скрыжавання Кальварыйска і Цэткін. Гэта там недалёк, дзе факультэт журналістыкі БДУ, дзе мы ўжо казалі, была частка перакрытага руху, і раптам людзі кінуліся ў рассыпную, натоўп павярнуў на вуліцу Богдановича ў бок Нямігі. То бок атрымоўваецца, што людзі проста вяртаюцца з той кропкі, ад якой, в прынцыпе, пачалося фактычна гэтае шэсце. Ну, а другая калона пратэстоўцаў, вось пра якую у тым ліку казала Кацярына Андрэева, якая не змагла прарвацца да стэлы, яна развярнулася на праспект Машэрава, зноўку да вуліцы Богдановича. Там акурат у гэты момант бачым, што едуць бусы сілавікоў. Напэўна, што там таксама будзе вось таксама такая засада, каб затрымаць людзей. У нас спадарства Віцебск на сувязі. Алена Шабуня, якая таксама сочыць, як адбываецца марш народаўладдзя ў абласным цэнтры. Алена, вітаю, калі ласка, табе слова, як праходзіць сёння гэтая акцыя? Прывітанне, шановныя. У Віцебску зараз не бачна пакуль што так, каб людзі злучыліся разам дзесьці. Ведаю, што запланавана да 2 гадзін, каб сабрацца так, каб да 2 гадзін прыйсці да плошчы Перамогі. Але пакуль яшчэ так людзей нема, бачна, то там людзі гуляюць паасобку. Але ўжо за плошчай Перамогі школа, і за ёй у дварах стаяць уже і бусики, і стаіць аўтазак, і стаяць міліцэйскія машыны.
есть, ну, пакуль што вось такая карціна у Віцебску. Таксама ці ёсць нейкія апроч вось гэтай тэхнікі людзі у цывільным, міліцыянеры, праваахоўнікі, якія в прынцыпе можна нейкім чынам ідэнтыфікаваць? Ну, такія людзі заўсёды ёсць, яны хаваюцца як быццам бы ў дварах, но яны ж іх не хаваеш. Ну а на вуліцы на цэнтральнай плошчы Перамогі ось тут ну адкрыта стаіць машына, працуе даішнік. А ў дварах, ну і пакуль што, ну я зараз менавіта ля плошчы Перамогі, і таму вось тут пакуль што такіх ніякіх асобных дзеянняў, акрамя таго, што міліцыя чакае, што сюды прыйдуць людзі, каб іх ужо тут штосьці з імі зрабіць. А вот таму не магу сказаць, што там на іншых вуліцах. Бо раз яны збіраліся, ну, нема вялікай колькасці і малой колькасці, толькі бачна, што людзі па 3-4 чалавекі як быццам бы гуляюць. Пакуль яшчэ не кучамі не злучыліся. Ці ўдалося з імі, можа быць, паразмаўляць, распытаць пра іх настроі? Ну, да адных я падыходзіла, яны ж, конечно, не могуць змірыцца з тым, што сёння адбываецца, ну, не тое, што сёння, што зараз адбываецца ў краіне, і таму, не гледзячы на тое, я пыталася, ну, це страшно, вот вы сабраліся, вы прыйшлі сюды, ну, чакаеце, свой такі пратэст, це страшно. Конечно, кажу, страшно, але больш страшно жыць у такой сітуацыі, як сёння вот яна склалася ў нашай краіне. Таму людзі хочуць і чакаюць перамен, не гледзячы на тое, што страшна ўсё-такі, і не хочацца трапіць ні ў СІЗА, ні ў ІВС, але людзі выходзяць і выказваюць свае такі пратэсты супраць гвалту, супраць беззаконня ў краіне. Лена, таксама ведаю, што от апрача вось гэтых рашучасці, да, ёсць усё ж такі песімістычныя настроі ў людзей. Шмат хто задумваецца пра тое, каб з'ехаць з краіны, і, напэўна, шмат людзей з'язджаюць. Да прыкладу, Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі падавала ўжо інфармацыю, там гаворка пра 1000 людзей, якія з'ехалі з пачатку восені з Беларусі ў суседнія краіны. У Віцебску, як звыкла, ці ёсць магчыма нейкая інфармацыя па тым, колькі людзей расчаравалася і вымушана была праз розныя прычыны, у тым ліку праз пераслед з боку ўладаў, праваахоўнікаў, судоў, выехаць за межы Беларусі? Дакладнай інфармацыі ў мяне аб тым, колькі дакладна людзей збіраецца з'ехаць або з'ехала, няма, але я дакладна ведаю, што вот праціск менавіта на студэнтаў, уже некалькі чалавек вымушаны былі з'ехаць за межы краіны, бо ціск быў не толькі у навучальных установах, але быў ціск праз міліцыю. Алло, мы хіба Алена, згубілі... ты чуеш нас? Так, Алена. Алло. Алена, мы тебя чуем. Так, ты распавядала пра ціск на студэнтаў. Алло, тут нешта было са сувязю, здаецца. Мы цябе цяпер чуем, ты ў эфіры. Алена, можаш працягваць. Так, бо і я ведаю некалькі чалавек, на якіх таксама ціснуць, і жадаюць, гэтыя людзі, у іх такі настрой, што яны сказалі, я адсюль ніколі не з'еду. Я буду змагацца за тое, каб ўсё ж такі у гэтай сваёй краіне я нарадзіўся, і я буду тут змагацца, пакуль будзе вольная Беларусь. То есть таго, розныя настроі. Ёсць людзі, што не размаўляла, менавіта як пакуль забіралася да плошчы сюды, размаўляла так, з такімі знаёмымі, якія, не блізкія знаёмыя, але людзі знаёмыя. І я пыталася ў іх, ці пойдуць яны на мітынг, ці пойдуць яны выказваць свой пратэст. У іх быў нейкі такі дзіўны выгляд, а навошта? А што гэта дапаможа? Што гэта будзе? Таму сказаць, што толькі такія людзі, але большасць людзей ўсё ж такі настроены на тое, што трэба змагацца, трэба дабівацца, каб у краіне працаваў закон, каб людзі маглі спакойна жыць, спакойна выходзіць на працу, на вучобу і вяртацца да хаты, каб яны не баяліся, што ў любы момант іх могуць затрымаць. Як, напрыклад, мы ведаем, дзяўчына, адна з тых, якія
У нас у Віденську студенти, некалькі студентів розних вузів, вони записали відеозварот, у яким вони виписали свою тверду позицію супраць гвалту, супраць беззаконня в Україні. І ось на гэтых студентів зараз є такий моцний тиск з боку кіраўніцтва навчальних установ, де вони вчаться, і з боку міліції. Я ведаю, що у двоїх з них проводився обшук, глядели техніку, і некалькі з них прийшлося просто зараз покинути межі країни. Я сподіваюся, що у них все отрималося, і вони зараз у безпеці. Але на студентку на одну мне сказали, ну вы же ведаете, что мы думаем про авторитет, про имидж нашего вуза. И тому вот вы так зробили, вот вы выказали свою позицию такую, это як бы ганьбит. Зразумела. Вот это здзіўляе тое, што кіраўніцтва вуза не выказвае свою твердую позицию супраць гвалта. Вот это ненормально. То есть перавернуто вот. Будем сачыць. Алена, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алена Шабуня была з Віцебску з намі на відэасувязі. Ведаем, што у Гомлі, у горадні таксама сёння адбываюцца таксама спадарства акцыі. Аднак мы вам зараз паказваем зноўку пачатак гэтага шэсця, які адбываецца ў сталіцы, у Менску. Той фрагмент, калі калоне атрымалася сабрацца невялікай колькасці людзей, тут вось каля стэла некалькі соцень чалавек. Вось зараз ужо гэтая калона павялічваецца. Далей эфір працягнуць нашыя калегі. Ярослав Остешак і Вітаўт Сіўчык, а мы, Аліна Коўшык. І Віталь Бабін. З вами развітваемся на пэўны час. На пэўны час. Абавязкова вернемся да вас. На развітанне хацелі б вам прапанаваць. Яшчэ размову. Нашыя карэспандэнты ў Вільні паразмаўлялі з дзяўчынай, якая пацярпела ад рэпрэсіяў у Беларусі. І прапануем вам зараз паглядзець гэтую размову. Альбо не паглядзець. Мы бачым, што яшчэ не паспелі падрыхтаваць гэтае відэа. Тым часам вы нам пішаце смс-паведамленні. Сёння я хачу падзякаваць Лукашэнку за тое, што ён мог за некалькі месяцаў разбудзіць і сплаціць грамадзян Беларусі ў барацьбе супраць фашызма. У грамадстве накапілась такая энергія ненавісці да дыктатуры, што яна нашмат мацнейшая за энергію беларускай АЭС з яе 400 мегаваттамі. Менавіта на нашай энергія цябе заб'е, так вы пішаце. Ты не застанешся з намі. Ад Хабаровска да Бреста двум диктатарам нет места. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі за такія паведамленні, якія натхняюць і саміх беларусаў, і нас на працу, і на працяг нашага эфіру. Тым часам з Вільні абяцанае відэа, праўда, што папраўляюць нас рэдактары. Размова з беларускім татарынам, які таксама пацярпеў. Уся ягоная сям'я прыходзіла на акцыі пратэсту у Беларусі, і непаўнагадовага сына ягонага таксама моцна збіў АМАП. Усе падрабязнасці зараз у Ганны Русінавай глядзім разам. З Вільні. Вітаю, шановне спадарства. Сёння мы размаўляем з Романам Шабановичам. Ён і яго сын пацярпелі ад дзеянняў сілавікоў. Добрый день, Роман. Распавядзіце вашу гісторыю, што з вами здарылася ў Беларусі? Чаму вы былі вымушаны пакінуць краіну? Ну, еще до выборов мой сын Ренат принимал все время участие в велопробегах. Все было хорошо. Но буквально 7 числа, 7 августа, перед выборами, он был избит ОМОНом. В результате повреждения руки, сотрясения мозга, ну и множественные побои. Но это же не все. Его же отвезли еще в РУВД. Там еще издевались. Его не отдавали мне. Его там пугали, допрашивали. Прямо мне заявили, что он наркоман, обкурен, обколон. И вот он валяется, говорит, вот он у вас какой. Я им предложил повезти его на экспертизу, все сделать, анализы. Ну, в результате сына, в конце концов, может, через час отдали, какие-то бумаги подсовывали, я уж не помню, там кое-что удалось сфотографировать, что-то я подписывал, даже не скажу вам там. В общем, потом его забрали в больницу скорой помощи, естественно, не обкурен, не обколон.
просто избит жестоко. Вот. Ну, запуган был, потому что при нем, опять же, получается, кто был меньше избит, тех раздевали, заставляли делать какие-то фигуры, то есть издевались. Это видел мой сын тоже. Это не каждому взрослому будет приятно. Ну, а дальше, видите, даже лежа в больнице, буквально на второй, на третий день, к нему пришли ночью в палату, Следственный комитет, стали допрашивать. Мне об этом тоже сообщили люди ночью. Было очень неприятно. Возможно, в то время я даже был на Пушкинской, не знаю. Сколько ему годов? Ему 16 лет. 16 лет, его не имели права ночью допрашивать, не имели права, ну, избивать, конечно, тоже. Вот. Значит, буквально где-то, когда мы с сыном уже после больницы, я его забрал, это было 15 числа, Тарайковского хоронили, вот мы с ним участвовали тогда на Пушкинской, потом 16 числа, все как бы было хорошо. 16 числа мы тоже поддерживали протестующих, собирались всей семьей идти на стелу в обед. Но, к сожалению, так не получилось. Я со своей дочкой был задержан сотрудниками милиции на своем грузовике с бело-червоным белым флагом. Грузовик у меня отобрали, мне угрожали, нам удалось с дочкой скрыться, нас спасли протестующих колонна. Вот. Значит, машина после этого исчезла, я стал разыскивать машину. Через 2 дня люди мне рассказали, где она стоит. Я пошел, чтобы ее снять. Там я был опять избит. С черной машины с российскими номерами выбежали 2 мужчины. Они стали меня избивать. В какой-то момент я потерял сознание, пришел в себя, уже был в их машине. И они уже начали ехать. Но двери еще были не закрыты, у меня даже ноги торчали. В общем, один сидел за рулем, один на мне. Мне удалось сбежать. Догонять они меня не стали, потому что увидели, что уже начали собираться люди. Они увидели людей. То есть пробежали за мной 5 метров, вернулись назад, сели в свою машину, скрылись. Спасли меня люди, которые просто видели это. Те люди, которые меня избивали, боялись, видимо, что это увидели люди и убежали. Вот. Мне пришлось скрываться, потом я вернулся, потом меня уже разыскивали, служба безопасности Минской области, собственная безопасность. Потом меня допрашивали, грозили уголовным делом за то, что я участвовал на Пушкинской, за то, что в протестах, там мой сын, и всем угрожали, всей нашей семье. Вот. Ну и как бы все это длилось. 28 числа меня тоже под надуманным предлогом, что вроде бы я оказывал сопротивление сотрудникам, посадили на Крестина. 31-го уже судили, 8 суток. Все как бы хорошо. На Крестина было все хорошо, лучшие люди там. Очень мне понравились все люди, которые там были на Крестина, в Жодино. Это лучшие люди, которые меня встречались в Беларуси. С такими людьми мы обязательно победим. Вот. После того, как я уже, отсидев сутки, вышел, опять меня допрашивали, грозили уголовным делом. Ну, я думал, что как бы, может быть, этого и не будет. Но в результате 10 октября завели уголовное дело. Вот. Я решил как бы остаться, ну, то есть уже понимал, что меня посадят, но думал, что может быть ненадолго, может как-то, ну ладно. Но все люди, которые знали меня, уговорили. Те, которые со мной даже сидели и на Крестино, и в Жодино, мы с ними поддерживаем связь, вместе ходим на протесты. Они уговорили меня, чтобы ради семьи я должен уехать, потому что у меня большая семья, ее надо содержать. 5 детей. Да, 5, из них 4 несовершенно малолетних. Вот. И жена у меня тоже не работает. В результате я сейчас нахожусь в Вильнюсе. Здесь для меня созданы все условия, то есть мне помогли здесь пройти карантин, жилье, сделали 1 визу, сейчас сделают 2, и в ближайшее время я смогу работать, помогать своей семье. Ці збираєтеся ви вернуться назад у Беларусь коли? Я думаю, что это будет в ближайшее время, так думаем мы все. Мы будем все для этого делать, даже находясь здесь. Будем любыми путями долбить эту власть. Дякую за розмову. А я нагадаю, сьогодні ми розмовляли з Романом Шабановичем. Ён і яго сын пацярпелі ад дзеянняў сілавікоў. Ганна Русінова, Белсат, Вільня.
Добрый дзень, шановнае гаспадарства. У студыі для вас працуюць Ярослаў Сцешык і мой калега Вітаўт Сіўчык. У Беларусі працягваецца 92-й дзень нацыянальнага супраціву. З гэтай нагоды сёння праводзіцца марш народаўладдзя. Хацеў бы таксама зачытаць зварот Святланы Ціханаўскай, якая падтрымала ўсіх, хто выходзіць сёння на гэтае шэсце. Дарагія беларусы, за час пратэстаў мы прайшлі каласальны шлях пераменаў і многім ахвяравалі на гэтым шляху. Але мы супрацьстаім беззаконню і гвалту ўжо 90 дзён. За гэтыя 90 дзён беларусы далі рэжыму зразумець, што ён згубіў усялякую легітымнасць і ўладу. Але што яшчэ больш важна, за гэтыя 90 дзён беларусы самыя адчулі, што народ – гэта сапраўдная сіла, которой не патрэбныя ніякія ідэолагі для того, каб ведаць, у якой краіне мы хочам жыць. Узгадайце, як нас усіх запужвалі аўтазакі і ўзброеныя сілавікі ў жніўні. І паглядзіце, як цяпер людзі бясстрашна падыходзяць вельмі шчыльна да іх, гаворачы «страляй». Узгадайце, як летам мы былі разгубленыя ад таго, наколькі нахабна ў нас адбіраюць нашыя правы. І паглядзіце, з якой годнасцю вы ўжо 90 дзён несяце свой мірны пратэст ва ўмовах сапраўднага беззаконня. Узгадайце, як 26 гадоў нам гаварылі, што мы і нашыя галасы нічога не каштуюць. І паглядзіце, як увесь свет усхваляе беларускіх жанчын, пенсіянераў, студэнтаў, завадчанаў, медыкаў і ўсіх беларусаў. Прымнажайце гэтую салідарнасць, аб'ядноўвайцеся ў дваровыя ініцыятывы, стварайце незалежныя прафсаюзы і групы адзінадумцаў у офісах ВНУ і на прадпрыемствах. Усё гэта узмацняе народнае самакіраванне. Рэжым не хоча даваць нам права вырашаць, што будзе далей з нашай краінай. Але мы заслужылі гэтае права, і мы будзем працягваць да самай перамогі. Таму я падтрымліваю кожнага, хто выходзіць сёння на марш. Узгадайце, памятаеце, вы выходзіце на вуліцу свайго гораду, сваёй дзяржавы. І кожны наш крок – гэта крок да новай вольнай Беларусі. Шановное гаспадарства, я прыгадаю, хто такая Святлана Ціханаўская. Гэта жонка палітвязня Сергея Ціханаўскага, блогера, які быў затрыманы пасля міліцэйскай правакацыі і дагэтуль сядзіць у следчым ізалятары. Святлана Ціханаўская пайшла на выбары замест свайго мужа, бо яго проста не зарэгістравалі ў якасці удзельніка. Ну і пасля таго, як вялізная частка беларусаў прагаласавала, прынамсі, вялізная частка беларусаў адзначыла, што прагаласавала за Святлану Ціханаўскую, пасля таго, як людзі прыйшлі да выбарчых участкаў, каб пабачыць канчатковыя бюлетэні, як яны прагаласавалі, пабачыць вынікі прэзідэнцкіх выбараў, улады адключылі інтэрнэт цалкам 9 жніўня і пачалі крывавыя разгоны людзей на вуліцах і пачалі сапраўды брутальныя затрыманні з ужываннем у тым ліку агнестрэльнай зброі. Вось ад чаго гэта ўсё ідзе, і ўжо 92-й дзень пратэстаў менавіта супраць дыктатуры і супраць фальсіфікацыі выбараў і за адстаўку Лукашэнкі. Шановнае гаспадарства, ўжо зараз з намі на сувязі спадар Уладзімір Мацкевіч, філосаф і метадолаг. Спадар Уладзімір, добры дзень. Добрый день. Спадар Уладзімір, маем 92-й дзень нацыянальнага супраціву, людзі выходзяць на вуліцы, але нягледзячы на тое, што вось ужо 3 месяцы народ супраціўляецца, улады ніяк не хочуць так глобальна саступіць, усё роўна бачым гэтую жорсткасць сілавікоў, сілавікі разганяюць людзей, і здаецца, што нават і няма ніякой спробы паразумецца з грамадствам. Ну і не варта чакаць, што яны добраахвотна заходзяць паразумець. Яны мухлююць, яны імкнуцца маніпуляцыямі збіць пратэст і падмануць усё грамадства. І думаю, што вось яны нават адчуваюць, што трохі перамагаюць.
Адчуваюць, што перамагаюць, аднак 5 лістапада гэта быў апошні дзень старога тэрміну Лукашэнкі. Зрэшты, ён таксама ў 15-м годзе выбары былі падобныя, як і ў 20-м, калі казаць пра сумленнасць падліку галасоў, то бок быў такі выбарчы фарс. Уладу не прызнаюць за мяжою, уладу не прызнаюць людзі, якія актыўна супраціўляюцца вось гэтыя 3 месяцы. Пытанне, на што ўвогуле тыя, хто яшчэ ўтрымоўвае гэтую ўладу, на што яны разлічваюць у доўгай перспектыве? Ну, бачыце, тут цалкам падзел светапоглядны ідзе. Яны не могуць уявіць сабе самастойных грамадзянаў, якія прымаюць рашэнні самі і якія кіруюцца сваім сумленнем і свядомасцю. У іх свету ўсё адбываецца па загаду і па прымусу уладаў. Таму я не думаю, што як сёння, скажем, яны не дапусцілі стварэння вялікай калоны, то гэта вось тое, што трэба. А далей яны будуць загад, і ўсе будуць падпарадкоўвацца. Але грамадства саспела да пэўнай самастойнасці і яны просто нават не ўяўляюць, калі там задушыць, скажем, гэтыя пратэсты, калі мы не памяняем тактику і не здолеем сабраць усе нашыя сілы у моцны кулак нейкі, які прымусіць іх да саступак, то яны думаюць, што вось такім чынам можна будзе вярнуцца да старых формаў кіравання. Гэта немагчыма ўжо на сённяшні дзень, але па іх уяўленнях гэта так і патрэбна рабіць. І паколькі наша слабасць у тым, што мы сваю сілу ніяк не сканцэнтруем у адзін нейкі такі выразны, моцны кулак, каб прыціснуць улады. Вось паглядзіце, як адбываюцца страйкі. По одному долучаются там рабочие на некалькіх прадпрыемствах у Салігорску, на Азоце и так далее. По одному. Они выходят там все разом. То бок кожны, шмат прыхільнікаў пераменаў, якія ніяк не здолеюць арганізавацца і падтрымоўваць адзін аднаго. Кожны змагаецца по-свойму. Як сёння я быў на гэтым марше, не на марше, бо марш не адбыўся у тых месцах, куды я змог дайсці. На пачатку праспекта Пераможцаў по 5-10 чалавек, як воўчая зграя, кідаліся на бегучых людзей, выхоплівалі по аднаму, іншыя або разбегаліся, або заміралі і стаялі ціха, іх адбегалі. У іх тактыка вось гэтай воўчай зграі, і свядомасць таксама воўчая. Бо толькі важак, толькі кіраўнік можа прымаць рашэнні, а яны могуць толькі выконваць. Яны думаюць, што ўсё астатняе грамадства менавіта такое ж. Таму яны шукаюць там нейкіх каардынатараў, нейкіх арганізатараў гэтых пратэстаў, прыдумляюць, што вось яны скапілі ў чарговы раз чарговага каардынатара ці там арганізатара, а потым здзіўляюцца, што ў наступную нядзелю людзей выходзіць ніяк не менш. Значит, сёння выйшла не менш людзей, як звычайна, просто тактычна мы не падрыхтаваныя для змагання з гэтым натоўпам воўчай зграю, якой яны сёння перапыняюць людзям магчымасць сабрацца на адзіную калону. Спадар Мацкевіч, вы кажаце пра змену тактыкі і пра тое, што людзям варта аб'ядноўвацца не толькі на забастоўках, але і на вуліцах, а можа яшчэ нейкая змена тактыкі вам бачыцца неабходнай? Я думаю, што зараз найбольш відавочная тактычная прапанова можа быць татальнае непадпарадкаванне. Не выконваць ні аднаго загаду, які спускаецца зверху. Не выконваць, бо для гэтага няма ніякіх падставаў, ні заканадаўчых, ні маральных, ніякіх. І тое, што мы сёння не можам адмовіцца ад выканання іх загадаў, пад прымусам шмат што робіцца і на прадпрыемствах, і ў дзяржустановах, у школах, у ВНУ і так далей, гэта пакуль не дае нам магчымасці перамагчы.
Ну, то бок люди боятся, тому і люди не могуць не выконваць гэтыя загады, тому што яны баяцца больш жорсткага пакарання. Это можно зразумець, что люди боятся, але трэба разумець таксама і іншае, што яны не здольны супрацьстаяць масам. Да? Тому, калі яны выхопліваюць аднаго за другім страйкамаўцаў, лідараў там і так далей, а ўсе астатнія маўчаць. Калі там схапілі аднаго другога, з'яўляюцца іншыя лідары, там паасобку. І вось адзіны адказ на іх дзеянне гэта толькі масавасць. Толькі вялікая сіла. Калі схапілі у вас на заводзе лідара страйкаму, то это подстава для того, каб увесь завод устаў. Увесь завод яны не могуць не разогнаць, нічога з гэтым зрабіць. Тое самае і з вуліцай, тое самае і з ВНУ і так далей. Наша сіла толькі у еднасці і солідарнасці. А там гераізм адзіночак, яны здольны з гэтым змагацца і спраўляцца. У нас шмат мужных гераічных людзей паасобку. І мы адчуваем сілу толькі калі збіраемся разам. І гэта трэба разумець. Гэта адзіная наша перавага. Быць разам. І адказваць масава на любы гвалт. Ну, вы скажыце, як вы лічыце, з гэтай прычыны зноўку пачалі жорсткія рэпрэсіі, бо быў перыяд пасля жніўня, калі людзі маглі збірацца, калі да 500 000 чалавек сабраліся ў Менску і ў іншых гарадах на марш супраць гвалту і за адстаўку Лукашэнкі. Быў такі стан, калі рэпрэсіі былі не ў такіх, не ў сённяшніх маштабах, і зноўку ўсё вярнулася. Чаму гэта ўсё вярнулася? Каб людзі не маглі сабрацца, каб людзі не маглі усвядоміць сябе народам, не маглі паказаць масавасць. Як вы думаеце, спадар Владзімір? Відавочна маем, на жаль, праблему з кантактам. Спадар Владзімір Мацкевіч быў нашым гаспадарства госцем, вядомы беларускі філосаф і метадолаг. Гаварылі вось пра гэтую важнасць салідарнасці, важнасць таго, каб усе былі разам. Сапраўды, спадарства, узгадайце жнівень, 16 жніўня, вось гэты першы марш, калі не толькі ў Менску, але дзесяткі тысячаў людзей выходзілі ў абласных цэнтрах. Горадня 40 000, Берасце 30 000, Гомель 10 000, Віцебск 15-20 000. І тады міліцыянты нават баяліся выходзіць на вуліцу. Іх нават амаль што не было відаць на вуліцах у форме. Яны, па сутнасці, ўсяго баяліся. А цяпер, калі яны бачаць, што вось так вось людзі паддаюцца на іхнія правакацыі, паддаюцца на тое, што вось можна баяцца, можна недзе саступіць, падумаюць, што ўлада нелегітымная, ўсё роўна выкануе загад. Вось тады яны пачынаюць і пачуваюцца так на сілу, каб у 10, як казаў спадар Владзімір, хапаць аднаго маніфестанта. Ну, спадарства, мы просто распавядзем тыя паведамленні, якія нам прыходзяць. Як вы бачыце, гэта сённяшнія здымкі, як вы бачыце, людзі ўсё роўна сабраліся, нягледзячы на ўсе запужванні, на ўсе рэпрэсіі. Таксама сабраліся і амапаўцы, спецназаўцы, ўнутраныя войскі. Напрыклад, побач з оперным тэатрам на вуліцы Богдановича ў Менску цэлая калона аўтазакаў і бусаў з сілавікамі была зусім нядаўна. І потым на скрыжаванні вуліцаў Купалы і Богдановича быў разгон пратэстоўцаў, калі людзі невялікімі групамі рухаліся ў бок вуліцы Куйбышева. Бачым сёння, што зноў сілавікі, так званыя сілавікі, проста не далі людзям сабрацца ў одну вялікую калону, але вось даходзяць такія фрагменты відэа з розных пунктаў горада, у прыватнасці з вуліцы Кальварыйскай, таксама з праспекту Машэрава, а таксама з вуліцы Богдановича. І паўсюль вось бачныя такія досыць немалыя калоны людзей. Асабліва на вуліцы Богдановича ўдалося нават прайсціся такім маршам, па сутнасці, з кірунку Белай вежы і парку Дружбы народаў у кірунак цэнтру да Траецкага прадмесця. Толькі там, уласна, ўжо сілавікі пайшлі ў наступ. Праваабаронцы вясны паведамляюць пра, прынамсі, 62 чалавекі, якіх затрымалі ў Менску, у Гомлі, Баранавічах і Ляхавічах. Але, натуральна, гэты спіс будзе абнаўляцца, як і кожную нядзелю. Масавыя затрыманні адбываюцца, але, тым не менш, людзі выходзяць, збіраюцца ў групы, выходзяць на вуліцу. Каб паказаць
сваю нязгоду з тым, што адбываецца. І вось нагадаем, сёння адбываецца марш народа уладдзя. Беларусы патрабуюць вярнуць уладу народу. Спадарства таксама нагадаю, што не толькі сёння выходзяць людзі на пратэст. Людзі выходзяць практычна штодня, асабліва па вечарах, на сваіх раёнах. У Менску гэта вельмі актыўна, у абласных цэнтрах, зрэшты і ў маленькіх, меншых гарадах, як, напрыклад, Маладзечна альбо Ліда. Таксама пастаянна маем вось гэтае паведамленне, дзе людзі з нацыянальнымі сцягамі выходзяць увечары. І ўжо зараз хочам вам прапанаваць менавіта салідарнасць, такія акцыі салідарнасці з Менскага раёну Кунцаўшчына. І ўжо зараз мы хочам гэта вам паказаць. Праз момант пакажам, таму што выдаўцы падказваюць, што трэба пераключыць відэа. Спадарства, яшчэ раз нагадаем, у Менскі раён Кунцаўшчына верыць у перамогу, верыць у салідарнасць і звяртаецца да ўсіх беларусаў. Вось зараз відэа мы вам пакажам. Беларус звучит гордо, белорусы – смелый и сильный народ. А те, кто еще сомневается в этом, пусть посмотрят на Гродно-Азот. Им угрожают и увольняют, а они все равно бастовать продолжают. Интеграл понимает, что забастовка – хлопотное дельце, но знает, что по-другому побед не бывает. Студенты, будущее за вами, без сомнения, ведь вы молодое, прогрессивное поколение. Шахтеры наши из кремния и стали, об таких, как вы, режимы лишь зубы ломали. Медики, спасибо вам, что сердце Беларуси бьется, а сила ваша нам передается. БелАЗ, МАЗ, МТЗ, БМЗ с каждым днем набирает оборот, потому что убеждены, что белорусы не рабы, а свободный народ. Атлант, Нафтан, МЗКТ, завод имени Козлова, несмотря на все трудности и давление, идут к победе без страха и сомнения. Пенсионеры тоже встали. Даже им надоело слушать Луку про его лапти, плети и муку. Наша Беларусь, как эта лестница, символизирует движение вверх. Каждый, кто бастует или кто с ним солидарен, поднимает страну на новый уровень. Каждый белорус, кто идет против этой системы, уже герой. Поэтому наше направление только вперед. Наша сила в единстве. Мы вас поддерживаем и знаем, что вы наш локомотив. Живи Беларусь! Шановне спадарства, гэта быў зварот жыхароў раёну Кунцаўшчына. Як вы бачыце, людзі хаваюць свае твары, таму што ўсе мы ведаем пра проста неверагодны ўзровень рэпрэсіяў, калі ўрываюцца сілавікі ў кватэры, калі арыштоўваюць па месцы працы. Тым не менш, кожны з грамадзян можа нейкім чынам выказаць сваю салідарнасць альбо дапамагчы людзям, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў. Вельмі важна, што вось гэтыя акцыі не спыняюцца. Напрыклад, таксама ёсць паведамленне, што ў Навагрудку, ў Наваградку каля 20 чалавек таксама са сцягамі вось так выйшлі, каб пратэставаць супраць усяго гэтага беззаконня, таксама асаблівым чынам выразіць сваю салідарнасць з медыкамі. Нагадаю, што напярэдадні дзясяткі медыкаў былі затрыманыя ў сталіцы, і гэта падчас эпідэміі каронавірусу другой хвалі, калі і так можа не хапіць медычнага персаналу. Такая праблема ёсць ва ўсім цяпер свеце. А улады, тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, так вельмі зняважліва ставяцца да вельмі важнай прафесіі ў гэты час. Ну, мы ведаем, што медыкаў ужо не хапае, як і не хапае абсталявання. Тым не менш,
Для Александра Лукашенко и верных ему чиновников больше важно заховать контроль над силовиками, над районами, над вертикалью улады. Ну, а зараз, спадарства, мы бы хотели перенестися ў горадню. З нами на телефоннай сувязі наш кореспондент Алексей Кайрис, який зараз у горадні назірае за тым, як там адбываецца акцыя за уладу народа. Алексей, прывітанне, чуеш нас? Прывітанне, калегі, добрый дзень, шановныя тэлегледачы, так, чую вас добра. Распавядзі, калі ласка, вось дзе ты зараз знаходзішся у горадні і што там адбываецца, наколькі атмасфера адпавядае таму, што было заяўлена раней? Ну, хотел бы отзначить, что люди вырашили зрабіць сёння іншым чынам. У цэнтры горадні некалькі тыдняў люди попросту не могуць сабрацца. Іх затрымліваюць, кагосьці садзяць на суткі, кагосьці штрафуюць. Таму сёння было вырашана не ісці ў цэнтр горадні, а фактычна збірацца па сваім раёнам, выходзіць, паміж сабой знаёміцца, выказваць адзін аднаму салідарнасць і такім чынам сённяшнюю акцыю правесці. Ведаю, што магчыма, адзін чалавек быў затрыманы, зараз тут удакладняецца, папросту мужчына ехаў на ровары ў цэнтры горадні, і вось ёсць паведамленне, што яго затрымалі. Весь цэнтр горадні фактычна, я б сказаў, нават усеяны прадстаўнікамі сілавых структур, гэта і звычайныя міліцыянты, і АМАП, і, магчыма, унутраныя войскі ў аўтобусах. Ну, але пакуль без такіх здарэнняў, без шматлікіх затрыманняў. Назіраю за сітуацыяй, да? Алексей? Так, слухаю. Так, тут был перерыв у сувязі. Ну, вось мы на наших екранах зараз бачимо гукаўзмацняльную апаратуру, такі спецыяльны вайсковы аўтамабіль, грузавік з колонкамі, на якім уключили песню, неафіцыйны гімн «Я бацік», прабачце, тых, хто падтрымлівае Лукашенко і называе бацькай. Вось гэты неафіцыйны гімн «Саня останется с нами», яго ўключылі ў горадні. Распавядзі, вось ты бачыў гэты грузавік ці чуў яго? Ну, хочу адзначыць, што гэта не першая недзеля, калі сілавікі такім чынам выказваюць сваю салідарнасць со сваім, скажем так, прэзідэнтам. На тым тыдні на аўтавакзале таксама быў і вадамёт, і падобная тэхніка, з которой гучала музыку ў падтрымку Лукашэнкі. Так што для горадні гэта ўжо нічога дзіўнага. Гэта хіба ўжо другі ці трэці тыдзень падобнае адбываецца. Дзякую вялікі за каментар. Алексей Кайрис быў на сувязі з намі з горадні. Там сёння людзі вырашылі не ісці ў цэнтр гораду, паколькі сілавікі, так званыя, як заўжды, хацелі ўсіх пахапаць, і людзі абіраюць іншую тактыку, збіраюцца ў сябе на раёнах. Між тым, спадарства, заглядаю у тэлеграм-каналы і чытаю, што Ніна Багінская сярод пратэстоўцаў цяпер знаходзіцца ў Менску, у раёне Траецкага прадмесця. Бачым таксама, што спадарыні Ніны зламаны вось гэты кій для сцягу. Былі раней паведамленні, што яе недалёка ад палацу спорту сілавікі на яе наляцелі, павалілі на зямлю і спрабавалі забраць сцяг Беларусі. І спадарства, нагадаю толькі, што на гэтым тыдні літаральна ў спадарні Ніны Багінскай быў ператрус у кватэры. Туды ўламіліся 10 людзей у чорным, зламалі ёй крэсла, і потым яна выклікала міліцыю на гэтых невядомых людзей. Тады яшчэ 10 чалавек у чорнай форме зайшлі да яе ў кватэру. А паралельна таксама затрымалі, яе завезлі ў РУС, праўда, потым адпусцілі, але паралельна таксама затрымалі некалькі чалавек, якія прыйшлі падтрымаць спадарыню Ніну Багінскую. Толькі хацеў бы яшчэ нагадаць, што не так даўно Лукашенко, які ўсё яшчэ, на жаль, утрымоўвае ўладу, заяўляў, што спадарню Ніну Багінскую ні ў якім разе чапаць нельга. А наши корэспандэнты на месцы падзеяў у Менску паведамляюць пра тое, што адбываецца масавыя затрыманні на вуліцы Старажоўскай, і сілавікі затрымалі каля 30 пратэстоўцаў. Но тым не менш людзі пакуль маюць намер збірацца і ўсё ж такі збіраюцца тым ці іншым чынам. А ўжо зараз на сувязі з намі спадарыня Ганна Красуліна, прэс-сакратарка Святланы Ціханоўскай. Добры дзень.
Добрый день. Спадарня Ганна, ну вось тое, што мы бачым зноў з вуліцаў гарадоў, нягледзячы на ўсе застрашванні, рэпрэсіі. Я нагадаю, што на мінулую нядзелю завялі 250 такіх падазраванняў крымінальных супраць тых, каго затрымалі на маршы. Іх падазраюць у крымінальным нібыта злачынстве, некае там парушэнне парадку. Усё роўна людзі выходзяць, нягледзячы вось на гэтыя разгоны, ўсё ж такі нейкія калоны фармуюцца. Ёсць вось гэтая грамадзянская адвага? Конечно, конечно, есть. И мы видим и Нину Богинскую снова с флагом на мосту у Троицкого. То есть мы видим, что люди не зломные, они борются за свою свободу, за то, что Беларусь – это наша страна, она принадлежит нам, она принадлежит народу, она принадлежит белорусам. И ни в коем случае она не принадлежит узурпатору, который не имеет ни малейших прав на то, чтобы сейчас удерживать власть силой. Вот очень важно, чтобы те ОМОНовцы, которые по-прежнему разгоняют людей и применяют зверство на улицах города, чтобы они поняли просто из чувства самосохранения, что на самом деле победа народа неизбежна, поэтому множить сейчас свои преступления не стоит. Просто за все придется отвечать. Понятно, что их держат и за кредиты, понятно, что Лукашенко на каждого имеет папочку со всеми его преступлениями и шантажирует тем, что сдаст народу все эти папки. Так оно, конечно, и будет, но каждое дело будет рассматриваться индивидуально, и от того, что вы увеличиваете свои преступления, господа ОМОНовцы, я не знаю, товарищи ОМОНовцы, или как вас назвать, являясь террористами просто уже сейчас. Так вот, от того, что вы их увеличиваете количество, легче вам на этой земле жить не будет. Поэтому надо принять для себя это решение и прекратить поддерживать узурпатора кровавого. Спадарня Ганна, вось на гэтым тыдні якраз была апублікаваная адмысловая справаздача у АБСЕ пра тое, што адбываецца ў Беларусі, пра фальсіфікацыю выбараў, было прызнанае тое, што ўжываюцца катаванні, жорсткі разгон дэманстрантаў і гэтак далей. І сярод рэкамендацыяў, ну, таксама ёсць якраз такі крымінальны пераслед. І, як вы казалі, гэтыя доказы таксама сабраныя таго, што адбывалася. Як вы лічыце, вось гэтыя міжнародныя дакументы міжнароднага ўзроўню пра тое, што адбываецца, калі яны пачнуць працаваць у поўную сілу, калі мы пабачым сапраўдныя перашкоды міжнародныя для тых, хто працягвае рабіць гэтыя злачынствы? Вы знаете, это наступит уже очень скоро. Я знаю, что сейчас уже 2 дела находятся в разработке универсальной юрисдикции. Это такой механизм, который позволяет провести расследование преступления, находясь даже не в стране преступления, но если жертва находится на территории другой страны. Сейчас в Литве есть 2 жертвы преступлений режима, которые готовы полностью дать все показания, имеют все документы о том, что преступления в отношении них были совершены после 9 августа. И сейчас начинается механизм универсальной юрисдикции, по которой будут реально проведен суд и будут объявлены преступниками ряд ОМОНовцев. Так вот, это означает на самом деле, что уже международное преследование началось. Они будут, как я понимаю, там в итоге в списках Интерпола, видимо. То есть реально люди будут названы преступниками за свои преступления. Хотя на территории Беларуси не открыто ни одно уголовное дело против вот этих вот зверствующих молодчиков и террористов. И, кстати говоря, тут очень интересна позиция армии. Не очень понятно, почему они выполняют приказы узурпатора, не имеющего ни малейших оснований эти приказы отдавать. Задача армии сейчас – остановить конституционный порядок, остановить террористов и узурпатора. Власть в Беларуси принадлежит народу, и сегодня как раз марш народовластия. И мы видим с вами, что и дворы, которые сейчас создают вот эту основу местного самоуправления, по сути дела замещая органы местного самоуправления на местах, и медики, которых вчера сажали, и которые профессиональные группы, которые образуются и создают свои профсоюзы независимые, очень серьезные, и забастовщики, которые в глубине продолжают образовываться независимые профсоюзы, и в глубине предприятий забастовка вызревает. И мы понимаем, что вообще
до нашей победы недалеко. И действительно, как вы говорите, вся международная суполка, комьюнити, сообщество международное, оно все на нашей стороне. Сейчас уже более 32 стран, которые оказывают нам поддержку и заявили о полной поддержке Беларуси, с которыми Светлана наладила прямой контакт, прямую связь. И Байден, который заявил о том, что он ограничит доступ к счетам, заблокирует счета не только Лукашенко, но и кошельков Лукашенко. Все это говорит о том, что нарастает огромное, очень серьезное движение, которое набирает обороты, которое, может быть, медленно, но оно раскачалось и внутри Беларуси, и во всем мире. И этот ком, он начинает двигаться. И в любом случае победа за народом Беларуси. И в этой ситуации армия, силовики и чиновники должны подумать просто. Уже речь о совести не идет. Понятно, что сейчас на той стороне остаются люди, не имеющие этого, атовизма. Хорошо, но, по крайней мере, подумать о будущем своих семей и как можно быстрее прекратить сопротивление для того, чтобы народ смог быстрее восстанавливаться из кризиса. Гаспадарня Ганна, вы узгадали, што людзі ствараюць прафсаюзы, незалежныя далучаюцца да стачкі. Таксама ў гэтым кантэксце хацелася б узгадаць, што ёсць незалежны прафсаюз сілавікоў Беларусі, якія не хочуць служыць узурпатару. І вось прыклад літаральна з мінулага тыдня, калі курсант акадэміі МУС на 4-м курсе, практычна скончыўшы ўжо навучальную установу, не вытрымаў і запісаў відэазварот з бел-чырвона-белым сцягам спадар Владзіслаў Бацян і заявіў, папрасіў таксама сваіх калегаў, заклікаў, каб яны не выконвалі злачынныя загады. Зрэшты, вось такая практыка, калі ёсць прафсаюз таксама ў сілавых структурах, гэта ж па сутнасці нармальна для дэмакратычных грамадстваў дэмакратычных краінаў. Конечно, абсолютно. И более того, между прочим, смотрите, очень неплохой рецепт для тех, кто действительно повязан кровью с узурпатором и имеет серьезные преступления перед белорусским народом, получить очень серьезные смягчающие обстоятельства, если они примут участие в блокировании узурпатора и передаче его справедливому суду. Между прочим, очень хороший рецепт, который действительно, каждое дело будет разбираться индивидуально. Так что есть и такой вариант. То бок вы прапаноўваеце сілавікам не проста пераходзіць на бок народу, не проста складваць зброю, але і па магчымасці скарыстацца сваімі сродкамі ці, можа, інфармацыяй для таго, каб Александр Лукашенко больш не быў прэзідэнтам ці быў за кратамі. Я правильно разумею? Более того, чтобы он был задержан, и предстал перед справедливым судом. У них есть все возможности сейчас очень серьезно поправить свое положение. Так, і гэта, напэўна, абсалютна нармальна. Думаю, што вялікая частка нашага грамадства была б толькі за тое, каб вось гэтыя людзі, якія ўтрымоўваюць уладу, каб яны самыя ліквідавалі галоўнага ўзурпатара, а па сутнасці адсунулі ад улады. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі па тэлефоне была Ганна Красуліна, якая ўваходзіць у каардынацыйную раду транзіту ўлады, а таксама прадстаўляе Святлану Ціханоўскую, удзельніцу прэзідэнцкіх выбараў, якую краіны Еўразвязу і Паўночнай Амерыкі называюць адзіным абраным лідарам беларускага народа. А мы тым часам распавядзем пра тое, што адбываецца ў Менску ў гэтыя хвіліны. Ведаем, што на праспекце Машэрава побач з Белай вежай стаяць 2 аўтазакі і 8 бусаў, ці прынамсі стаялі хвіліну таму. І там адбывалася перагрузка затрыманых пратэстоўцаў, перагружалі з гэтых мікрааўтобусаў у аўтазакі. Гэта паведамляюць нашы карэспандэнты на месцы. Між тым, таксама у сувязі з затрыманнем мужчынаў жорсткім сёння ў сталіцы. А ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Алена Шабуня з Віцебску. Алена, добры дзень, вітаю вас. І распавядзіце, калі ласка, дзе вы знаходзіцеся, што адбываецца з вамі? Добрый день. Зараз я знаходжуся у Чыгунічным раўчы, у горадзе Віцебскі, разам з Тетянай сидзел на севере. Мы шли по улице Ленина, у накірунку площади Свободы, там пирамида, крама. Нас спынили супрацоўнікі милиции, попросили документы. Пока мы показывали, подъехала машина, как ее раньше за ней называли, что там, козел, нет, эта машина называется, ну и так, короче.
милицейская машина, посадили, привезли у чыгуночный раус. Покуль не кажут, что нас затримали. Те что, сказали, один из них там сказал, что нам зараз покажут некое видео про нас, якое видео, ну, не зрозумело, и на это підставі. Ну, але пасля чаго адбылося гэтае затрыманне? Ці, можа, вы нейкія дзеянні рабілі? Не, мы просто шли по улице, мы собирались зайти в краму. То бок вы нават не былі ў нейкай калоніі, групе людзей, наколькі я разумею, вы просто ішлі па вуліцы. У Витебску еще там никакой колонны, мы просто шли по улице вдвох. Ну, скажите, калі ласка, у аддзеле чыгуначнага району Витебска ці ёсць там яшчэ затрыманыя людзі? Ці вы бачылі кагосьці, каго сёння затрымалі? Зараз мы знаходзімся тут у фае, это обгорожена и решетками дверыня, и покуль мы тут никого не бачим. Ну и только 5 супрацоўнікаў милиции тут. Як яны себе паводзяць? Больше никого нема. А як міліцыянты себе паводзяць з вами? Але кажуть, нормально, больше-меньше. Мы пытались у них доведаться, навошно нам садиться в машину, и они почали замест тлумачению, казать, вам там потлумачить и попихивать нас в машину. Но не так, это можно сказать, что вельми лагодно. И потом мы пришли у чыгуночный раус, и нам сказали, что мы не ведали истории Беларуси, и что прийняті стяги чомусь все почали казать по-нацистски, хотя у нас всего с собой нема ніяких. Алена, ці ви ведаєте імёны, хто вас затрымоўвае, хто вас так павозіцца? Я не представлялись, але это так было, ну, на ходу и прозвище. Сказали, что из Витебска, я мне спочатку представился, что из Витебского рауса, але привезли чомусь у чыгуночный раус. Я так само хацеў запытацца, ці побач з вами яшчэ ёсць затрыманыя, ці вы бачыце яшчэ кагосьці ў пастарунку? В сторонку только вот бачу, мы разом с Татьяной Севериницей, и все, больше никого нема. Ну, по крайней мере, мы тут не бачим у гэтым фае нікога. Дякую вялікі. З намі на сувязі з Вітебску была Алена Шабуня, якую затрымалі міліцыянты просто на вуліцы. Пастарайцеся заставацца на сувязі, наколькі гэта магчыма у гэтых умовах пасля затрымання. Мы паспрабуем яшчэ з вами звязацца. Таксама, як мы пачулі, літаральна сярод затрыманых таксама у раус у Віцебску побач з нашай калегай Аленай Шабуняй была Тацяна Северынец, падчас выбарчай кампаніі даверная асоба Святланы Ціханаўскай, а таксама маці палітвязня Паўла Северынца, які ўжо 4,5 месяцы, нават, даруйце, практычна 5 месяцаў знаходзяцца за кратамі. Таму спадарства зараз сапраўды вось гэты час такога маральнага выбару, альбо вось гэтыя сотні палітвязняў, яны, якія там зараз пакутуюць за кратамі, у тым ліку за свабоду ўсіх грамадзянаў. 20 тысячаў агулам затрыманых. Гэта рэкорды нават для увогуле еўрапейскай гісторыі. Напрыклад, у Польшчы, калі Ярузельскі змагаўся з палякамі, якія хацелі свабодныя краіны, за 1,5 гады ваеннага становішча было інтэрнавана 12,5 тысячаў чалавек, а тут 20 тысячаў за лічаныя месяцы. Таму зараз сапраўды той час маральнага пералому, і тыя, хто мае сумленне, просто не павінны сабатаваць усе гэтыя злачынныя загады, і якія нават не маюць ніякай легітымнай падставы. Ну, можа, яны ўжо это і робяць, таму што як назваць дзеянні сілавікоў, калі хапаюць усіх без разбору, і пад затрыманне трапляюць нават выпадковыя людзі, і нават прыхільнікі Александра Лукашэнкі. Мы ведаем немало такіх фактаў, калі яшчэ пачынаючы са жніўня прыхільнікі Александра Лукашэнкі перакананыя ішлі дадому, трапілі пад затрыманне. Але просто вось, каб пабачыць, як гэта адбываецца, у якой атмасферы, вось тое, што адбылося напярэдадні, як затрымлівалі жанчыну, якая просто ішла па Менскім праспекце. Давайте паглядзім, што гэта такое. Красавчики. Что же вы едете? А мы вас тоже снимаем. Что вы хотите? Ну, хорошо. Что вы хотите? Здравствуйте. А почему на улице нельзя? За что вы ее берете? За что вы ее берете? Просто взяли человека. Она шла со мной с листочками. Блин, если это не 37-й, то что? Ручкой машут, посмотрите, красавцы. Это просто, блин, у меня нет слов, ребята.
гаспадарства у сілах усіх нас, грамадзянаў Беларусі, гэта як мага хутчэй спыніць, асудзіць і толькі тады перагарнуць старонку і жыць у свабоднай краіне. Сапраўды жыццё нам дадзенае тут на гэтай зямлі адзін раз, і толькі мы выбіраем, як мы хочам яго пражыць. Свабодна, у годнасці, ці потым узгадваць усё жыццё, што вось я быў баязліўцам, я нічога не сказаў у пераломны момант, я баяўся, я сядзеў дома, пакуль жанчын з лісцем на вуліцы проста хапалі вось гэтыя нейкія быкі ў чорным. Ну вось пра такія затрыманні беспадстаўныя альбо без нейкай прычыны. Апошняя інфармацыя, расійскіх журналістаў адпусцілі ў Менску з аддзелу управлення ўнутраных справаў пасля таго, як праверылі дакументы. Сёння былі затрыманыя корэспандэнты інфармацыйных агенцтваў ТАСС і «Россия сегодня» Юрий Шамшур і Татьяна Ильясова. Іх завезлі вось для праверкі дакументаў. І пра тое, што іх што іх адпусцілі, пра гэта заявіла афіцыйны прадстаўнік міліцыі Менгару выканкама Наталья Ганусевич. Шановне гаспадарства, тым часам на сувязі з намі з Менску Марыя Арцыбашева, якая цяпер знаходзіцца проста на вуліцы, дзе адбываецца марш народаўладдзя. Марыя, ці нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся? Так, знаходжуся цяпер на вуліцы Старажоўская. Чаму так атрымалася? Таму што вось на Богдановича, калі людзей пагналі са стэлы, людзі пачалі збірацца на Немізе, на Богдановича, калі вось станцыя метро Неміга, спрабавалі таксама сабрацца ў калону, назіралі за тым, як едуць тэхніка са стэлы некуды ў бок праспекту Незалежнасці. Таксама вось і па янкі Купала таксама рухалася тэхніка з сілавікамі. І пасля ўжо гэтага пачаліся разгоны зноўку на Богдановича. Каля Траецкага прадмесця пачалі вышымліваць людзей, затрымліваць іх. Народ развярнуўся, і частка, досыць вялікая частка вырашыла з тых, хто быў, вырашыла вярнуцца на стэлу, так як адтуль з'ехалі усе гэтыя машыны, бусы, уся тэхніка. Людзі ішлі па Старажоўскай з гэтага боку, і у нейкі момант проста адна з калонаў буса, якія праязджалі па гэтай Старажоўскай, пачала спыняцца, і пачаліся затрыманні вось уздоўж Свіслачы. Людзі кідаліся таксама і ў самую Свіслач, каб паспрабаваць хаця б неяк выратавацца ад гэтага хапуна, таму што гэта было вельмі жорсткія былі затрыманні. Людзей, якія беглі проста на ходзе, іх збівалі дубінкамі па нагах, проста наскоквалі зверху, людзі падалі тварамі ў асфальт, іх пасля ўжо цягнулі па гэтых бусах. Калона была з бусамі, можа быць, гэта з таго, што я чыста бачыла сваімі ўласнымі вачыма, я бачыла іх было штук 20, але спераду туды ў бок юбілейнай таксама вельмі шмат выбегла сілавікоў, з горкі пачалі спускацца да Свіслачы, да вось гэтых людзей, якія ішлі ўздоўж ракі. Адзінае, што могу сказаць, што вось тут пры гэтым канкрэтным затрыманні, чаму мне ўдалося выратавацца, дзяўчат не чапалі. Я бачыла сама, як адна з дзевачак проста кінулася ў гэты бус ратаваць некага са знаёмых, яе адтуль выцягнулі, пачалі тлумачыць, што не трэба выходзіць, вось самі ведаеце, на што вы ішлі. Ну і яе выцягнулі, выкінулі з гэтага буса, не затрымалі таксама. Але вось хлапцоў так пазбівалі досыць моцна некаторых, як я бачыла, і запхнулі ў гэтыя бусы і павезлі невядома ўжо цяпер у якім кірунку. Там былі знаёмыя, да якіх я не магу нават датэлефанавацца цяпер. Ну, мы пакажам відэа гэтых затрыманняў на вуліцы Старажоўскай праз пэўны час. А скажы, калі ласка, які лёс гэтых людзей, якія ратаваліся ў халоднай вадзе, якія скакалі ад амапаўцаў у Свіслач? Ну вось з адным я здолела паразмаўляць, я падышла да яго, запыталася, ці не патрэбная можа быць дапамога, але ён быў не адзін, ён быў нейкая сяброўка,
нейкая знаёмая жанчына, якая таксама спрабавала пільнаваць тое, што адбываецца з гэтымі бусамі, ці ехалі гэтыя бусы. Ён не вылазіў з вады, ён сядзеў там, схаваўшыся за гэтым парапетам, які агароджвае раку ад ходнікаў. Ну і вось чакаў, пакуль з'едуць бусы. Пасля ўжо салідарныя людзі, проста незнаёмая жанчына прапанавала падысці да яе дадому, вось якая жыве тут акурат у гэтым доме побач, у Старажоўская 8. І вось яна павяла яго дадому, каб ён хаця б сагрэўся і крыху абсох. Дзякую вялікі. З намі на сувязі з Менску Марыя Арцыбашева, якая бачыла, што адбываецца на вуліцы Старажоўскай, як брутальны разгон адбываецца. Глядзім вось на гэтыя кадры, літаральна з скрыжавання праспекту Незалежнасці і вуліцы Янкі Купалы. Бачым вось гэтую тэхніку, якая туды-сюды раз'язджае. Ну, па сутнасці гэтых вось людзей у зялёным, у форме зялёнай, звычайна гэта ўнутраныя войскі у зялёнай форме стаяць на вуліцах гарадоў. І тут, дарэчы, напрошваецца такое пытанне: калі гэта ўнутраныя войскі, калі гэта прызыўнікі, то няўжо за столькі месяцаў супрацьстаяння ім ні разу не пазванілі бацькі і не расказалі, што адбываецца ў краіне, і дзе ты, сынок, служыш, і што ты робіш, і што мне сорамна за цябе, за такога сына? Ну, але зараз зразумець, якое падраздзяленне дзе працуе супраць народу, зараз практычна немагчыма, таму што вельмі часта гэтыя сілавікі маюць на сабе толькі форму, а часам нават цывільную вопратку, маюць бронежылеты, каскі, дубінкі, вось і ўсё. І ніякіх пагонаў ці нейкіх знакаў апазнавальных мы часта не можам пабачыць. Но тым не менш, самых актыўных удзельнікаў людзі могуць апазнаць. І часта мы ведаем, калі тыя сілавікі, якія адзначыліся ў жорсткасці, іх звесткі перадавалі іх калегі нават. Той самы знакаміты сілавік, які, зайшоўшы ў кватэру, крычаў: «Я заберу з болью или без болі». Вось ён літаральна за дзень стала вядома, што гэта за чалавек, і ягоныя звесткі з'явіліся у інтэрнэце. Важна, што ўсе гэтыя імёны фіксуюцца, і гэта часта людзі маладыя, як на дзіва, якім па 25, па 30 гадоў, то бок гэта людзі, якія, магчыма, нават нарадзіліся пры Лукашэнку, а цяпер вось так з такой пыхай і з такім рвеннем служаць гэтаму чалавеку, які нелегітымна ўтрымоўвае ўладу. Між тым, Лукашэнку-то 66 гадоў, а ім па 25. І Лукашэнка так ці іначай у кожным разе не будзе вечны. І што робіцца ў галовах гэтых людзей, цяжка зразумець. Адзначу таксама, што грошы на дапамогу затрыманым, на выплату штрафаў, а таксама грошы як на ўзнагароду за асабістыя звесткі гэтых садыстаў сярод міліцыянтаў збіраюць беларусы і грамадзяне, якія жывуць зараз у Беларусі, і тыя, якія жывуць за межамі. Беларусы за межа стараюцца памагчы сваім суграмадзянам. Шановне гаспадарства, вось усе тыя, хто зараз спачувае беларускім грамадзянам, сваім суайчыннікам, кожны мае магчымасць у той ці іншай форме выказаць гэтую салідарнасць, дапамагчы фінансава, інфармацыйна. Між тым, таксама маем інфармацыю, што частка пратэстоўцаў дайшла да станцыі метро Пушкінская. Сёння ў сталіцы паўтарыўся такі у нейкім сэнсе сцэнар з некалькіх тыдняў таму, калі не далі сабрацца каля стэлы людзям, і некалькі калонаў адначасова ў розныя накірункі гораду пайшлі. І там былі розныя сутычкі з так званымі сілавікамі. Але што самае важнае, што ўсё ж такі людзі выходзяць, людзі не баяцца і ўсё ж такі паказваюць, што яны гаспадары ў гэтай краіне. А вось гэтыя ўсе, ну, па сутнасці, не ведаю, дармаеды, тэрарысты, якіх называюць людзі па праву, якія бегаюць са шчытамі, якія праядаюць падаткі і павінны служыць народу, а служаць нейкаму старому чалавеку, які парушае заканадаўства. Ёсць нават крымінальны артыкул утрымання ўлады гвалтоўным шляхам, які прадугледжвае у тым ліку нават смяротнае пакаранне. Гаспадарства, я вярнуся да тэмы беларусаў замежжа. Яны запісалі зварот да суайчыннікаў у падтрымку супраць Лукашэнкі, супраць таго, хто яму дапамагае, і ў падтрымку тых, хто выходзіць на вуліцы беларускіх гарадоў у знак пратэсту супраць дыктатуры.
Давайте паглядзім гэты відэазварот. Студенты, порядочные, принципиальные преподаватели и ученые. Меня зовут Даша. Я закончила БГУ и в Берлине закончила университет Гумбольдта. И уже второй месяц мы вместе с академическими сообществами белорусских диаспор ищем возможности, как поддержать вас в это очень сложное время, когда вы подпадаете под террор, когда правительство выдавливает своих самых смелых, умных и честных из Беларуси. Каждое поколение делает свою демократию, борется за нее. Если вы не встанете и не будете бороться, ваше будущее пропадет. Я хочу поддержать студентов, я хочу поддержать преподавателей. Вы смелые, вы свободные, вы креативные. Наконец, живи Беларусь, вы культурные. Никому не дайте с собой руководить, никому не давайте руководить вашими мозгами, сердцами, душами. Как выпускница юридического факультета Белорусского государственного университета я убеждена, что в свободной Беларуси будущего слова «демократия», «закон», «конституция», «права человека» не будут пустым звуком. За вами наше общее будущее. Держитесь. Студенты и преподаватели БГТУ, ваши выпускники гордятся вами. Спасибо. Мне хочется сказать, что все, кто сейчас говорит о том, что политика вне образования, все лгут. И у правительства, которое выжимает своих лучших людей из Беларуси, которое манипулирует и шантажирует, у такого правительства просто нет будущего. Вы прекрасны, и вами восхищается весь мир. Живи Беларусь, живи незалежно Беларусь. Гаспадарства ўжо зараз на сувязі з намі наша калега з Менску Кацярына Ткаченка. Кацярына, прывітанне. Распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся, што адбываецца каля цябе? Прывітанне. Ну, мы апошні раз, калі з вами спалучаліся, я была ў калоніі, якая на праспекце Машэрава ля тэатра кінаактора. Потым гэта калона дайшла да пераскрыжання з Богдановича, павярнула в раёне оперного тэатра, пашахтаваўся кардон, і гэтая калона мусіла, ну, скажем так, разбегчыся. Пасля гэтага частка людзей вярнулася на праспект Машэрава, на Старажоўку, і ведаем, што ўжо там распачаўся і быў хапун. Людзі выйшлі на праспект Машэрава, гэта ўжо былі невялікія групы людзей, яны стаяць дагэтуль на праспекце Машэрава. Мы назіралі, як назначыцца адзіночны хапун і на праспекце Машэрава, бачылі каля 5 аўтазакаў, у якіх перагружалі затрыманых людзей з маленечкіх белых бусікаў. Пасля, трэба сказаць, што атмасфера на праспекце Машэрава ў гэты момант была такая, скажем, не тое, што напружаная, проста машыны, якія праязджалі па Машэрава, па Богдановича, сігналілі вось так, жыве Беларусь, і гэта вот, і адчувалася такая падтрымка аўтамабілістаў. Пасобку некалькі чалавек сталі са сцягамі на праспекце Машэрава, і зноўку паехалі бусікі, і зноўку все людзі разбегліся. Во дворах стаяць, зараз ёсць яшчэ невялічкая колькасць людзей, якія, скажем так, знаходзяцца во дворах, но наўрад ці уже атрымаецца сабрацца какой-небудзь колоннай. Ну, вот так выглядае сёння ситуация в Менску, наколькі я разумею, что датычыцца праспекта Машэрава падобная ситуация была и на Кальварыйскай. Уже люди, якія вярталіся адтуль, распавядалі, што не давалі сабрацца. Частка людзей была заблакаваная ля гатэля «Планета». До стэлы прайсці было немагчыма было прайсці нікому. Ну, вось такім чынам сёння людзі збіраліся групамі, спрабавалі спалучыцца. І гэта атрымліваліся калоны, якія былі раскіданыя па горадзе, прынамсі пра 3 калоны дакладна вядома, якія былі. І вось цяпер уже, я так разумею, што все разыходзяцца, хаця яшчэ на тым жа праспекце Машэрава знаходзяцца групы людзей, чакаюць, глядзяць.
але уже, конечно, собраться не атрымаецца. Ведаю, что люди вярталіся са стэлы, те, кто апынуўся заблокаваным, менавіта ля готеля «Планета», их трымали в таком, ну, скажем, гадзіны-паўтары в такім ачапленні, але пазней далі, ну, у людзей атрымалася сысці. Ну, вось, гэта тое, што распавялі людзі, якія вярталіся ад стэлы тут на праспекце Машэрава. Ну, вось такая сітуацыя. Зараз мы якраз бачым на наших відэа, на наших тэлеэкранах мы бачым затрыманні, наколькі я разумею, на вуліцы Старажоўскай. Таксама былі паведамленні, што людзі чулі стрэлы. Катя, скажы, калі ласка, ці чула ты стрэлы ў паветры, ці бачыла зброю ў руках гэтых сілавікоў? Так, ну што ж, зараз сувязь абарвалася, тым не менш мы працягваем. З намі на сувязі была Кацярына Ткаченка, наша карэспандэнтка ў Менску, якая на свае вочы бачыла, як людзі збіраліся насуперак всім гэтым кардонам міліцыі. Літаральна цяпер таксама ёсць паведамленне, што, напрыклад, на вуліцы Няміга зноў сабраліся людзі. Пакуль іх няшмат, пачаўся чарговы хапун. Сілавікі бегаюць са зброяй і затрымоўваюць нават жанчынаў. Хаця жанчыны таксама спрабуюць адбіваць грамадзянаў, якіх вось так спрабуюць незаконна затрымаць. Ну, адбіваць я не думаю, што са зброёй у руках беларускія жанчыны выйшлі на вуліцу, а вось тыя людзі ў вайсковай форме альбо ў цывільнай вопратцы, у бронежылетах, бронекамізэльках і касках са зброяй, яны выйшлі, як кажуць праваабаронцы, несумерна гэтае ўжыванне зброі, спецсродкаў, сілы несумерна таму, што робяць беларускія грамадзяне. Між тым, вось паведамленне таксама гаварылі мы пра тое, што спадарня Ніна Багінская была ў раёне Траецкага прадмесця і ўсё ж такі дайшла са сцягам, які ўдалося адбіць ад так званых сілавікоў. Аднак апошняе паведамленне гавораць пра тое, што ўсё ж такі карнікі забралі ў яе сцяг Беларусі, нягледзячы на тое, што вось былі заявы хлуслівыя, як у чарговы раз пераконваемся Лукашэнкі, што Багінскую Ніну чапаць нельга. Шановне гаспадарства, беларускія мамы супраць гэтага гвалту запісалі таксама відэазварот, які мы можам прадставіць вашай увазе. Меня зовут Катя, мне 23 года, и 2 месяца назад я стала впервые мамой. Мои первые самые трепетные чувства материнства сменялись ужасающими, уму непостижимыми событиями, происходящими летом в Беларуси и продолжающимися до сих пор. Мы мамы, мы против насилия и против беззакония. Его нельзя простить, понять и оправдать. Наблюдая за событиями последних дней в Беларуси, у меня появилась всего одна мечта. Я мечтаю, чтобы замминистра здравоохранения никогда не смела называть медиков, погибших в борьбе с вирусом, просто цифрой, галочкой в отчете. Я мама. Я обращаюсь ко всей системе образования. Я доверяю вам своих детей на 100% и думаю, что имею право знать, что с вами мои дети под защитой, что у вас они смогут научиться быть честными и порядочными. Я верю, что именно вы будете стоять на страже прав и свобод наших детей, что вместе с вами мы сможем растить поколение умных, талантливых, а главное думающих и свободных личностей. Я мечтаю, чтобы журналисты не сидели в тюрьме за правду. Я мечтаю, чтобы преподаватели вузов не увольняли массово за поддержку студентов. Я мечтаю, чтобы судьи и милиционеры стояли на страже законов. Я за мирные перемены, за уважение к людям, за ценность каждой жизни. Мы все боимся, но пришло время говорить о том, что происходит. Еще я мечтаю, чтобы наш президент никогда не смел называть свой народ крысами и овечками. Унижать, оскорблять и избивать людей, которые просто мирно гуляют по улицам своего города, недопустимо. Свобода – это не то, что вам дали. Свобода – это то, что у вас нельзя забрать. Мы мамы. Мы против насилия. Мы мамы. Мы против беззакония. Насилие нельзя оправдывать. Это нельзя простить, забыть и оправдать. Гэта быў зварот беларускіх мамаў. Маці выступаюць супраць гвалту, супраць таго, што робяць сілавікі. Але, тым не менш, ёсць самае простае палітычнае патрабаванне. Гэта спыніць гвалт, адстаўка Александра Лукашэнкі і адказнасць усіх тых, хто здзяйсняў злачынства. І гэтае палітычнае патрабаванне, у тым ліку, не толькі на вуліцах гучаць, але таксама і з кабінетаў
дзе сустракаюцца лідары замежных дзяржаваў з нашымі прадстаўнікамі, з прадстаўнікамі беларускага народу. І зараз з намі на тэлефоннай сувязі спадар Павел Латушка, былы міністр культуры Беларусі, былы дыпламат, а таксама кіраўнік Купалаўскага тэатру, які цяпер уваходзіць у прэзідыум каардынацыйнай рады транзіту ўлады. Спадар Павел, добрый дзень. Добрый дзень, вітаю вас. Мусіў быць з намі на сувязі Павел Латушка, але нешта... О, цудоўна. Вось тое, што адбываецца сёння ў Менску. Як вы ацэньваеце тое, што адбываецца, тое, што робяць людзі, тое, што робіць Александр Лукашенко? Наколькі можна сказаць, што гэты пратэст запаволіўся, як некаторыя кажуць, што здуўся? Як вы ацэньваеце тое, што адбываецца ў Беларусі? Ну, па-першае, мы, на жаль, сёння зноў бачым рэальны твар гэтага рэжыму, які лічыць, што менавіта толькі гвалтам, арыштаваннем, затрыманнем людзей можна закрыць рот беларусам. Таму галоўнае нам сказаць сёння вялікую павагу і пашану ўсім беларусам, якія мірным шляхам выходзяць і выказваюць свой пункт гледжання. Кожную нядзелю, кожны дзень, паказваючы, што яны не згодны з тым, каб жыць Украіны пад дыктатурай, ужо, на жаль, ваеннай дыктатурай Александра Лукашэнкі. Трэба зразумець, што ў самого Лукашэнкі адбылася трансфармацыя падыхода ў ацэнках тых пратэсных рухаў, якія ідуць на Беларусі. Спачатку ён лічыў, што для яго галоўным з'яўляецца перапыніць гэты пратэсны рух. Зараз гэта фактычна асабістая помста. Ён помсціць абсалютна ўсім, незалежна ад катэгорый. Для яго не мае значэння ні спорт, ні культура, ні адукацыя, ні студэнцтва, ні рабочыя, ні медыкі. Ён проста помсціць за тое толькі то, што чалавек гатовы сказаць сваё слова рухам, дзеяннем, што ён не згодны жыць пад дыктатурай гэтай асобы. Гэта трэба браць пад увагу, але вельмі важна не здавацца, бо мы перакананы все разам у тым, што праўда і добро на нашым баку. І вельмі важна, што мы маем падтрымку ўнутры грамадства. І гэта нашы людзі, родныя беларусы, якіх я нават лічу, што можа настаў час і Нобелевскую прэмію надаць менавіта беларускаму народу за тое змаганне, якое ён праяўляе гістарычнае за апошнія гады ў Европе, калі ён змагаецца за свабоду і дэмакратыю. Так вось нобелевскім лаўрэатам, хаця ж бы ў нашым разуменні міру павінен быць беларускі народ, бо ён робіць гэта мірным шляхам. Як бы дыктатура не спрабавала гэта прадставіць. Другой фактор, гэта вельмі важна, трэба браць, што нам трэба алгарытм дальнейшых дзеянняў унутры краіны і пасля таго, як будзе адлёт самалёта, ён перакананы, я абсалютна ўсім перадаю гэтую свой энергетычны зарад, разуменне таго, што гэта адбудзецца, і адбудзецца вельмі хутка. Што мы будзем рабіць, калі адляціць самалёт? І вось антыкрызіснае кіраванне, якое мае гонар узначаліць і створана пры падтрымцы каардынацыйнай рады, менавіта займаецца і гэтымі пытаннямі. Як наблізіць адлёт самолета и як мы будем працаваць далей. Третий элемент – это международный фактор. Тое, што учора на выборах президента США перамог Байден, які заявіў аб тым, што ніякі лідар, які займаецца здзекамі над сваім народам, не можа быць легітымным. І тое, што новы амерыканскі ўрад і адміністрацыя гатова да, наколькі мы разумеем, зразумела, гэта іх аўтаномнае права, да пашырэння санкцый у адносінах рэжыма, гэта ўсё стварае вельмі непрыемную, прабачце, крызісную, крытычную карціну для Лукашэнкі. Тым больш, што ён зноў пасварыўся з Расіяй, ён зноў пачаў гуляць у шматвектарнасць палітыкі, ён зноў хлусіць, ён падмануў з крэдытам, які атрымаў 500 мільёнаў ад Расійскай Федэрацыі, не вярнуўшы гэтай грошы Расіі за газ, вярнуўшы толькі 200 мільёнаў, таму і Нарышкін прыязджаў ў Беларусь. Усё гэта стварае сітуацыю, што гэтаму чалавеку ўжо больш ніхто не верыць. Вельмі важныя элементы трэба браць нам усім пад увагу. Тое, што ў пятніцу з'явілася справаздача маскоўскага механізма АБСЕ. Мы займаліся гэтым пытаннем ад пачатку верасня,
Наши белорусы представили адпаведныя документы и упершыню ў гісторыі АБСЕ ў адносінах нашай краіны, увогуле ў адносінах іншых краін, прадстаўлены сістэмныя прапановы, як вырашыць сітуацыю. Галоўнае з якіх у Беларусі павінны адбыцца выбары. Демократичные и свободные, новые. Повинны быть притягнуты до отказности все виноватые. Ты, кто сегодня на улицах Минска лічыць, что он, арыштоўваючы, затрымліваючы громадян Беларуси, позбегне отказности? Нет, это немагчыма. Бо уже и министр замежных справ Великобритании, и нават сённяшні дзяржсекретар США Помпео, и Бундестаг Германии заявили об магчымасці юрыдычнай санкций, правовых криминальных санкций у адносінах усіх гэтых людей. А ў перспектыве магчыма размаўляць аб стварэнні міжнароднага трыбуналу ад-хок па злачынствах, здзейсненым у адносінах да грамадзян Беларусі. Але я спадзяюся, што мы раней пераможам, чым будзе створаны такі механізм. Але тыя, хто гэта робіць, павінны гэта абсалютна дакладна зразумець. Адказнасць будзе, яна ўжо знікнуць з гэтага, адысці з гэтага не удасца нікому. Спадар Латушка, вось вы кажаце, што Александр Лукашенко пасварыўся з Пуцінам у чарговы раз, але куды тады паляціць ягоны верталёт, куды ён будзе ўцякаць, на вашу думку? Ну, я думаю, что это не повинно нас непокоить, это повинно непокоить передусім нелегитимного Александра Лукашенко, але все ж таки мы разумеем, что зараз открывается додатковое окно магчымасцяў у сувязі з абраннем Байдена, и мы ведаем позицию американцев на падзеі, якія адбываюцца в Беларусі, и зразумела мы консультуемся, и штаб нашего национального лидера, и антикрызіснае кіраванне, і координацыйны совет наконт магчымых рухаў у адносінах менавіта рэжыму, а не беларускіх грамадзянаў, усіх тых, хто звязаны з рэжымам, гэта і алігархі, гэта і кашелькі, гэта ўсе актывы, якія нелегальна з'явіліся па-за межамі Беларусі. І вось адкрываецца і для России новае вакно магчымасцяў. Вось на гэты пераходны перыяд. Ён будзе доўжыцца, я думаю, месяц-два. И залежыць все ж таки от кіраўніцтва России. Калі кіраўніцтва России зараз адрэагуе на ситуацию таким чынам, что ўсё ж таки падтрымае рух беларусаў, грамадзян, бо я ўвогуле не уяўляю, якія палітолагі могуць быць у Крамлі, якія прадстаўляюць расійскаму кіраўніцтву абгрунтаванне таго, што можна затрымаць дзяўчыну, якая ідзе з кветкамі па вуліцы Мінску, ці медыкаў, якія выйшлі з бальніцы, калі арыштоўваюць усіх музыкантаў, пакуюць просто десяткамі. Ну як гэта можна растлумачыць? Як можна растлумачыць увогуле расійскай аўдыторыі, што не ўзбуджана ні адна крымінальная справа? Гэта немагчыма ўсё растлумачыць. Гэта ўсё, што ўжо Лукашенко заставіў і не хоча гэта мяняць. І гэта таксама, я перакананы, мяняе ситуацию геополитичную в адносинах з наших на сённяшні дзень з Россией, демократичного руху, и со Злученными Штатами Америки. Вот гэтые 1-2 месяца магчымасцяў дадатковага вакна открываются в тым ліку и для наших российских партнеров. Спадар Павел, сапраўды, знешне па-за межамі Беларусі Лукашенко ва ўсіх свабодных краінах практычна не прызнаюць за легітымнага кіраўніка, а ўнутры Беларусі, акрамя таго, што людзі больш як 3 месяцы выходзяць на вуліцу, ўсё ж такі сумленныя прафесіяналы сыходзяць і з органаў унутраных справаў. Маем інфармацыю, што больш за 1000 чалавек звярнуліся ў фонды салідарнасці ў сувязі з гэтым. Аднак вось тое, чаго не чуваць, прынамсі, у інфармацыйнай прасторы, гэта каб быў нейкі такі сыход з вертыкалі, з чыноўнікаў. Наадварот, ёсць такія паведамленні, што, напрыклад, сына старшыні віцебскага выканкаму затрымалі ўжо другога, а ён усё роўна працягвае служыць вось гэтай сістэме, на чале якой нелегітымны кіраўнік. Мы ведаем информацию, антикризисное кіраванне за первые 2 тыдні мы атрымалі некалькі сотен прапановаў з боку былых дзяржаўных чыноўнікаў. Гэты проект мы таксама робім з платформы ініцыятывы «Честные люди», які таксама атрымлівае інфармацыю. Гэта чыноўнікі ўзроўню дзяржаўнага сакратарыята Савета бяспекі, адміністрацыі прэзідэнта, разнастайных міністэрстваў. Мы ведаем, як Міністэрства замежных спраў поставілася да гэтай сітуацыі, супрацоўнікі, я маю на увазе міністэрства, шмат прадстаўнікоў рэгіянальных уладаў, і гэтыя людзі стукаюцца ў дзверы, ну, нармальным разуменні гэтага слова, дзеля таго, каб зрабіць свой выбор на карысць беларускага народа. Але з іншага боку мы бачым іншы падыход
уладных структур. Мы ведаем, што нават у сістэме сілавой ёсць шмат рапартаў на звальненне, але не падпісваюцца гэтыя рапорты по той адной прычыне, што рэжым перажывае, што будзе ланцуговая рэакцыя. Фактычна падпісаўшы некалькі такіх заяваў з боку сілавікоў, гэта справакуе сітуацыю, што за імі пойдуць і іншыя. Ён як бы вытрымлівае гэтую паузу, але гэта ўсё роўна не уратуе гэты рэжым, і мы павінны быць моцнымі, мы павінны быць сільнымі, мы павінны быць аб'яднанымі, усе разам верыць у тое, што гэта ўжо сканчаецца. Я разумею, што мы кажам гэтыя словы, не называем гэты дзень, але мы ўсе людзі, мы кожны з вас разумее рэальную сітуацыю, што гэта залежыць ад разнастайных элементаў. Галоўны элемент, што ўсё знаходзіцца ў нашых руках, у руках беларускага народа. Другой фактор – гэта могуць быць міжнароднае пасярэдніцтва, якое таксама ўключаецца ўжо вельмі актыўна, і на мінулым тыдні адбыліся адпаведныя перамовы, і гэта, як дыпламат кажу, можа быць вельмі эфектыўным інструментам. Трэці фактор – гэта справаздача ў ОБСЕ. Чацвёрты фактор – гэта выбранне новага прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, які на перадвыбарчую кампанію даволі дакладна выказаў сваё меркаванне. Вельмі канкрэтная пазіцыя Великабрытаніі, якая сёння не з'яўляецца членам Еўрапейскага Саюза і паказвае сваю гатоўнасць рабіць канкрэтныя рухі. Гэта магчымасць адкрыцця міжнароднага крымінальнага пераследу адносна да ўсіх злачынцаў, якія ў Беларусі. Гэта актыўнасць нашых усіх ініцыятыў. Прабачце, што хтосьці можа думаць, што мы знаходзімся за мяжой, але гэта адкрывае для нас рэальна дадатковыя магчымасці прыцягваць, ініцыяваць, паставіць перад адказнасцю ўсіх тых, хто вінаваты ў гэтых злачынствах, і працаваць з міжнароднымі пасярэднікамі. Я не скончыў гэты пералік крокаў, але гэта вось менавіта задача антыкрызіснага ўпраўлення. Мы абсалютна каардынуемся са штабам нацыянальнага лідара, з каардынацыйным саветам, і гэтую адзіную платформу по дакладным алгарытму дзеянняў рэалізуем. І гэта разумее таксама Лукашенко. Таму ён учора пачаў гуляць у гісторыю сяброўства з Літвой і Польшай. Вы чулі? Бо пабудова атомнай электрастанцыі – гэта чарговая памылка рэжыму. Бо электраэнергія з атомнай электрастанцыі будзе даражэй, чым сёння атрымліваюць электраэнергію з газу. Разлікі, якія клаліся ў аснову, гэта было $450 за 1000 кубаметраў газу. Сёння ён каштуе 200 каля $130 США. А ён кажа пра энергетычную незалежнасць. А адкуль будзе сыравіна з Расіі? Куды будуць адпады? У Расію. І гэта энергетычная незалежнасць. Не гэта. Крэдыт 10 мільярдаў. Каму? Перад усходнім партнёрам. Так што гэта ўсё ілюзія. На жаль, гэта ўсё ілюзія. І гэта ілюзія ствараецца на кожным прадпрыемстве. Мы будзем публікаваць дадзеныя па прадпрыемствах, у якім фінансава-эканамічным стане яны знаходзяцца. Мы будзем проста грамадства інфармаваць, каб прапаганда не спрабавала намаляваць нам зноў вобраз стабільнасці і такой прыгажосці. Ужо гэта не атрымаецца. Рэальны стан рэчаў зусім іншы. Спадар Латушка, вось я б хацеў вярнуцца да пытання міжнародных санкцыяў, тое, што еўрапейскі звяз на гэтым тыдні пашырыў чорны спіс, і цяпер туды ўвайшоў і сам Александр Лукашенко, і ягоны сын Віктор Лукашенко, і кіраўнік следчага камітэту, і іншыя чыноўнікі і сілавікі, намеснік міністра інфармацыі Наталья Эйсмант. А вось канкрэтна захады супраць кашалькоў Лукашэнкі, пра якія сёння мы таксама размаўлялі, гэтыя захады, наколькі яны робяць таксічнай супрацу з Александром Лукашэнкам і з ягонымі бізнесоўцамі, алігархамі, якія таксама мы ведаем, што ёсць. Ці скарачаюцца ягоныя магчымасці вывесці нейкія грошы за мяжу? На гэта вельмі просты адказ. Настолькі просты, што я паспрабую яго вельмі хутка растлумачыць. Кожны беларускі алігарх, ён не трымае свае актывы ў Беларусі. Ён мае бізнес, мае, напрыклад, нейкія структуры, але ўсе фінансавыя сродкі ён выводзіць па-за межы Беларусі. Бо ён разумны чалавек. Ён разумее, што паказаць свой мільярд, ці 500 мільёнаў, ці 300 мільёнаў перад Лукашэнкам – гэта вялікая рызыка. Бо заўтра ад гэтых мільёнаў, мільярдаў нічога не застанецца. Таму усе алігархі сканцэнтравалі свой фінансавы капітал за мяжой. У выглядзе рахункаў,
у выглядзе маёмасці, і мы ведаем гэту інфармацыю, і ўжо складзенае адпаведнае дасье, і адпаведнае дасье знаходзіцца на разглядзе. Засталося толькі бліжэйшым часам націснуць гэтую кнопку. Я разумею, што гэта залежыць не ад нас з вами, это залежыць ад нашых партнёраў. Націснуць яны гэтую кнопку ці не. Але это залежыць у тым ліку ад алігархаў. Ці хочуць яны, каб гэтая кнопка была націснута, ці наадварот. Паспеюць ли яны зрабіць нейкія крокі, каб гэтую кнопку ніхто ніколі не націснуў. Вы разумееце мяне, да? То есть вось менавіта зараз гэта новае акно магчымасцяў. І вось хто скарыстае з гэтага акна, зразумее, што трэба быць з народам, што трэба паказаць, што ён супраць фінансаваць дыктатара, які пагражае людзям адсякаць рукі, які пагражае людзей не браць у палон, які дае загады закідваць гранатамі людзей, які дае загады, калі страляюць у людзей, і гэтак гвалт ажыццяўляецца. Ці ён гатовы такого чалавека фінансаваць? Добра, але тады ён застанецца толькі з актывамі, які ёсць у Беларусі. Але гэта таксама часова. Альбо ён робіць крокі, і кнопка не паспее быць націснута. Дякую вялікі. З намі на тэлефоннай сувязі быў Павел Латушка, былы міністр культуры, таксама які быў дыпламатам, прадстаўляў Беларусь за межамі, і таксама быў кіраўніком Купалаўскага тэатру, а цяпер уваходзіць у прэзідыум каардынацыйнай рады транзіту ўлады. Спадарства, між тым ёсць таксама паведамленне, што пасля таго, як скончваецца ў гэтыя хвіліны, па сутнасці людзі пачынаюць разыходзіцца з тых калонаў, якія фармаваліся ў розных месцах гораду. Аднак адначасова фармуюцца новыя акцыі пратэсту, больш лакальныя. Гэта станцыя метро Пушкінская, гандлёвы цэнтр Рыга, таксама і іншыя кропкі. У тэлеграм-каналах распаўсюджваецца такі план Б на вечар, каб выходзіць лакальна, таксама перакрываць дарогі і такім чынам пратэставаць супраць вось гэтага ўсяго беззаконня. То бок на гэты момант акцыя пратэсту не скончылася, а працягваецца, так? Ну, па сутнасці так. Па сутнасці няма цяпер такіх ужо маршаў калонамі па горадзе, прынамсі паводле апошніх паведамленняў. Аднак людзі статычна выходзяць на канкрэтныя пункты ў сталіцы і працягваюць пратэставаць там. Ну, спадарства, мы працягнем распавядаць пра тое, што адбываецца. А зараз хацелі бы вашай увазе прадставіць рэпартаж Станіслава Івашкевіча з месца падзеяў пра тое, што адбываецца, але, на жаль, мы не можам у жывым эфіры ўключыць Станіслава з відэа, таму што ўлады блакуюць мабільны інтэрнэт і абмяжоўваюць хуткасць стацыянарнага інтэрнэту, але, калі ласка, паглядзіце, што Станіслав даслаў нам некалькі хвілінаў таму. Спяшаемся, вядома, як мага хутчэй паказаць вось гэты рэпартаж нашага калегі Станіслава Івашкевіча з гарачых менскіх вуліцаў. Сёння, спадарства, ёсць паведамленне ад праваабаронцаў, што больш за 150 чалавек маюць яны ў спісах затрыманых толькі за сёння. Агулам ужо абсалютна відавочна можна гаварыць, што пачынаючы ад жніўня больш за 20 тысячаў чалавек былі затрыманыя вось тымі, хто называе сябе сілавікамі там ці нават велічае праваахоўнікамі. Так, таксама мы ведаем пра сотні крымінальных справаў, якія з'яўляюцца супраць удзельнікаў мірных пратэстаў, але ніводнай крымінальнай справы супраць людзей у пагонах, нават няма ніякіх вынікаў пасля забойства Александра Тарайкоўскага на станцыі метро Пушкінская ў Менску, дзе, як мы бачылі самі на відэа, сілавікі проста стрэлілі яму ў грудзі, хоць і не мусілі гэтага рабіць. Спадарства, таксама заклікаем вас, калі вы маеце нейкія паведамленні, нейкае відэа, дасылайце яго найлепей, найхутчэй, найпрасцей гэта зрабіць праз тэлеграм, праз чат-бот тэлеграму. Ведаем, што ўсё яшчэ ў сталіцы абмежаваны мабільны інтэрнэт, няма нармальнай хуткасці, але тым не менш інтэрнэт стацыянарны ўсё ж такі працуе, і такім чынам можна даслаць нам інфармацыю пра тое, што адбываецца ў вас на раёне, альбо таксама можаце пісаць свае паведамленні, СМС альбо Вайбер.
Таксама мы ведаем пра яшчэ одну форму грамадзянскай салідарнасці, калі людзі, якія жывуць побач з месцам пратэстаў, яны раздаюць бясплатны Wi-Fi для тых, хто там выйшаў на акцыю, і можна пераслаць сваё відэа альбо фота, скарыстаўшыся Wi-Fi мясцовых жыхароў. Вось такая форма грамадзянскай салідарнасці насуперак блакаванню мабільнага інтэрнэту. Ну, насуперак беларусы многа што робяць апошнія месяцы, нягледзячы на беспрэцэдэнтныя проста рэпрэсіі, беспрэцэдэнтны гвалт, беззаконне, пачуццё беспакаранасці з боку тэрарыстаў у форме і без формы. Усё роўна людзі выходзяць на вуліцы, людзі не баяцца паказваць вось гэты адчайны такі часам супраціў. Вось тое, што мяне вось асабіста, так ведаеш, Яраслаў, уздымае ў пэўным сэнсе настрой, такі гонар за прыналежнасць вось да беларускага народу, гэта калі ўсё ж такі, не гледзячы ні на што, на прадпрыемствах, хай сабе па адным чалавеку, але далучаюцца людзі адважна да стачкі. Нават калі гэта людзі далучаюцца вось такімі маленькімі групамі, ці часам увогуле асобна, гэта толькі яшчэ больш надае вось гэтую ім адвагу, сведчыць аб тым, якога ўвогуле маштабу у нас вось людзі. Сапраўды, вось беларускі народ не бракуе ў нас герояў, яго хапае герояў. Пытанне толькі ў тым, што вось усё ж такі трэба, каб кожны беларус не толькі думаў вось у кірунку такім патрыятычным, але таксама, каб не баяўся дзейнічаць, бо спадарства жыццё яно адно, і моманты рашучыя ў жыцці таксама чалавек, некалькі мае за ўсё жыццё, і трэба рабіць усё ж такі правільны, такі, можна сказаць, маральны выбар. Вось мы ведаем, што адбыўся разгон дэманстрантаў каля інтэрнату Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэту. Таксама на скрыжаванні праспектаў Машэрава і Незалежнасці. Белсат па мере магчымасцяў спрабуе аператыўна перадаваць гэту інфармацыю, таксама паказваць тое, што адбываецца, хоць мы ведаем, мабільны інтэрнэт зноўку блакуюць. Таксама мы ведаем, што і станцыі метро зачыняюць, нават тыя, якія яшчэ літаральна пазаўчора адкрываў Александр Лукашенко, рабіў такое вялікі піяр, свята, а вось цяпер зноўку гэтыя станцыі зачынілі. Як кажуць, улады ў межах бяспекі. Так, улады вось даюць такія распараджэнні і наконт метро, і наконт мабільнай сеткі. Пытанне толькі ў тым, што чаму ўсё яшчэ і ў метро і мабільнай сетцы гэтага ўсяго слухаюць, бо гэта, па сутнасці, распараджэнні нелегітымныя. А калі мы кажам пра мабільную сетку, гэта ўвогуле, напрыклад, у нас кампанія найбольш вядучых у Беларусі А1, гэта кампанія з аўстрыйскім капіталам, і ў Аўстрыі яшчэ ў жніўні прэса пісала, быў такі мясцовы скандал у краіне, што як гэта так, што кампанія з аўстрыйскім капіталам дапамагае, па сутнасці, у знішчэнні свабодаў беларускага народу. А зараз, спадарства, вашай увазе рэпартаж Кацярыны Андрэевай, якая ў Менску запісала зусім нядаўна гэтае відэа. Добрый дзень шановным гледачам Белсату. Знаходзімся мы ў Менску. Вельмі традыцыйная кропка для збору пратэстоўцаў. Гэта праспект пераможцаў, пляцоўка каля стэлы. Гэтым разам у масцы праз надзвычайны ўсплеск каронавірусу. Але ўсё ж мы пагаворым з людзьмі, пакуль яны чакаюць яшчэ астатніх пратэстоўцаў. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць у вас, чаму вырашылі сёння прыйсці на марш народа уладдзя. И что вы думаете про подеи в нашей стране? Живи Беларусь. Мы выходим на все пенсионерские марши с первого, но нам этого мало. Мы уже стараемся присоединяться вот в воскресные шествия. Ну, потому что то, что творится, страну превратили вообще в тюрьму. Это уже какая-то военная хунта. Поэтому невозможно с этим мириться. Как это все терпеть? Это такой беспредел, репрессии. Это на ровном месте людей хватают без всяких на то достаточных оснований. И эти уголовные преследования, это насилие, это уже всех достало. Я не знаю, сколько еще это можно терпеть, сколько это будет продолжаться. Но просто хочется наконец-то этой свободы и этой демократии настоящей. Дякую вялікі за ваш комментарий. Яшчэ дазвольте пытанне. А вось ваша семья вас подтрымлівае, ваши родные? Все поддерживают. Мои друзья и тоже присутствуют, ходят. И мой сын, и подруги.
все мы заодно. Много я таких людей знаю. Гораздо больше, чем те, кто против, кто поддерживает Лукашенко. Я таких лично, близко не знаю. Просто вижу их. Дякую вялікі за ваш каментар. Вось такая кранальная карціна спадарні сталага веку прымацавалі чырвона-белыя сцяжкі на лісцікі і далучыліся да пратэсту. Паглядзіце, цяпер людзі накіроўваюцца ў бок скрыжавання з праспектам Машэрава. Я нагадаю, што марш народаўладдзя быў прызначаны сёння на 12-ю гадзіну. Збор, пакуль людзі ішлі сюды, ўжо адбыліся кропкавыя затрыманні. Будем гаварыць з тымі, хто дайшоў сёння сюды. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі з вами паговорыць. Не можете, не? Добра. Не ўсе гатовыя гаварыць. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі паговорыць з вами, чаму вырашылі выйсці сёння на марш, на пратэст? Надоело Сипатова терпеть. А что менавіта вось абурае людзей? Что абурае народ? Вранье его надоело. Хватит. Якая хлусня менавіта? Якая хлусня? Какое вранье? Да любое вранье. Все, что не скажет, это все вранье. Все переворачивают наоборот. Вы не верите? Нет, не верю. Але вось кажа, што нібыта новыя выбары правядзе, але спачатку Конституцию. Не верим, только без него. Вы у магчымасць дыялогу таксама не верите? А какой у него может быть диалог? Если он не умеет разговаривать, он только силой разговаривает с людьми. Дякую вялікі. Люди поступова сцягваюцца бліжэй да узгорку з відам на праспект Машэрава. Бачым, што паступова набліжаюцца да праезнай часткі. Ужо нават выходзяць на праезную частку. Вы выходите на улицы города. Цяпер можете паслухаць зварот ад супрацоўніка Міністэрства ўнутраных спраў. Не даете возможности отдохнуть другим гражданам. Цяпер паехала вельмі шмат міліцэйскіх бусікаў у бок палацу незалежнасці. Можна сказаць, дзясяткі міліцэйскіх машын. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі паговорыць з вами, пакуль ідзем. Скажыце, чаму вы ходзіце на маршы і ці не стаміліся, ці не страшна працягваць? Ну, я просто гуляю. Так само, як Ніна Багінська. Як Ніна Багінська. До речі, што думаеце пра вось нядаўнія падзеі з Нінай Багінскай, калі яе ўварваліся да яе дадому? Нічаму, ўжо здзіўляцца немагчыма просто. То тое, што дзеецца, ну вось зараз все тое, што прагучала, ну яны ж самі парушаюць кожны абсалютна пункт свайго закона. Таму цярпець ўжо немагчыма. Дзякуй за каментар. Паглядзіце, нашыя шаноўныя гледачы, што цяпер адбываецца. Я ж там у трэцім пад'ездзе, прыходзьце. Так, дзякуй вялікі. Дарэчы, людзі запрашаюць журналістаў да сябе, дадому. Гэта ўжо таксама традыцыйная такая з'ява, дапамагаюць журналістам матэрыялы дасылаць у адсутнасці інтэрнэта. Таму і нашыя рэпартажы даходзяць трошкі са спазненнем да вас. Паглядзіце, калі ласка, людзі выйшлі на праезную частку. Там бачым мы міліцэйскія машыны, нейкія мігалкі. Адсюль можна пабачыць. Не разрушайте, а созидайте. Не разрушайте, а созидайте, кажа цяпер супрацоўнік міліцыі праз гукаўзмацняльнік. Вітаю, тэлеканал Белсат. Трошкі мы такія вось без апазнавальных знакаў, але сітуацыя так склалася. Чаму вы ходзіце? Чаму працягваеце ўдзельнічаць у пратэсце, нягледзячы вось на рэпрэсіі, з якімі сутыкаюцца людзі кожны дзень? Ну, в стране беззаконие сплошное. Те, кто должен вроде бы охранять закон, сами же его и нарушают. Арестовывают учителей, докторов. Ну, собственно говоря, как по-другому-то? Дякую вялікі. Телеканал Белсат, добрый день. Хотели поговорить с вами. С Белсатом не хочется? Да, хочем. Так, давайте с вами будем ісці паступова і говорить. Чаму люди працягваюць выходзіць на пратэст, нягледзячы на рэпрэсіі? Ну, я могу за людей не отвечаю, я только за себя могу. Вы чаму працягваеце? Ну,
Ну, я не хочу жить в концлагере. Я хочу, чтобы мы жили свободно. Хочу, чтобы люди не боялись выходить на улицы. Хочу, чтобы у нас работал закон. Хочу, чтобы диктатура навсегда покинула нашу светлую, добрую страну. Дякую вялікі за ваш каментар. Вось такія можна пачуць думкі у людзей не толькі сёння, але і заўжды. Кажуць людзі адно і тое ж, ужо хутка будзе 3 месяцы, сапраўды, ўжо 3 месяцы, дарэчы, цягнецца супрацьстаянне, амаль 3 месяцы, але людзі не здаюцца. Працягнем гаварыць. Вось цяпер аўтазакі пад'язджаюць сюды. Там перекрыли, очень Троицкого много всего. Добрый день, телеканал Белсат. Мне не готовы я говорить. Что сейчас надо делать? Сейчас надо разворачиваться. Добрый день, телеканал Белсат. Белсат, можно поговорить с вами, калі ласка? Чаму люди працягваюць выходзіць на пратэст, нягледзячы на рэпрэсіі і запужванне з боку ўладаў? Потому что уже люди, вот нават калі датычыцца только лично мяне, мы уже нічога не боимся. Быў ИВС, и были затрыманні, и были кулі, и были шумовые гранаты, и мы идем за своих детей, за будучыню своих детей, за сябе, потому что такого гвалту, такого беззакония не было нікалі. Зараз у нас бандытское государство, держава, у уладзе бандыты. Цяпер усе кричаць, каб беглі ў двары. Не надо в дворы бежать, наоборот, опасно. Ребят, берегите себя. Дякую вялікі. Ну вось цяпер, на вялікі жаль, мы вымушаныя спыніць інтэрв'ю, таму што людзі бягуць. Вось можаце цяпер паглядзець, як людзі разбягаюцца літаральна ў розныя бакі. Шчыты, дарэчы, шчыты выстраіліся і вось па той бок дарогі. А тут мы бачым вадамёт, шэраг сілавікоў. Стаяць у шэрэнзе, спецтэхніка, вайскоўцы са шчытамі металічнымі, якія не прапусцілі людзей вось у той бок. Але людзі ідуць зноў да гасцініцы «Планета». Тым часам падцягваюцца да сілавікоў вось яшчэ купка іх калегаў. Нейкія рухі мы там назіраем, нейкія перамяшчэнні, яны бегаюць туды-сюды, пакуль выстрайваюцца. Што будуць рабіць, пакуль не зразумела. Давайте, магчыма, зоймем трошки больш бяспечную кропку. У меня друг где-то возле океана. Ну, он такой... Не пенсионер. Паспеем паговорыць з людзьмі яшчэ, магчыма. Вітаю, телеканал Белсат. Можна з вами хутенька паговорыць, калі можна? Вам 18 гадоў ёсць? Да. Добра, то скажыце, чаму не баіцеся выходзіць? Вось бачым такую сітуацыю тут, што з усіх бакоў сілавікі, магчыма, зноў будзе разгон брутальны. Чаму не баіцеся? Нужно, я не знаю, перебороть свой страх, потому что если побояться сейчас, дальше будет только страшнее жить в этой стране. Потому что нас будут каждый день бить, насиловать, забирать. Вы вообще, я не считаю нормальным ту ситуацию, когда может к тебе на улице подойти просто человек в черном, без любого удостоверения, просто взять себя под локоток, увезти в автозак и повезти куда-то. И тебя будут искать твои родные, и ты не сможешь даже позвонить. Я считаю, что эта ситуация ненормальная. И если такое происходит сейчас, и мы сейчас дадимся и будем бояться, то мы в будущем просто все будем жить в таком 24/7. И я считаю, что нужно с этим делать сейчас что-то, пока не поздно. А што вы думаеце пра рэпрэсію дачынення да студэнтаў? Вядома, што звальняюць выкладчыкаў, адлічваюць студэнтаў з універсітэтаў.
депутатов за громадянскую позицию. Что думаете на этот конт? Это очень плохо, ничего хорошего на этот счет я не думаю. Я думаю, что студенты все должны будут быть восстановлены в будущем. Либо я думаю, что сейчас им будет помогать активно Польша, Литва. И это ведь самые умные люди, самые образованные, которые могут уехать, которые будут строить в будущем нашу страну. Как бы. Але Лукашенко сказал, что самых разумных назад Украину пускать не будут. Лукашенко еще посмотрим, насколько долго он сам здесь останется. Поэтому то, что он сейчас говорит с 5 ноября, он официально не является представителем власти для Европы и для всего мира. Как бы он не представляет сейчас, он политический труп, он не представляет никакой ценности сейчас. И поэтому я считаю, что как бы мы еще посмотрим, кто кого. Для студентов это временные трудности. Они переживут это, и в лучшем случае, в худшем они потеряют какой-то год, какое-то время. Дякую вялікі, але ми бачимо, що там наближаються, імовірно, супрацовники ГУБАЗік. Яны йдуть у гэты бок. Мы спыняем цяпер наш рэпартаж, таму што праз дарогу пераходзяць супрацоўнікі ГУБАЗік. Яны ў цывільным і маюць дубінкі ды палкі ў руках. Таму заставайцеся з Белсатам, што ж пастараемся асвятліць гэты марш як мага лепей. Дзякуй. Шановне гаспадарства, гэта была Кацярына Андрэева. Як вы бачылі, непадалёк ад стэлы, скрыжаванне праспектаў Машэрава і пераможцаў у Менску. На жаль, мы не можам весці жывую трансляцыю, таму што ўлады адключаюць мабільны інтэрнэт. Але вось, прынамсі, такім спосабам записываем, дасылаем відэа, каб вы маглі хай з затрымкай, але пабачыць, што адбываецца ў Менску. А таксама звязваемся з нашымі карэспандэнтамі праз тэлефон. І ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Марыя Арцыбашева. Прывітанне яшчэ раз. Распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца? Так, прывітанне яшчэ раз. Зараз я ўсё яшчэ непадалёку ад Нямігі знаходжуся. Назіраю тое, што тут адсюль выбрацца дастаткова складана ў плане таго, што перасоўвацца пешу, нідзе нікога там не азіраючыся, не баючыся, гэта амаль немагчыма. Катаюцца, да гэтай пары катаюцца бусы, спыняюцца рандомна, проста хапаюць людзей і едуць далей. І вось гэта ўсё вакол стэлы, вакол Нямігі. Ну і вось Фрунзенская таксама, Мельніка, это Фрунзенская. Чакаюць людзей пад пад'ездамі, чакаюць людзей з арак, з выхадаў з арак. Бо, натуральна, все разумеюць, што шмат людзей пахавалася ў пад'ездах, і вось іх цяпер таксама спрабуюць чакаць і карауліць. І таксама яшчэ групкамі ходзяць ціхары, і таксама зазіраюць у кожнаму ў вочы, быццам бы шукаюць нейкай інфармацыі ў людзей, адкуль яны. Ну, пакуль ад такіх я не бачыла затрыманняў, але вось бусы так да гэтай пары затрымліваюць людзей. І як я чула, гэта адбываецца яшчэ і ў раёне плошчы Якуба Коласа, і таксама плошчы Незалежнасці. Ну, мы бачылі на відэа, што затрыманні адбываліся таксама на вуліцы Няміга, у розных канцах гэтай вуліцы. І мы зараз чулі сірэны таксама. У цябе там побач ёсць нейкія міліцэйскія машыны, ці што гэта за сірэны? Пастаянна катаюцца машыны ДАІ, невядома чаму, навошта. Яны прычым катаюцца групкамі, і плюс яшчэ хуткія дапамогі таксама едуць. Ведаю, што і вось на Мельнікаеце таксама былі хуткія, і дапамогу не аказвалі чалавеку вельмі доўга. Ну і сірэны, тут пастаянна ходзяць сірэны, у розныя бакі абсалютна рухаюцца гэтыя і нават хуткія дапамогі, ўжо не кажучы пра машыны міліцэйскія і машыны ДАІ. Ну і кажу, вось адзін за адным бусы ў розныя таксама бакі скіраваныя едуць і выглядаюць з вокнаў гэтых бусаў сілавікі, высочваюць людзей. Маша, а вось скажы, калі ласка, ты бачыла людзі, якім гэтую дапамогу аказвалі, у сувязі з чым, што там адбылося, ці гэта былі нейкія траўмы?
Гэта былі жорсткія досыць затрыманні, так, і сапраўды, калі людзі спрабавалі збегчы, яны беглі, і ў іх проста шпулялі дручкі, каб людзі чапляліся, каб людзі падалі, і пасля ўжо навальваліся гурбой на такіх людзей, калі ўдавалася зваліць ног і не ўдавалася іх дагнаць, то так яны навальваліся і збівалі гэтых людзей, і таксама хапалі, калі людзі беглі, і натуральна людзі на гэтай хуткасці, на сваёй, яны проста валіліся ў асфальт. Гэта ўжо першасныя гэтыя траўмы чыста ад падзення і ўжо натуральна пры затрыманні. Але затрыманні, вось бачыце, зусім розныя, ад розных груп, яны зусім па-рознаму выглядаюць. І проста вось на якую групу, называецца, ты патрапіш. Бо, бачыце, нехта дзяўчат не шапаў, а па затрыманых таксама па колькасці вядома ўжо вельмі шмат імёнаў менавіта дзяўчат. Таксама я ведаю, што Губазік сёння вельмі так жорстка затрымлівае людзей і збівае гэтых людзей. Тыя, хто па ваеннай форме, яны менш жорстка сябе паводзяць, але тым не менш людзям не ўдаецца ўцячы. Хаця я таксама бачыла на Нямізе, што проста вось нейкі такі выбарачны гэты хапун адбываўся, і людзі, тыя, якія людзі пабеглі, за імі пабеглі, іх затрымлівалі, а людзі, якія засталіся сядзець на ўзбярэжжы, іх нават не кранулі, нават не спыніліся каля іх. Мы бачым якраз на наших кадрах, на экранах кадры затрыманняў, таксама як толькі што было відэа, як нейкія незразумелыя людзі ў цывільнай вопратцы, у масках, у бронекамізэльках спыняюць маладога чалавека і прымушаюць яго паказаць заплечнік. Вось ці бачыла ты, каб кагосьці даглядалі проста так на вуліцы, менавіта спраўджвалі, што ў людзей у торбах, штосьці такое было? Так, ад самага пачатку, яшчэ 12 гадзіны, некаторых людзей проста спынялі на вуліцы, глядзелі, што ў заплечніках, у сумках у іх ёсць, калі знаходзілі сімволіку, то затрымлівалі, калі не знаходзілі, нават я бачыла сітуацыю, што да хлапца проста падышлі, вырвалі ў яго заплечнік і пайшлі з ягоным заплечнікам да бусаў. І ён ужо сам падыходзіў, забіраў гэты заплечнік свой і размаўляў, не разумеючы, што ўвогуле гэта адбылося. Таксама бачылі, як машыны ДАІ спыняюць, машыны, якія сігналілі, падтрымлівалі тых, хто выйшаў на марш, і таксама рабілі ператруксы гэтых машынаў і спраўджвалі, што ёсць у багажніках у гэтых машынах. Але людзі, нават людзі, якія выйшлі на марш, спыняліся, скандавалі і каб адпусцілі, прасілі, і таксама і пазор крычалі. То бок такія вось моманты. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі Маша Арцебашева з Менску. Маша, мы яшчэ з табой звяжемся. Дзякуй вялікі. Заставайся, самае галоўнае, у бяспецы, каб мы з табой маглі яшчэ звязвацца ў нармальных, бяспечных умовах, і, спадзяемся, абыдзецца сёння без затрыманняў. Машу уже не раз затрымлівалі міліцыянты падчас таго, як яна выконвала свой прафесійны абавязак журналіста. Нагодай толькі хочацца яшчэ раз падзякаваць і бярэ гонар за ўсіх калегаў адважных, якія працуюць непасрэдна ў Менску, на тэрыторыі Беларусі, рызыкуючы сваёй свабодай і бяспекай. І ўсё дзеля таго, каб уласна распавесці грамадзянам Беларусі і ўсяму свету, што ў нас адбываецца. Апошняя інфармацыя, што сярод затрыманых сёння ў Менску срэбраны прызёр Алімпіяды 2008 года у Пекіне, лёгкаатлет Андрэй Краўчанка. Вось, спадарства, чарговы выпадак, калі ў міліцыю трапляюць заслужоныя людзі спорту. Таксама не раз пра гэта ўжо гаварылася, была дыскусія, што вось былы кіраўнік Беларусі Лукашенка не раз там, нягледзячы на тое, што ён пляваў на многія сферы грамадскага жыцця, але ўсё ж такі ганарыўся, вось што там спорт і гэтак далей. А калі спартоўцы вырашылі проста, як грамадзяне, выказаць сваю пазіцыю, то адразу да іх стаўлення, як быццам бы яны нейкай
Ну увогуле як быццам бы яны не маюць ніякіх правоў і нічога не зрабілі для сваёй краіны, хаця вось яны прыносяць нам гонар на міжнароднай арэне. Паводле звестак праваабаронцаў на сёння толькі за сёння затрымана амаль 220 чалавек у Менску. І таксама вядома, што каля стэлы затрыманы фатограф камсамольскай праўды ў Беларусі Святаслаў Зоркі, які ўжо раней быў пад арыштам за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў, за тое, што просто здымаў на фота тое, што адбываецца вось у такіх умовах. Атрымліваецца, у нас даводзіцца працаваць журналістам і зарэгістраваных, і незарэгістраваных у Беларусі СМІ, і тых, у каго няма акрэдытацыі, і тыя, у каго яна ёсць, працуюць у аднолькавых умовах. Пастаянна пад пагрозай затрымання, збіцця, а таксама нават ужывання агнестрэльнай зброі супраць журналістаў. Такія факты таксама былі. Таксама з'яўляюцца відэапаведамленні ў тэлеграм-каналах з розных месцаў у сталіцы. У прыватнасці гаворка ідзе зноў-такі пра Нямігу. Недавно мы гаварылі пра тое, што там адбываецца з нашай калегай Марыяй Арцыбашавай. І вось ёсць свежыя відэа ў тэлеграмах, як сілавікі проста, не зважаючы на поток машынаў, не зважаючы ні на што, выбягаюць хутка на праезжую частку, каб за кімсьці пагнацца, і кіроўца быў вымушаны проста экстрана затармазіць. І нагадаю, што вось у першыя дні ў жніўні пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў некалькі было выпадкаў вымушаных наездаў на сілавікоў, таму што яны падбягалі да машынаў, пачыналі іх біць, і многіх кіроўцаў проста не вытрымоўвалі нервы. І ўвогуле людзі ратаваліся папросту перад калецтвам, перад несвабодай, а нават, як паказалі гэтыя дні, магчыма, нават перад смерцю. І з'язджаючы з месца падзеяў, былі вымушаныя проста збіваць сілавікоў на месцы. Такія вось былі моманты. І зараз зноў сілавікі паводзяцца абсалютна бесцырымонна, абсалютна як быццам бы не памятаюць гэтых першых дзён, як іхнія калегі ў тым ліку з-за іхняга глупства і пацярпелі. Зараз давайте пабачым, што адбывалася каля опернага тэатру, як відавочцы паведамлялі, пратэстоўцаў загналі ў парк. Давайте паглядзім відэа, як это адбывалася. Жили на землю? Ага. И хватает эти... Ой. Кого-то... Ой, что творят? Пожилой человек. Вообще жесть. Господи, что они творят, девочку? Голову отпусти и стой тихонько. Какой кошмар. Какой кошмар. Божечки ты мой. Быстрее! О, вот видишь, бьет, Да. бьет. Да, Боже мой, бьет. какие твари. Да. Сейчас крикну. Садисты. Вот это разве люди? Это вообще это животные. Это просто животные кровожадные. Вот видите, кого-то же аккуратненько завели в автозак и все, да, а вот кого-то вот так. Это уже все, это человеческий фактор. Места не хватило. А вон, смотрите, еще целая кучка стоит, ждет. Вон они, смотрите, зажали. А вон. Кому места не хватило. Издеваются, что они там делают. Как фашисты. Ведут, как будто Девочку на казнь. Ну что же это такое? Захлестнули в автозак и начали дубинками. Спадарства сапраўды чалавечы фактар, калі як бы людзі у форме ці без формы, все залежыць ад іх. Нельга ўсё спісаць таксама на злачынныя загады, і калі проста ты затрымоўваеш чалавека, адна справа, а другая нават незаконная, а другая справа, калі ты проста яшчэ хочаш яго пакалечыць, хочаш збіць, то што гэта ўвогуле такое. Аднак вось гледзячы такія відэа, тое, што найбольш баліць, гэта вось такія слёзы і абурэнні нашых дзяўчат, жанчынаў, і напрошваецца пытанне, дзе, уласна,
нашая палова беларускага народу, чаму мы як мужчыны не можам гэтаму ўсяму нарэшце пакласці просто канец, каб нашыя жанчыны не плакалі? Ну, гэтае пытанне спрэчнае, мы не будзем зараз у яго паглыбляцца, але давайте дамо слова дасведчанаму лекару з Гомля, 21 год стажу, доктар Александр Байчук. Ён быў звольнены толькі за тое, што ўваходзіў у пашыраны рад каардынацыйнай рады транзіту ўлады. І давайте яго паслухаем. Меня зовут Байчук Александр Николаевич. Мне 46 лет. Я белорус по национальности, гражданин Республики Беларусь. Женат, воспитываю несовершеннолетнюю дочь, ранее не судим. Я окончил Гомельский государственный медицинский институт в 1999 году. С августа 1999 по ноябрь 2020 работал в разных государственных учреждениях здравоохранения республики. В 2016 году мне была присвоена первая квалификационная категория. С октября 2019 года я занимал должность заведующего отделением в своей организации здравоохранения. Я всегда любил свою работу. Несмотря на то, что она тяжелая и физически, и эмоционально, она имела профессиональную вредность, так называемая работа с кровью. Это не осталось без последствий для моего здоровья. С 2012 года я болею гепатитом С. В 2019 году гепатит перешел в цирроз печени. К сожалению, такие заболевания не редкость среди медицинских работников. Расскажу об истории своего увольнения. Она началась в октябре 2020 года, когда я, следуя своим убеждениям, вступил в Координационный совет, в его расширенный состав. 16 октября на планерке руководитель организации заявил, что требуется 30 человек для участия в каком-то мероприятии, цель которого, время проведения и место он не назвал. Несколько человек отказались сразу по различным причинам. В их числе был и я. Свою причину я указал как политическую. Однако в тот день главный врач не стал выяснять детали отказа. После этого он заявил, что все заведующие, которые не согласны с официальной государственной идеологией, могут перейти из административной работы, заняться медицинской работой непосредственно. Он этот перевод на работу поймет. 20 октября я написал заявление на имя главного врача с просьбой перевести меня на низшую должность, которая связана непосредственно с оказанием медицинской помощи. Затем я получил письменное согласие от руководителя подразделения, в котором я был намерен работать, и 23 числа отдал это заявление в секретариат. Позднее я приложил к заявлению скриншот с сайта Координационного совета, из которого было явно видно, что я являюсь его членом. 30 октября на утреннем совещании руководитель организации заявил, что мое членство в Координационном совете ставит под угрозу его личное благополучие, благополучие его семьи, его карьеру, карьеру его заместителя, который отвечает за идеологическую работу в организации, и работу в организации в целом. Он заявил, что по этой причине не может меня оставить в числе сотрудников организации и намерен меня уволить. В тот же день, 30 октября, я написал заявление об увольнении с формулировкой по соглашению сторон. Заявление было подписано главным врачом незамедлительно. Сопровождалось комментарием о том, что с моей политической позиции мне будет сложно найти работу в каком-либо государственном учреждении. С 3 ноября я безработный. Выводы из этой истории я предлагаю всем сделать самостоятельно. Живи Беларусь! Вось так працягваюцца рэпрэсіі, і рэпрэсіі працягваюцца і па месцы працы, і таксама непасрэдна па месцы пратэсту. Мы ведаем, што ўжо ёсць затрыманыя у Менску, ну і не толькі ў Менску, але мы ведаем, напрыклад, што як мінімум 3 медыкі з каманды беларускага Чырвонага крыжа затрыманыя на вуліцы Няміга. Ну, медыкі там знаходзяцца для таго, каб аказваць дапамогу пацярпелым. І Чырвоны крыж з'яўляецца знакам нават там, дзе ідзе вайна. Звычайна Чырвоны крыж азначае «не страляйце». Ну, але ў гэтым выпадку яно не спрацавала. Таксама мы ведаем, што ў Менску затрымалі журналістаў Святаслаў Зоркі, Віктор Талочка, а таксама журналіст Белапан Ян Аўсеюшкін затрыманы, а ў Віцебску раней затрыманая журналістка Алена Шабуня.
Гаспадарства таксама ілюзія ўсё ж такі выходзіць, і нават не толькі ў сталіцы. Вось літаральна апошняе паведамленне ад нашых тэлегледачоў, якія дасылаюць вы гаспадарства нам у чат-бот Белсату у тэлеграме. І там пішуць, што пад пільным наглядам міліцыянтаў і нягледзячы на страх хапуна ў жодзіне каля 20 чалавек выйшла вось на плошчу і стаяць з чырвона-белымі сцягамі. Цяпер вось у гэты момант пасля ўсіх гэтых зверстваў сілавікоў, якія мы сёння назіралі. Ну і таксама паведамляюць, што ў спісе тых, каго затрыманых, які падае праваабарончы цэнтр «Вясна», ёсць Роман Латушка, гэта пляменнік Паўла Латушкі, з якім мы толькі недавно размаўлялі, чалец прэзідыуму каардынацыйнай рады і былы міністр культуры. І вось паведамляюць, што ён у райаддзеле партызанскага раёну сталіцы. Таксама заглядаючы зноў-такі ў відэа, якое вы нам дасылаеце гаспадарства, у Макдональдс уварваліся сілавікі без апазнавальных знакаў, але ведаем, што гэта хутчэй вядома, што гэта яны спрабавалі кагосьці забраць, аднак вось наведвальнікі рэстарану сказалі, што як это так, што нам нельга тут з'есці ўжо спакойна, і масава так абурыліся, і сілавікі ў выніку выйшлі ні з чым. Ці паведамляюць, які гэта Макдональдс? Гэта Макдональдс, судзячы са знешняга выгляду, на момант падобны на Макдональдс на Нямізе. Вось акурат там, дзе сілавікі ўсё яшчэ вельмі, паводле апошніх паведамленняў, ўсё яшчэ там цікуюць і сочаць за людзьмі. Таксама вось атрымаў паведамленне ад адной спадарні пра тое, што ў раёне Нямігі яе хацелі затрымаць, яна мела пры сабе чырвона-белы сцяг, які яна трымала насупраць калоны сілавікоў, якія ехалі, і вось міліцыянты хацелі яе затрымаць, аднак яна не давалася, па сутнасці супраціўлялася такім незаконным дзеянням міліцыі, і падышлі жанчыны, якія былі побач, і па сутнасці не далі забраць гэтую спадарню, і міліцыянты ў выніку з'ехалі зноў-такі ні з чым. Гэта яшчэ раз падкрэслівае гаспадарства вельмі такую важнасць быць разам, ўсё ж такі па магчымасці трымацца вось у гэтых групах, бо калі людзі стаяць разам, то міліцыянтам цяжка дзейнічаць. Ну і зараз з намі на тэлефоннай сувязі наша карэспандэнтка ў Менску Любоў Лунёва, якая таксама сочыць за падзеямі. Любоў, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся? Прывітанне. У гэты момант я знаходжуся на вуліцы Куйбышева, дакладней на рагу вуліцы Куйбышева і Кульман. Людзі спачатку шлі такімі групамі па чалавек па 20, па 30, па 50. Раптам, машыны сігналілі, раптам пад'ехалі даішнія машыны, перакрылі ад універсама Рыгі шлях і перакрылі да Кульман. Адразу стала зразумела, што гэта робіцца для, як яны гэта любяць называць, спецаперацыі, каб бусы міліцейскія змаглі пад'ехаць і пахватаць людзей. Але настолькі брутальная зачыстка. Па-першае, гэта не мінскі АМАП, гэта не менскія міліцыянты, а нехта з удзельнікаў акцыі, ён ведае дакладна, сказаў, што гэта тыя, якія прыехалі. Высветлілася, што вось гэта другая хваля каранавіруса, яна накрыла і нашых сілавікоў, якія былі ў Менску. Яны таксама ляжаць у шпіталях, шпіталі перапоўнены. Вось ім на замену прызналі нейкіх там узброеных людзей з іншых рэгіёнаў. Сказаць, што гэта людзі у вопратцы, нічога не сказаць, хто ў джинсах, хто ў нейкіх трэніках, налеў кожнага такі, як ранец, сперадзі і ззаду. Яны так лупцуюць людзей дубінкамі. Частка людзей, як толькі пачалася гэтая зачыстка, як пад'ехалі гэтыя бусы, кінуліся ў двары, там, дзе нецотныя нумары дамоў. І хтосьці паспеў забегчы ў пад'езды, а тыя, якія думалі, што яны могуць схавацца ў краме, яны вельмі жорстка памыліліся, таму што гэтым нічога не зашкодзіла забегчы ў краму. Яны выцягвалі ўсіх, нават выцягнулі жанчыну з кабінкі, якая там нешта мерала, і паняцця не мела, што тут нешта адбываецца. Мужчыну на маіх вачах так брутальна збівалі, людзі крычаць, збіваюць проста дубінкай па нагах, а той, лепш бы ён ужо упаў, ці хаця б закрычаў, а ён стаіць увесь белы твар і терпіць, але
так б'ють дубінкою, що навіть там вже люди почали кричати з балконів і адусюль. Кіровці автомобілів, які спробували там нешта посигналити, кричали силовикам гэтым, што вы робіце, ну уже вы яго вже затримали, навошта ви яго стаіце і лупіце. Тады двое подбегли до машины, один ногой у двери, а другие почав дубинкой по шклу. Так что вот такая ситуация, и люди кажут, что яны и так уже ратуються з інших районов, бо от початку еще на стеле почали разбивать людей на такие группы, и вот яны переследуют каждую особную группу. Тут вот эта бойка отбылась, по сутности, это нават и не бойка, бо бойка это коли один за одним бьются, а тут просто вот такое брутальное сбитье. Хапают одного человека и трое его сбивают. Сбивают дубинками, сбивают ногами, и люди просто не по-іншому стали себя поводить. Там нехто з домов кричить, але такого нет, нема, як ранее, там не чапайте, не бейте, стоять і просто мовчки успрымаюць тое, што з імі адбываецца. Ад гэтага яшчэ больш такое жудаснае некае ўражанне, што ўсё гэта нават не то, што як звычайна там, як нібыта гэта ўжо стала такой часткай нашага гарадскога быту, але ад гэтага проста страшна. Сапраўды, такое страшнае ўражанне. Тыя людзі, якія забеглі ў пад'езды, яны дагэтуль не могуць выйсці, потому что по 4 ці 5 гэтых людей, гэтых оливок стоять каля подъездов и вот просто караулять, каб ты вышли, ты хтосьці зайшоў у подъезд, каб яны могли туды убегчы. А нехто там з іх спытаў у одной бабулі, якая вышла на свою лоджию, які код, а калі та сказала, что ни за что им не адчыняць дзверы, то яны сказали, что на яе складуць протокол. Ну, тая сказала, что спочатку зайдите. Хутчэй за все людей там жильцы приняли в своих кватэрах. Я уже не буду здзіўляцца, калі раптам пойдзе некая облава, зачистка, як это было ў часы войны, калі шукали габрэяў. Вось такая ситуация цяпер у цэнтры горада каля Камаровскага рынку. Люба, вось ты кажаш, што людзі працягваюць пускаць у свае пад'езды, у свае кватэры тых, хто уцякае ад гэтых сілавікоў. Ну, на твою думку, як грамадзяне, ці сталі яны больш салідарныя, ці сталі яны больш узаемадапамагаць у такой цяжкай крытычнай сітуацыі, ці хутчэй страх перашкаджае гэта рабіць? Да не, громадяне перашкаджаць уже гэту солідарнасць, яна уже калі уже з'явілася, яна ж уже нікуды не падзенецца. Справа ў тым, што нават я не бачыла, каб хаця б одна машина не пасігналіла. Вот усе кіроўцы, што прыязджалі, зразумела, люди уже шлі без цягоў, там сябе не абазначалі, што яны ўдзельнікі, але мы уже ж ведаем, што калі ў нядзелю ідзе некая група людзей, так зразумела, што гэта не экскурсія. І таму кожны сігналіць. Вот кожная машина, якая прыязджала, сігналіла. І нават калі падбеглі гэтыя сілавікі там на рэпліку, што ж вы робіце, пачалі біць машину, то люди просто вот, ну, там крутили у виска, там показывали, что там, я уже не кажу про непристойные знаки, некая такая ненависть до гэтых вот силовиков. И, конечно, дапамагаюць. Нават тая бабуля, якая так вот просто грубо. И поверила б тая бабуля яшчэ 1,5 гады тому, что яна будет так размаўляць там, ну, скажем, с представником улады. Отчинила бы двери, только сказали милиция, откройте, як у нас это яны звычайно робяць. А цяпер не. Паспрабуй зайди. Ты спочатку мяне схапі, а потом уже поговорим. Вот такое ставление у людей, а некое такое з'явілася, ведаеце, мы терпим, мы выхаживаем гэта, мы мусим терпеть. Нават и я ж кажу, что вот меня здзівіла, нават нема таких криков. Крики там сбоку, что вы робите, а человека избиваете, он не просит не бейте, я не виновата. Потому что ведаешь, что будете все равно бить, стоит в молчке. Вот это просто жудасное такое выражение. Не, люди солидарные, что есть, то есть. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менску была Любоў Лунёва, якая бачыла ўсе гэтыя падзеі на свае вочы і распавяла, што адбываецца
зараз на вуліцы, ну, як сілавікі ім перашкаджалі праводзіць марш народаўладдзя. Тым не менш, людзі працягваюць крэатыўна змагацца супраць гэтай дыктатуры, супраць садызму сілавікоў. І крэатыў гэты адбываецца самым розным чынам, у тым ліку крэатыўна падыходзіць да працаўнікоў міліцыі. Вось мы самі чулі, як падчас затрыманняў грамадзяне крычалі гэтым сілавікам знакаміты ўжо лозунг «Лажкі, петушкі», прабачце, это прыдумаў сам народ. Так, і таксама нам паведамляюць, што ўжо з'явіўся новы зварот да гэтых міліцыянтаў у масках. Гюльчатай, падыходзіць таварыш Гюльчатай, вось так уже пачынаюць звяртацца. Ну, такі псіхалагічны ціск на прадстаўнікоў улады. А зараз, калі ласка, вашай увазе крэатыўны падыход жыхароў Менску, якія запісалі відэа з дапамогай беспілотніка. Давайте паглядзім. Людзі цэлымі пад'ездамі, цэлымі дамамі, па сутнасці, выказваюць сваю пазіцыю, нягледзячы ні на што. Таксама вось асабліва актыўныя ў раёнах сталіцы, напрыклад, у жыллёвым комплексе «Мегаполіс» у Менску. Яшчэ 7 лістапада прайшоў конкурс дзіцячых малюнкаў. Быў такі дзіцячы дзень, і дзяцей папрасілі намаляваць пару дзён назад такія малюнкі на тэму «Беларусь». Гэта мы, і давайте паглядзім, што намалявалі найменшыя беларусы, наймаленькія. Мне 9 лет. Я нарисовала аиста с флагом, потому что мне флаг очень нравится. Я хочу, чтобы его когда-нибудь повесили на дом. Меня зовут Алина. Мне 7,5 лет. Я нарисовала аиста, потому что он символ Беларуси. Мне 8 лет. Я хотела рассказать, почему я сделал этот автозак. Этот автозак с мороженым просто, чтобы в будущем вместо автозаков с ОМОНами эти автозаки привозили детям мороженое. Меня зовут Люба, я нарисовала дом и Светлану Тихановскую. Я нарисовала дом, потому что ОМОН и все остальные такие, это тараканы, и они повесили на этот дом флаг. Мы не хотим жить под этим флагом, и они его повесили туда. И я нарисовала там наш флаг, которого мы хотим добиться. Я нарисовала Светлану Тихановскую, потому что это лидер нашей нации.
цяжка стрымліваць эмоцыі пасля такога відэа, таму што гэта дзеці, гэта наша будучыня, это будучыня Беларусі, і сапраўды так як раней просто не будзе. Немагчыма захаваць дыктатуру там, дзе нават дзеці актыўна выступаюць супраць гэтай дыктатуры. І спадарства нам паведамляюць, што сярод затрыманых у першамайскім райаддзеле сталіцы знаходзіцца Александр Жданович, і кажуць, што гэта знакаміты маляваныч з дзіцячай праграмы «Калыханка», якая выходзіла на беларускім дзяржаўным тэлебачанні. Таксама ёсць паведамленні пра іншых вядомых, годных, знакамітых людзей у спісе вясны Вольга Хіжанкова, гэта міс Беларусь 2008 года, якая таксама была прэс-сакратаркай «Дынама» Берасці, і якая таксама выходзіць на гэтыя маршы, каб выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Мы бачым, што для тых людзей, якія незаконна затрымоўваюць грамадзянаў, для іх ўсё без разбору, неважна, ці гэта звычайны грамадзяне Беларусі, можа менш вядомы шырокім масам, ці гэта нацыянальнага маштабу зорка. Для іх не мае ніякога значэння, ёсць дубінка, ёсць балаклава на галаве і заданне, каб панайбольш пахапаць у аўтазакі і каб выслужыцца перад чалавекам, які не мае права атрымоўваць уладу. Так, шановне гаспадарства, так яно адбываецца. Белсат працягвае асвятляць гэтыя падзеі. Зараз нас зноўку заменяць Аліна Коўшык і Віталь Бабін, але перад гэтым давайце паглядзім рэпартаж Станіслава Івашкевіча насуперак усім перашкодам, блакаванню інтэрнэту і тэхнічным праблемам. Станіслав запісаў і выслаў нам рэпартаж з менскіх вуліцаў. Давайце паглядзім, як адбываецца марш народа ўладзе. Так, мы працягваем наш стрым з традыцыйнай нядзельнай акцыі апазіцыі. Вось мы зараз пакажам панараму. Вон едуць аўтазакі і адтуль едуць з таго боку працягваюць ісці людзі. Значыць, вось сабралася вялікая колькасць людзей ўжо. І мы бачым, што некаторыя бягуць з боку праспекта Машэрава. Пакуль што мы бачым толькі бягучых людзей, але не бачым, як за ім бегуць сілавікі. Вось бачым сілавікі. Хуткім подбегам рухаюцца са шчытамі сілавікі ў зялёным. Бачым вадамёты пад'язджаюць. Бачым людзі збіраюцца на пагорку. Падыдзем зараз крышачку бліжэй, паглядзім. Вунь падбягае яшчэ адзін, здымаем, так? Вунь падбягае яшчэ адзін аддзел людзей у форме. Услед за імі едуць бусікі. Значыць, пакуль што непасрэднай атакі на пратэстоўцаў мы не бачым. Вон мы бачым, яны выбудоўваюцца ў перакрыццё. Людзі скучваюцца вышэй на пагорку, сыходзяць з праезжай часткі. Мы бачым, што непасрэдна ў сутыч да шчытоў сілавікоў ходзяць людзі і, магчыма, спрабуюць з імі размаўляць. Зараз мы падыдзем, паглядзім, што там адбываецца крыху бліжэй. Добрый день! Добрый день! Ну как у вас настроение? Выдатно, дзякую, як у вас? И у нас? Глядим на этот... Так, ось людзі скандуюць «Пашоў вон ты і твой ОМОН», а невялічкі, значыць, это броўнаўскі рух у натоўпе, людзі кучкуюцца. Мы зараз падымемся і паглядзім з вышыні, што адбываецца. Так. Они пойдут тут нас найдут, пойдут, если они на нас не заебут тащить. Они пойдут. Вось мы бачым ззаду
Гарнізон Петріла! Ззаду заслону мы бачым, што пад'ехалі бусікі, а вон зусім ззаду, атрымліваецца, стаяць аўтазакі і даішныя машыны. Перакрыццё, як бачым, у адзін шэраг. Людзі сышлі з праезжай часткі і згрупіраваліся насупраць стэлы на пагорках. А вон бачым яшчэ адзін шэраг сілавікоў стаіць, перакрываючы падыход да стэлы. Вон злева на вялікай хуткасці едзе аўтазак, пад'язджае да сілавікоў ззаду. Так, а тым часам мы бачым, ёсць ужо затрыманні, ідуць затрыманні, затрыманая дзяўчына з бел-чырвона-белым сцягам, услед за ёй бяжыць чалавек, які падобна таксама трымае ў руках бел-чырвона-белы сцяг. Нягледзячы на затрыманні, вунь мы бачым, некаторыя людзі стаяць у сутыч да шэрагу сілавікоў. Мы бачым таксама, што частка людзей кучкуецца каля крамы суседзі за кардонам і назіраюць, што адбываецца. Людзі, чуем, крычаць трыбунал, стаяць са сцягамі. Большасць на пагорку. Так, пакуль мы глядзім, вон там працягваюць бегаць сілавікі і узмацняюць свой шэраг. Не забудем, не простим! А вунь, з таго боку падыходзяць людзі ў цывільным, падобна, што выглядае на супрацоўнікаў губазік. Яны выбудоўваюцца насупраць натоўпу, і вось большасць людзей адступае бліжэй да таго месца, адкуль мы пачалі, да гасцініцы «Планеты». Ужо даволі нячасты застаўся, не густы тут застаўся натоўп, бальшыня перайшла у бок гасцініцы «Планета». Вось мы бачым, сілавікі са шчытамі пачынаюць адціскаць натоўп. Вунь мы бачым, што губазікі пераходзяць на бок ўжо, дзе стаяць людзі. Вунь мы бачым, людзі спрабуюць перашкодзіць сілавікам прасоўвацца наперад, але тым не менш яны працягваюць адпіхваць. Гэта жанчыны, яны піхаюць жанчын, тым не менш яны працягваюць стаяць. Вунь, калі паглядзім направа, то губазікі перасоўваюцца ў бок перакрыжавання. Невялікі натоўп людзей застаўся вось тут на пачатку праспекту Машэрава, а бальшыня, падобна, як бачым, выйшла да гасцініцы «Планета». Вось мы бачым, што пабеглі сілавікі, пабеглі губазікі, падобна, што затрымліваць людзей на пагорак, дзе яны стаялі. З гэтага боку мы бачым, што таксама адбываецца ўзмацненне. Вунь таксама з таго боку ідуць губазікі. І так, зараз мы адыдзем, паглядзім, што адбываецца тут. Тут зноў бачым вялікі шэраг людзей. Так. Вялікі шэраг сілавікоў прасоўваецца актыўна, даволі шпаркім крокам наперад. Перакрытая арка мы бачым.
яны занялі новую пазіцыю, адцесніўшы людзей далей у двары. Злева, як мы бачылі, быў У гости идите! У гости заходьте! Быў рэйд людзей у цывільным з дубінкамі і ў бронекамізэльках. Это, хутчэй за ўсё, былі супрацоўнікі ГУБАЗ. Так, а мы зараз пройдзем і паспрабуем зайсці з другога боку, каб паглядзець, што, уласна, адбываецца каля гасцініцы «Планета». Тут мы ўжо не пройдзем, таму што гэтая частка вуліцы заблакаваная, і яны, падобна, паціснілі людзей у адваротны бок. Так, мы зараз аббяжым з другога боку гэты рог і паспрабуем выйсці да таго месца, дзе людзі, уласна, зараз гуртуюцца. Уключымся неўзабаве. Это быў Станіслаў Івашкевіч, які распавядаў пра то, як адбываецца марш, сённяшні марш у сталіцы. Мы вяртаемся да вас. У студыі для вас працуюць Аліна Коўшык і Віталь Бабін. Мы працягваем нашу жывую трансляцыю з нядзельных падзеяў, традыцыйных нядзельных маршаў. Сёння найбольш выказалася сталіца, хаця, канешне ж, варта заўважыць, што сённяшняя акцыя не была такой масавай, як папярэдняя. Што тут спрацавала, гэта мы паспрабуем прааналізаваць цягам гэтых 2 гадзінаў жывога эфіру, які ў нас яшчэ засталіся. Так што падсумуем, паглядзім, паразмаўляем са сведкамі, з тымі людзьмі, якія бачылі, што адбываецца. Вялікая колькасць затрыманых. Праваабарончы цэнтр «Вясна» ўжо паведамляе пра 270 асобаў. Гэты спіс, напэўна, будзе дапаўняцца. Журналісты і нашы гледачы сталі сведкамі жорсткіх затрыманняў як на праспекце Пераможцаў, так і блізу станцыі метро Няміга, каля стэлы. Таксама кропкавыя затрыманні адбываліся на іншых вуліцах сталіцы. Разам з тым хацелася б паведаміць пра тое, што затрымлівалі сёння і вядомых спартоўцаў. Да прыкладу, Андрэя Краўченка, мадэль Хіжынкова, актора Маляваныча таксама затрымалі, шматразовы чэмпіён Беларусі ў тайскім боксе Іван Ганін таксама быў затрыманы. Ну і, канешне ж, не абышлося без затрымання журналістаў. Цэлы спіс ужо ёсць, прынамсі 5 асобаў, таксама затрыманы адзін... У гэтым спісе ёсць і наш калега Артём Лява, якога затрымалі сёння. Вось агулам колькасці затрыманых падчас сённяшніх пратэстаў дасягнула ўжо амаль 300 чалавек, а дакладней 294 чалавекі, пра якіх паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Увесь гэты спіс працягвае абнаўляцца. У гэтым спісе ёсць вядомыя людзі, ёсць спартоўцы, ёсць таксама Вольга Хіжынкова, гэта была прэс-сакратарка футбольнага клуба «Дынамо». Так? Калі я не памыляюся. Зараз у нас таксама спадарства нашу трансляцыю глядзяць каля 17 тысяч гледачоў. Калі ласка, просім вас распаўсюджваць гэту трансляцыю ў сацыяльных сетках, таксама ставіць лайкі нам, пальцы дагары, каб гэтая трансляцыя трапіла у тренды Ютуба і як мага большая колькасць людзей іх паглядзелі. Вы пыталіся у нас, чаму мы не паказваем марш. Станіслаў Івашкевіч працаваў на месцы. Таксама яшчэ, магчыма, у нас будуць відэа непасрэдна з гэтага маршу і непасрэдна з разгонаў. Таму, калі ласка, заставайцеся з намі і дзеліцеся нашай трансляцыяй са сваімі сябрамі і знаёмымі. Тым часам усе станцыі менскага метро ўжо адкрылі. 5 гадзінаў таму яны былі закрытыя. І у тым ліку 3-я новая адчыненая станцыя метро таксама не працавала. Цяпер ужо ўсе яны... Цэлая лінія не працавала, усе 4 станцыі не працавалі. Дакладна так. А цяпер з намі на сувязі наша карэспандэнтка, якая сёння ўвесь дзень сочыць за падзеямі ў Менску, Маша Арцыбашева з намі на сувязі. Маша, як сітуацыя? Дзе ты зараз знаходзішся? Што можаш нам паведаміць, як змянілася сітуацыя з таго моманту, як мы з табой злучаліся апошнім разам? Ну, вы ведаеце, у прынцыпе, вам таго, што адчынілася метро, так, і у людзей зараз ёсць магчымасць хаця б дабрацца дадому больш бяспечным чынам, чымся хадзіць тут па вуліцах, то, у прынцыпе, больш і нічога не змянілася, таму што да гэтай пары працягваюць катацца бусікі,
Мы бачили, як просто людей пересаджвалі з бусаў, з аўтобусаў, пересаджвалі аўтазак. Невядома, в якім кірунку пасля гэтых людзей павязаць, ці то на Ўргуз, ці адразу на Жодзіна, таму што была такая інфармацыя, што некаторых затрыманых адразу на Жодзіна цяпер завозяць. І А чаму на Жодзіна, Марія? Таму што, напэўна, што на Крэсціна перапоўненыя ўжо камеры, ці як? Ну, цяпер толькі па дадзеных вясны ўжо там каля 300 чалавек, вядомыя імёны затрыманых. І я вам скажу, што тое, што нават я сама на ўласныя вочы бачыла, што гэтых людзей значна болей. І натуральна на Крэсціна не будзе месца. Не так мала даюць цяпер людзям сутак, каб проста вось яны ўжо паспелі іх нават адседзець. Уже месца сканчваецца, і таму, да, хіба таму адразу і вязаць на Жодзіна. Але, як мы ўжо ўсе разумеем і ведаем, што хутчэй уже лепш парадавацца, што вязаць на Жодзіна, таму што на Жодзіна хаця б на судах збольшага даюць штрафы людзям. А вось уже тут, калі судзяць у Менску, то гэта сотні, амаль 100%. Ну, такая лютасць назіралася і раней падчас ранейшых затрыманняў. Бачым вот зараз на кадрах, Маша, як супрацоўнікі ДАІ просто скручваюць чалавека ў чырвонай на 4. Звыклая такая іх практыка паказаць сілу, паказаць свой сапраўдны гонар, там моцы і так далей. Маша, ці засталіся ўвогуле зараз людзі вось у тых кропках, дзе ты знаходзішся? Як выглядае сітуацыя з пункту гледжання вось колькасці людзей? Калі казаць пра колькасць людзей, то людзі падзяліліся на больш дробныя кампаніі. І гэта невідавочна было так, што гэта ўдзельнікі маршу, але судзячы і чуючы гэтыя размовы паміж людзьмі, то гэта акурат гэтыя удзельнікі, і яны акурат размаўляюць пра тое, што дзе, у якую пастку яны патрапілі, якім чынам яны распавядаюць, якім чынам яны ратаваліся, і як яны ўдзячныя за людзям і жыхарам гэтых дамоў, за салідарнасць, як жыхары проста хавалі ў сябе дома гэтых людзей і па 7, і па 10, і нават па 15. Вось была кампанія, яку 15 чалавек выратавала жанчына, рабіла ім гарбату, яшчэ не хацела іх выпускаць з дому, баючыся, што там яшчэ будуць пільнаваць і чакаць у двары. Але цяпер выглядае больш падобна на нейкі ваенны рэжым у горадзе, так, бо людзі ўжо не спрабуюць сыходзіцца ў нейкія большыя кампаніі вялікія, неяк збочыўшы з цэнтральных дарогаў праз двары, спрабуюць прайсці ў больш бяспечныя месцы, дабрацца дадому. Шмат хто не ведае, якім чынам дабірацца, но вось прайшла інфармацыя, што метро адчынілі, і людзі ўжо рушылі ў бок метро. Ну, неяк вось так выглядае, але бусы прыцягваюць, пустыя аўтобусы катаюцца з некалькімі сілавікамі, і разам з гэтымі аўтобусамі катаюцца бусікі, у якіх проста бітком набіта гэтымі сілавікамі. І все яшчэ не працягваюць кружыць па цэнтру горада. Маша, прыкладна гадзіну таму з'явілася інфармацыя, што на вуліцы Мельнікайта быў нейкі стрэл, што, маўляў, ляжала нейкая асоба непрытомная, якую потым забралі на насілках. Ці, можа, ты сустракала, магла бы пацвердзіць гэту інфармацыю? Так, я сустрэла людзей, якія бачылі гэта ўсё, яны распавядалі пра тое, што там каля гэтага мужчыны, калі мы, канешне, размаўляем пра адну сітуацыю, таму што улічваючы колькасць хуткіх, якія каталіся па горадзе яшчэ літаральна 10 хвілінаў таму, то такіх сітуацыяў хіба што не адна адбылася. Але вось людзі казалі, што ляжаў мужчына, каля яго стаяла 2 хуткія, і гэтых хуткіх ніхто не выходзіў і не аказваў ніякай дапамогі. Ўжо пасля 3-й хуткай, калі пад'ехала, то атрымалася, выйшлі ўжо так супрацоўнікі хуткай, медыкі, і аказалі дапамогу гэтаму чалавеку. Што з ім, на жаль, людзі не бачылі, што з гэтым мужчынам, ці ён проста згубіў прытомнасць, ці
яго патрапілі гэтым стрэлам, таму што казалі, не адзін чалавек уже распавядае пра тое, што чулі стрэлы як на Мельнікайта, гэтак і каля стэлы таксама былі нейкія стрэлы. Ну і я сама бачыла пры гэтых затрыманнях сапраўды супрацоўнікі губопіку, таго ж самага губазіку, яны выбягалі з аўтаматамі, а не толькі з дубінкамі. Вось мы, дарэчы, назіралі вот такія кадры, як там у дварах людзей зажымалі. І ты, акурат, Маша, казала пра тое, што людзі там каля стэлы вельмі дапамагалі тым, хто быў на вуліцы, запускалі да сябе, ці, можа быць, назірала спробы сілавікоў трапіць у пад'езды, у кватэры, як гэта ўжо здаралася? Не, у кватэры я не бачыла, каб ламіліся сілавікі. Я бачыла толькі, як яны праглядалі некаторыя адчыненыя пад'езды, які не паспелі зачыніць людзі за сабой. І яны проста заходзілі ў гэтыя пад'езды і правяралі, спраўджвалі, ці ёсць там людзі. Але вось пасля ўжо, калі людзі выходзілі з гэтых пад'ездаў, яны распавядалі пра тое, што ім удалося выратавацца, бо іх запусцілі проста ў кватэры і нават і гарбатай напаілі, і вадой, і нават прапаноўвалі ежу. Ну, а сілавікі працягвалі это паляванне, я так разумею, ўсё выглядала, як быццам бы, ну, як скот заганяюць людзей у нейкі абшар, у нейкую такую маленькую прастору, каб там ужо вылавіць, збіць, зацягнуць у аўтазакі. Ці так это так выглядала сёння? Так, абсалютна, менавіта такім чынам, таму што яны не... Калі раней яшчэ былі некаторыя вось моманты, так, калі там бусікі там мінулыя нядзелі, калі бусікі проста спыняліся і спрабавалі палохаць сваім выглядам людзей, то цяпер не, людзі бягуць і за імі выскокваюць і бягуць проста вось да самай апошняй кропкі, покуль не затрымаюць. Адзінае, што вось я бачыла, што калі людзі забягалі ў арку, то па аднаму супрацоўнікі вось сілавых структураў не забягалі ў гэтыя аркі, хіба боючыся, што там людзі аб'яднаюцца і змогуць даць адпор, калі яны будуць адзінкава вось залятаць у гэтай шаркі. Але пасля вось яны шыфтаваліся і ўжо кампаніямі, групкамі такімі яны проста заходзілі, ўжо прачышчалі двары, шукалі тых людзей, якія не паспелі схавацца, ці, можа быць, не паспелі патрапіць да каго-небудзь дадому, каб выратавацца ад гэтага затрымання. Праўда, я сама не бачыла, каб каго-небудзь з такім чынам затрымалі. Але бачыла пасля людзей, так, якія распавядалі, што ўдалося, так, і іх проста запусцілі ў кватэры. Маша, скажы, ці ты сустрэла сёння на гэтым маршы, на гэтай акцыі пратэснай сёння нейкіх вядомых людзей, публічных асобаў, якія прыйшлі сёння выказаць сваю незадаволенасць тым, што адбываецца ў нашай краіне? Ну, са свядомых з нашых знакамітых ужо асобаў, так, я бачыла Ніну Багінскую, якая ішла па Нямізе праз мост, адна са сцягам, і літаральна там за некалькі хвілінаў проста яе акружылі людзі і ў падтрымку ішлі з ёю. Ну, то бок, это неверагодна просто, наколькі наша Ніна Багінская можа проста вакол да сябе прыцягваць людзей і просто зрабіць калону літаральна за 5 хвілінаў з гэтых людзей. Так, і вось яны доўга стаялі, і нават гэтыя страшэнныя моманты, так, калі спыняліся бусікі, усе бачылі, што Ніна нікуды не сыходзіць, і таму яны трымаліся каля яе і абаранялі. Мы ведаем, што таксама была спроба забраць сцяг, ну, традыцыйна ўжо забраць сцяг у Ніны Багінскай. Тым не менш, саму спадарню Ніну не затрымалі, і яна далей ішла ў маршы, крочыла з тымі людзьмі, хто сёння выйшаў на вуліцу. Ну, нібыта Лукашенко ўжо заяўляў пра тое, каб не чапалі Ніну Багінскую, аднак ведаем, што днямі да яе ўварваліся ў кватэру сілавікі, якія зладзілі там тыпу следчы эксперымент. Дарэчы, вось у дагон тое, што распавядае Маша, так, вось пра гэтыя дзеянні сённяшняя мапа ў нашым чаце на Ютубе людзі пішуць, што ОМОН работает на человека, утратившего право занимать президентский пост.
и соответствующие полномочия. Исполнение преступных приказов по своей безграмотности не освобождает их от ответственности. Силовиков нет, есть фашисты. Ось такие повідомлення, які приходять у наш чат. Тим часом пишеце вы нам таксама, вось Марыя выслала нам паведамленне, што сёння сярод затрыманых таксама Андрей Шчербацюк, чэмпіён Еўропы па джиу-джитсу, які яшчэ на пачатку года прадстаўляў Беларусь на турніры ў Партугаліі. То бок вядомыя спартоўцы, якія неслі сцяг Беларусі, былі ў зборных. Вось чарговы прыклад таго, што трапляюць пад рэпрэсіі. Маша, яшчэ маем пытанне, калі ласка, скажы, ці з'явіўся, ужо нема, падказваюць нам Марыі, будзем спрабаваць яшчэ, напэўна, звязвацца з журналістамі, которые працуюць на месцы. Спадарства, працягваеце бачыць вы на сваіх экранах, на маніторах вось гэтыя жорсткія затрыманні людзей за рукі, за ногі. Людзі, якіх часцей за ўсё называюць касманаўтамі, бо яны знаходзяцца такіх у чорных шлемах і чорных адзеннях, завалакваюць не толькі ў мікрааўтобусы, вот вялікія аўтобусы, якія патрулююць разам вуліцы, і сапраўды, як слушна заўважыла Маша Арцыбашева, ўсё гэта нагадвае нейкае вайсковае становішча. Дакладна так, такія затрыманні ў сталіцы працягваюцца. Гэта адбываецца зараз каля бізнес-цэнтра Фаренгейт, дзе сілавікі затрымліваюць людзей. Пра гэта паведамляюць чытачы партала Тутбай. Таксама сёння затрымоўвалі невядомыя з дручкамі без апазнавальных знакаў, затрымлівалі людзей на Немізе каля раёна гандлёвага цэнтра Метраполь. Увесь час сёння мы сочым, і большасць нашых паведамленняў, на жаль, якія мы зачытваем, звязаныя з тым, што людзей затрымліваюць сёння сапраўды масава. Так было ў сталіцы, а як было ў рэгіёне, запытаем нашага карэспандэнта Алексея Кайрыса з Гародні. Алексей, як сённяшняя акцыя прайшла ў Гародні? Шмат людзей сабралося, ці былі затрыманні? Добрый день, шановные коллеги, витаю шановное господарство. У нас сегодня отбылась акция трошки, потому что который тыдзень запар гарадзенцы попросту не могут собраться у пэўнай кропцы у цэнтры горадні, потому что адразу адбываюцца затрыманні, адразу людей разганяюць. Таму сёння было вырашана збірацца па раёнах, па сваіх уласных дварах, паміж сабой знаёміцца, выказваць салідарнасць усёй Беларусі. Ну і без затрыманняў, конечно, не адбылося. Прынамсі, мне вядома пра адно затрыманне. Гэта быў раварыст, который быў затрыманы ў цэнтры горадні каля 13-й гадзіны. Лёс яго пакуль невядома, высвятляем з калегамі. Ну і хацелось бы азначыць таксама, што сілавікі ў цэнтры горадні зноў былі масава прысутныя. Гэта былі і звычайныя міліцыянты, і АМАП, і кіраўніцтва міліцыі горадні. І куды ж без традыцыйнага ўжо, я не ведаю, што гэта за тэхніка, штосьці было падобнае на кшталт нейкага броневіка ці БТР з калонкамі, адкуль гучыць ужо трэцюю нядзелю запар па цэнтру горадні песня «Саня останется с нами». Вось такія на дадзены момант навіны. Людзі сапраўды па раёнах выхадзілі, гэта было заўважна па раённых чатах, у якія людзі папросту выкладвалі здымкі ці відэа. Алексей, а вось якія раёны былі найбольш актыўнымі? Хіба што звычайна найбольш на Дзевітоўцы адбываецца такіх акцый, прынамсі з тых паведамленняў, якія мы бачым. Вось, а як было сёння? Ну так, сапраўды, сёння таксама Дзевітоўка была найбольш актыўная. Я лічу, што гэта звязана з тым, што это адзін з самых буйных раёнаў. Хіба што адзін з самых маладых таксама, там жыве шмат моладзі. Ну так, безумоўна, таксама. Вось, людзі выходзяць да дарогі з сцягамі, з парасонікамі. Дарэчы, вельмі папулярны такі сімвал пратэсту стаў чырвона-белы парасон. Жанчынкі па горадзе вельмі часта шпацыруюць такими парасонакамі, нават каля няма дажджу, і адразу бачна, што чалавек свой.
Аднак і міліцыя, напэўна, бачыць, што чалавек, які можа быць патэнцыйна затрыманы. Ці вось ты назіраў апошнімі днямі такія кропкавыя затрыманні людзей, ці, можа, былі нейкія паведамленні ў вашых гарадзенскіх чатах пра гэта? Пакуль на тыдні я не сустракаў, каб хтосьці быў затрыманы. Хочу адзначыць, што у звычайныя дні, калі хтосьці там, напрыклад, тым жа парасонам ідзе, то міліцыянты, звычайна, чалавека не чапаюць. А вось падчас акцыі, менавіта падчас разгону, такі, напрыклад, той жа парасонак ці звычайны нейкі значак на заплечніку можа стаць папросту мішэнню на гэтым чалавеке для супрацоўнікаў сілавых структур. Алексей, бачылі, як горадня задавала тон на самым пачатку гэтых пратэстаў. У жніўні якая колькасць проста была запоўненая натомпам гарадзенцаў, якія, дарэчы, бралі з сабой вялізны чырвона-белы сцяг. Зараз гэтыя акцыі становяцца больш такія, партызанскага кшталту, не цэнтралізаванымі. Як ты ацэньваеш сітуацыю, якая склалася сёння у горадні, у тваім родным горадзе? На што гэта было падобна і чаму менавіта такі фармат зараз абіраецца на твой погляд? Мне падаецца, што людзі баяцца рэпрэсій. Гэта і штрафы, і сотні. Чалавека затрымліваюць. Ён да суда сядзіць 3 сутак. Раней такога не было. Раней папросту выпісвалі пратаколы. На працягу 3 гадзін чалавек выходзіў і ішоў дадому. Зараз жа сем'ям не паведамляюць вельмі доўга. Знаходзіцца 72 гадзіны, ён папросту можа знаходзіцца ў ізалятары. Таксама звальненні на працах, пагрозы на працах. І сотні штрафы, или, можа быць, пэўная баязнь быць збітым, знявечаным, трошкі людзей перафарматавала на іншы накірунак змагання. Дзякуй вялікі. Алексей Кайрыс быў з намі на сувязі з горадні. Сёння таксама зачуў за тым, як адбываўся гэты марш 8 лістапада. Горадні, так, ён не адбыўся. Людзі сабраліся толькі па раёнах, але, тым не менш, выказалі сваю незадаволенасць з тым, што адбываецца у Беларусі сёння. Тым часам аднаўляюцца спісы вясны. Мы ведаем пра тое, што затрыманых усё больш і больш. Гэта лічба перакрочыла ўжо 300 чалавек. На дадзены момант праваабаронцы паведамляюць пра 322 затрыманыя асобы, з іх 310 у Менску. Уявіце сабе. Вось, сярод іх наш калега Артём Лява, сярод іх таксама Ольга Хіжанкова, сярод іх вядомыя спартоўцы. Так што, спіс унушальны, спіс вялікі, спіс смутны, на жаль, сумны. Таксама апрача Артёма Лявы затрыманыя журналісты з іншых выданняў. Як паведамляе Беларуская асацыяцыя журналістаў, у сталіцы затрымалі фотажурналістаў Святаслава Зоркага і Віктара Талочку. Зоркага затрымалі каля стэлы, а Віктара Талочку на Нямізе. Каля гандлёвага цэнтра галерэя ў Менску схапілі журналіста Белапан Яна Аўсеюшкіна. А ў Віцебску ўжо, як спадарства вам было вядома, затрымалі нашу калегу Алену Шабуню. З ёй нам тады ўдалося паразмаўляць яшчэ з пастарунку. Яе разам яшчэ з адной жанчынай завезлі ў пастарунак мясцовы, што, праўда, нават не паведамілі, ці затрымалі яе, у якім статусе яна знаходзіцца. Тым часам з намі на сувязі палітолог Валер Карбалевіч. Добры вечар, калі можна сказаць. Добры вечар спадару Валеры. Вось вы, напэўна, таксама сачылі за тым, як сённяшнія акцыі пратэсту праходзілі ў Менску і іншых гарадах. Вось якія вашы ўражанні ад сённяшняга дня? Ўражанні даволі цяжкія, таму што з кожным разам, з кожным нядзельным маршам улады павялічваюць маштаб рэпрэсій, павялічваюць распаўсюд іх, павялічваюць, магчыма, і жорсткасць. І улады прымянілі тактыку, якую прымянялі і раней, але цяпер яна стала працаваць. То бок яны не даюць людзям сабрацца ў адным месцы. Я кажу пра Менск. Яны рассейваюць, падзяляюць людзей на падыходах к месту збора. І ў выніку вось уже другі раз
и другую неделю не удается собраться людям у одном месте. Вот. И это довольно адмоўна ўплывае на масштаб акцыі. Тут нават праблема ў тым, што падлічыць колькасць людзей, якія выйшлі на гэты пратэст, цяжка. Калі б яны ў адным месцы збіраліся, гэта уже ёсць пэўныя методыкі, як гэта падлічваецца. А вось калі яны ідуць з розных бакоў, невялікімі кучкамі, і іх не прапускаюць, іх затрымліваюць, вось тут цяжка вызначыць сапраўдны маштаб пратэсту, сапраўдную колькасць людзей, якія вось выходзяць на гэтыя маршы. Але здаецца, што сёння ўсё ж такі 100 тысяч не было, і гэта азначае, што колькасць людзей, здаецца, памяншаецца. Спадар Валер, ці значыць гэта, што людзі проста спужаліся вось папярэдняй нядзелі, калі былі распачатыя ажно там 231 крымінальная справа, і вырашылі ўзяць паўзу альбо проста адмовіліся ад удзелу ў гэткім шэсці з захадаў, з мэтаў бяспекі ў першую чаргу? Я думаю, што тут працуюць адразу шмат чыннікаў. Сапраўды і маштаб рэпрэсій, і тое, што фактычна ўсіх людзей, якія выходзяць на нядзельны марш, улады пагражаюць аб'явіць крымінальнымі злачынцамі. І тое, што не ўдаецца сабрацца в адным месцы, што таксама псіхалагічна ўплывае, таму што людзям здаецца, што іх ужо менш, чым раней. І стаміліся людзі за гэты час, таму што цяжка трымаць у такім мабілізацыйным становішчы вялікую колькасць людзей, шмат часу. І пэўная вонкавая бесплённасць гэтых пратэстаў і гэтых акцыяў. Все гэта ўплывае рэальна, і зноў жа, гэта ж не толькі люди апынуліся перед пагрозай затрыманняў, перед пагрозай крымінальных справаў. Трэба звярнуць увагу, што ў Менску перакрываюць усе галоўныя артэрыі транспартныя. Грамадскі транспарт не ходзіць, метро не працуе. І людзям, каб з мікрараёна прайсці, трэба было кіламетраў 10 пешу. Это таксама нелёгкая нагрузка, асабліва людзям, скажем, в пэўным узросце. Все гэта ўплывае разам. Ці значыць гэта, што тактыка ўладаў збіць ввогуле хвалю пратэстаў з'яўляецца эфектыўнай, і што з кожнай нядзеляй, калі нічога іншага звыш не адбудзецца, гэтыя пратэсты проста сыйдуць на не? Трэба прызнаць, што ў пэўным сэнсе гэтая тактыка эфектыўная. Наконт другого вашего пытання, ці гэта азначае, што пратэсты сыдуць, цяжка даваць прагноз, таму што я яшчэ раз падкрэсліваю, на пратэсты ўплываюць шмат такія рэчы. І можа здарыцца некая падзея, якая раптам стане зноў триггерам для новых масавых пратэстаў. І гэтая падзея можа быць некае дзеянне, некае глупства з боку ўладаў, нейкі самастрэл з боку ўладаў. Такое уже было не раз. Таму я пасцярогся ад прагнозаў. Бачыце, гэтыя ж хвалі пратэсту носяць такі хвалепадобны характар. То пад'ём, то спад. Магчыма, сёння мы апынуліся в сітуацыі спада, але гэта не значыць, што ў будучым не можа быць пад'ём. Таму я б такіх прагнозаў адназначных не стаў даваць. Спадар Валерый, вы казалі пра тое, што людзі, магчыма, крышку стаміліся, цяжка, сапраўды цяжка выходзіць кожную нядзелю, ведаючы, што ты можаш быць затрыманым. Але мы таксама разумеем, што ўсе гэтыя затрыманні, яны патрабуюць неверагоднай мабілізацыі з боку ўладаў. Так, усе гэтыя людзі, гэтыя аліўкі, касманаўты, людзі без апазнавальных знакаў, ім усім трэба плаціць. Іх таксама трэба прывозіць з рэгіёнаў. Вось наколькі ва ўлады ёсць яшчэ гэты рэсурс, каб утрымліваць гэтую рэпрэсійную сістэму, гэтую рэпрэсійную машыну?
Ну, бачите, сегодня весь державный аппарат, вся державная машина подпорядкована вырашэнне одной задачи – сбить протест. Зверните увагу, у гэтых рэпрэсіях жа удзельнічаюць не толькі праваахоўныя органы, у іх удзельнічае весь дзяржаўны апарат. Глядзіце, адбываюцца звальненні з дзяржаўных прадпрыемстваў. Прычым звальняюць адмысловых спецыялістаў, не зважаючы на тое, якія страты панясе гэтая вытворчасць. Звальняюць студэнтаў, звальняюць мастакоў, лекараў, да, вось сапраўды ў момант пандэміі, так сказаць, калі кожны лекар на ўліку павінен быць, іх хватаюць і садзяць у турму. То бок улада гатовая дзеля уласнага выжывання ахвяраваць вельмі вялізнымі элементамі жыццяздольнасці дзяржавы, грамадства і так далей. Усім гэтым сёння улада ахвяруе. Яна гатова ахвяраваць, і яна не баіцца ахвяраваць. Яна гатова разбурыць Купалаўскі тэатр, Гродненскі тэатр, вось зараз разбураецца Вялікі тэатр. Гэта іх не хвалюе асабліва. Разумееце? Вось у гэтым праблема. Няма ніякіх абмежаванняў. Перад тым, і таму яны гатовы ахвяраваць чым заўгодна. Калі не будзе грошай, ну, бачыце, забяруць грошай у бюджэтнікаў, у тых жа дактароў і аддадуць ОМОНу. Гэта прыкрая перспектыва, тым не менш, паказвае толькі тое, што сапраўды цяпер для ўладаў адзіная мэта утрымаць сваё крэсла, утрымаць сваё становішча ў краіне, не лічачыся абсалютна ні з чым, ні са здароўем людзей, ні з... Мы ўжо не кажам пра нейкі піар, просто любымі метадамі вось утрымацца пры ўладзе. Спадар Валер, крышачку хацеў бы адысці ад пратэстаў, і вось, канешне, на гэтым тыдні вельмі шмат увагі надавалася прэзідэнцкім выбарам у Злучаных Штатах Амерыкі. Па ўсім відаць, што пераможцам будзе і ёсць, як аб'яўлена ўжо, Джо Байден, які займае вельмі такую, ну, жорсткую пазіцыю ў адносінах да Александра Лукашэнкі. І ведаем, канешне ж, ягоныя словы падтрымкі беларускаму народу. На ваш погляд, ці неяк зменіцца палітыка Злучаных Штатаў вось з забраннем новага прэзідэнта, бо зараз шмат хто дыскутуе на Фейсбуку, што, маўляў, вось Байден абраны, і зараз Лукашэнку мала не пакажацца. Ну, змены, безумоўна, будуць. Не думаю, што яны будуць радыкальныя, па-першае, па-другое, не думаю, што яны будуць хуткія. Таму што гэта калі яшчэ ён уступіць на сваю пасаду ў студзені, а потым яму трэба нейкі час фарміраваць сваю каманду. І я не думаю, што беларуская тэма ў спісе прыярытэтаў новай адміністрацыі. Ось таму я б не чакаў, што вот толькі з'яўленне новай адміністрацыі неяк можа радыкальна паўплываць на беларускую сітуацыю, на беларускую драму. Ось. Што тычыцца, што можа быць? Ну, можа быць пашырэнне санкцыяў візавых, можа вяртанне тых сектаральных санкцыяў, якія былі ўведзены ў свой час, а потым пры Абаме былі прыпынены. Ось, таму што, ну, вось, глядзіце, Помпео, значыць, пралабіраваў пастаўкі амерыканскай нафты ў Беларусь, а мы ведаем, што менавіта супраць Белнафтахіма існуюць санкцыі сектаральныя, якія зараз не працуюць, якія зараз прыпынены. Ось, таму як бы пастаўляць нафту і адначасова ладзіць санкцыі супраць Белнафтахіма, ну, не зразумела. Ось, цалкам верагодна, што Байдена будуць другія прыярытэты. І тут, мусіць, таксама вельмі важна будзе тое, што будзе адбывацца ў самой Беларусі.
Калі ў Беларусі нічога асабліва адбывацца не будзе, то і вялікай рэакцыі з боку США не будзе. Бачыце, свет і захад, і еўрапейскі звяз рэагуюць на тое, што адбываецца. Вот калі тут будуць зноў адбывацца нейкія такія брутальныя рэчы, будуць масавыя пратэсты, будуць іх масавае падаўленне, ну тады рэакцыя будзе, магчыма, хуткая і эфектыўная. Калі ўсё затухне, заціхне, ну, што ж, на гэтым і таксама рэакцыя адпаведная будзе. Ну, сапраўды так, тое, што вы кажаце, пацвярджае і Святлана Ціханаўская, якая кажа пра тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта сапраўды наша ўнутраная справа, і мы мусім змагацца за нашу свабоду самыя. Ці вы лічыце верагодным, што Святлана Ціханаўская з візітам магла б наведаць і Белы дом? Не, чаму не? Цалкам рэальна у Белым доме былі ў свой час прадстаўнікі беларускай грамадскасці, прадстаўнікі беларускай апазіцыі. Это было пры адміністрацыі Джорджа Буша малодшага. Таму гэта цалкам рэальна. Тады, конечно ж, будем сачыць за тым, як будуць развівацца адносіны паміж Беларусю і афіцыйным Вашынгтонам. Конечно, у сувязі з сённяшняй сітуацыяй ў Беларусі гэта яшчэ больш цікава і больш грунтоўна будзем абмяркоўваць. Дзякуй вам вялікі. Валер Карбалевіч, палітолог, быў з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Ну, а у нас яшчэ хіба ёсць інфармацыя дадатковая. Спіс затрыманых пастаянна папаўняецца. Яго можна спраўджваць таксама на нашай старонцы. Таксама можна у праваабарончага цэнтра «Вясна», які ўжо падае спіс з больш як 340 затрыманых на гэтым марше народаўладдзя ў Менску і іншых гарадах. Ну, конечно, пераважна ў Менску, як ужо Аліна казала, большасць, там больш за 300 чалавек. Сапраўды так, сённяшні марш народаўладдзя апынуўся не вельмі масавым у Менску. У звязку з гэтым арганізатары пратэстаў змяняюць план і з'яўляецца інфармацыя пра новы план дзеянняў на сённяшні вечар. Напрыклад, у канале «Нехта Лайф» з'явілася информация, якую я дозволю вам зачитать. Народовластие здесь и сейчас. Для борьбы с народом режим согнал в столицу карателей со всей страны. Они по факту оккупировали и делают в нем все, что хотят. Многие решили взять передышку и остаться дома вместо похода на утренний марш. Но таких оказалось слишком много. Мы знаем, что сейчас тяжело и страшно, страшно за будущее и настоящее, но вместе мы сможем преодолеть страх. Именно поэтому мы призываем вас выйти, дерзнуть и выйти. Сборы в дворах в 8 часов вечера, 8:30 собираемся по районам и выдвигаемся в центр городов. В регионах идем к администрации города. В Минске встречаемся на пересечении Второго кольца, Бангалор, Веснянки, Пушкинской, Грушевки, Маттавелла и МТЗ. После 21:30 пробиваемся к площади Свободы. Вот такое поведомление, долгое поведомление, але это означает то, что арганізатары пратэстаў рэагуюць на тое, што адбываецца. І калі вось гэтым так званым сілавікам удалося рассекчы гэтых людзей сёння реально перад маршам, яшчэ не даючы людзям сабрацца ў калону, то цяпер яны прапануюць як бы другі удар, другую спробу. Будем сачыць, ці гэта атрымаецца. Ну, тым больш, што зараз ужо партал Тутбай паведамляе, што мабільны інтэрнэт у Менску зноў працуе ў поўным аб'ёме, і калі, канешне, гаспадарства таксама паспелі адзняць нейкія відэа альбо фота падчас сённяшніх падзеяў, падчас сённяшняга разгону альбо самога маршу, заклікаем вас дзяліцца з намі праз наш тэлеграм-канал Белсат, калі ласка, подписывайтесь
подписывайтесь и досылайте эту информацию, а мы обовязково ее будем размещать как у телеграм-канале, так и показывать у нашем эфире по махчимости. Докладно так, шановне господарство, тим часом з нами на сувязі спадар Михаил Громов з Мінського МТЗ, який удзельнічаў у страйку, які быў звольнены. І з спадаром Миколаем мы паразмаўляем, Михаилом мы паразмаўляем пра тое, якія настроі зараз у працоўных. А мы адчуваем, што хіба што сарваўся у нас, на жаль, тэлефон са спадаром Михаилом, але будзем спрабаваць яшчэ да яго датэлефанавацца і звярнуцца. Ну, а тым часам спадарства бачым, што сённяшнюю тактыку, якую абралі сілавікі, пра гэта зазначаў таксама падчас нашага эфіру і Валер Карбалевіч, і у тым ліку тэлеграм-канал Нехта пацвердзіў тое, што сабралося зашмат сілавікоў, сапраўды іх было вельмі шмат сёння, хіба што яны былі прывезены з усёй краіны, і, канешне, не далі сабрацца людзям. Спрацавала такая тактыка разбіцця гэтых вось невялічкіх калонаў, і ведаем, канешне, што заўчасна зараз казаць пра паразу сённяшняга маршу нельга. Не, ён адбыўся, аднак наколькі ён быў шматлюдным, таксама нельга сказаць, таму што цяжка падлічыць нават. Ну, цяжка падлічыць, сапраўды, калі гэтыя людзі разбітыя, калі яны не змаглі сабрацца. Ну, і казаў пра гэта спадар Карбалевіч. Да, шановне господарство, у нас атрымалася дазваніцца яшчэ раз да спадара Михаила Громова з Мінскага МТЗ, удзельніка страйку, які быў звольнены 28 кастрычніка з заводу. Добрый вечар, спадар Михаил. Добрый вечер. Ці вы нас чуеце, так? Да. Спадар Михаил, ці вы сёння удзельнічалі вось у гэтым марше народаўладдзя? Да, но недолго. Якія былі ваши ўражанні пра сённяшняе мерапрыемства? Ну, как и обычно. Мы гуляли. А ці з вами шмат людзей гуляла? Ці вы гулялі са сваімі знаёмымі? Со знакомыми. Спадар Михаил, вось ведаем інфармацыю, што вас звольнілі 28 кастрычніка. Што стала прычынай звальнення з МТЗ? Распавядзіце. Причиной увольнения были активная гражданская позиция моя. И то, что я был один из тех, кто попытался в понедельник, 26 числа, поднять людей на защиту своих прав и свобод. І як рэагавалі вось на гэтыя ваши спробы іншыя людзі, якія разам з вами, іншыя працаўнікі МТЗ? По-разному. Нас сразу собралось достаточно много людей, вот, но очень многие, большинство поддерживали, но боялись к нам присоединиться. Все говорили, что если вас будет больше, то мы пойдем с вами. Ну, цяжка разлічваць, што калі вас будзе больш, калі ніхто не далучаецца і сапраўды баяцца далучыцца. То тады ці спрабавалі вы як бы перапэўніць людзей, што для таго, каб стала болей, трэба далучацца да страйкавага камітэту? Ну, мы действуем не через стачком, мы через правком работаем, поэтому пробуем людям, конечно, объяснять, что нужно проявлять солидарность и объединяться, идти вместе. Вот. Но пока потихоньку меняется ситуация, люди все больше присоединяются, но пока еще очень тяжело, потому что многих запугивают, многие боятся. Бояцца чаго? Звальненняў ці бояцца магчымых нейкіх адміністрацыйных, крымінальных нават спраў? В основном запугивают увольнениями. Людям внушают, что если они потеряют работу, то они другую не найдут. И сами люди, многие так считают. То есть, и многие не идут, потому что считают, что изменить ничего нельзя. Просто привыкли, что в стране ничего не меняется, и все попытки что-то поменять заканчивались неудачами. И сейчас многие еще не верят, что что-то можно поменять.
Спадар Михаил, а вось колькі чалавек ўжо за гэты час ад пачатку пратэстаў былі звольненыя з вашага заводу, з Менскага трактарнага заводу? Ну, эти данные нам, конечно, никто не даст подробные, но по таким нашим оценкам, я думаю, больше, чем 50 человек уже уволено. А вось ці на замену гэтым людзям прыходзяць новыя людзі? Ці вось у вас на заводзе ёсць так званыя штрейкбрехеры? Да, у нас даже из других цехов присылают ребят. Бывает даже, вот, когда люди выходили на забастовку, то приходили люди из другого цеха и работали за них. И такие случаи были. Были случаи, когда цех бастует и из другого цеха присылают людей. Вот. Но вместо уволенных нормальных специалистов не приходит. Никто сейчас на завод не идет нормальный работать. До речі, спадар Михаил, хотел бы зачитать нам тут у чат. Так само пишут, пока шкварка есть, рабочего не подымите. Вот когда желудок марш будет играть, тогда и ноги пойдут маршировать. А это скоро будет. Бо грошей нема у батьки, Россия и Китай не дадут, США и Европа тоже. Что вы думаете на конт этого? Ну, в принципе, это правда. На самом деле, если взять, посмотреть историю любой страны, и даже Польши, то люди рабочих очень тяжело поднять по политическим мотивам. Они идут только в основном по экономическим. И пока действительно им будут платить зарплаты, рабочие будут возмущаться, но терпеть. А вось гэтыя відэа жорсткіх збіванняў, вот вы кажаце, што нават у ваш цех прыходзілі людзі з іншых цехоў, ці бачылі яны гэтыя відэа жорсткага збіцця людзей, катаванняў і гэтых сведчанняў? Няўжо іх гэта ніякім чынам не ўразіла? Ну, я же говорю, что люди возмущены, но никто не готов терять свое рабочее место или рисковать своим рабочим местом ради того, чтобы защитить свои гражданские права или другие гражданские права других людей. Пока у людей есть стабильная зарплата, они верят, что все так и будет дальше, что никаких перемен не получится. Хотя большая часть заводчан уже готовы к переменам и надеются, что они произойдут, но мало кто пока еще окончательно поверил в то, что они возможны. Праблема толькі ў тым, што самыя перамены не адбудуцца і сапраўды павінны людзі прыкласці сваю руку да таго, каб яны адбыліся. Дзякуй вам вялікі, спадар Михаил, дзякуй вам за вашу грамадзянскую пазіцыю, дзякуй за тое, што вы не баіцеся, што не маеце страху выказваць свае думкі, а таксама распавядаць тым людзям, якія працуюць ці працавалі на Менскім трактарным заводзе пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Михаил Громов, спадарства удзельнік страйку, звольнены з Менскага трактарнага заводу, быў з намі на тэлефоннай сувязі. Дзякуй вялікі. Тым часам мы застаемся з вами, шановнае спадарства, ў Менску. Хочу вам як найболей паказаць сапраўдных кадраў з таго, што адбывалася на сённяшнім маршы, так званым народаўладдзе. Там працаваў наш карэспандэнт Станіслав Івашкевіч, і вось які відэаматэрыял ён паспеў нам прыслаць. Вітаем в ефірі Белсату. Ми починаємо наш стрим з чергового недільного маршу протесту. Ми зараз знаходимося каля гостиниці «Планета» насупроть стели. Тут уже збираються люди, отрымливаются у районі Ратуші і Немігі, і по дорозі сюди так само збираються люди. Ми бачили, як їх затримують силовики. Уздовж усього проспекту Незалежності від площі Незалежності униз до Кастричницької стоять силовики. Не глядячи на це, люди збираються, вон поїхав автозак. Тут ми бачимо вже, бодай, що кілька тисяч людей. Ми зараз спробуємо з некоторими з них поговорити. Добрий день, ви у прямому ефірі Белсату. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Протестуємо, як завжди. Зрозуміло. Скажіть, які сьогодні настрої, які чекання від сьогоднішньої акції? Настрой бойовий, чекаємо людей. Пробачте. Скажіть, як ви оцінюєте минулу акцію? Да как и все предыдущие. За нами правда, за нами сила, за нами свобода.
Зрозуміло. А скажіть, як ви оцінюєте опошні новини, значить, з перестановки серед силовиків, то, що призначили нового міністра внутрішніх справ? Я без комментариев. Это сложно оценивать. Это что-то невероятное. Ну, это невозможно оценить. На вашу думку, про що може свідчити, наприклад, те, що Вакульчика звольнили у запас з одного боку, а поставили помощником на Городню, з другого боку звольнили у запас з КДБ. Про что это может свидетельствовать? Я скажу честно, последние действия так называемой власти вызывают только недоумение. Абсолютно все. Неважно, жестокие это разгоны, какие-то попытки назначений и даже спешное открытие метро, АЭС. Что они пытаются этим показать, я не знаю. Як там, до речі, метро відкрили, але не все там нечто було у порядку, так? Как и все в нашей стране последние месяцы. Отличним часом, зрозуміло. Добре, дякую вам. Вам спасибо. Добрий день, скажіть, ви в прямому ефірі Белсату. Скажіть, коли ласка, що ви сьогодні тут робите? Пришли за сынов избитых. За избитых, да, уехавших сынов, избитых сынов, на которых места было живого не было, да? Вот, это наши айтишники, умы и так далее. От унижения души плачут, повсюду стон тюремных стен. Но верим, будем жить иначе, сердца так жаждут перемен. На лжи не проложить дорогу, дубинкою не выбить власть. Власть на жестокости у Бога, чужую волю не украсть. И так далее. Дякую велике, дякую. Так, добрий день, скажіть, будь ласка, а ви з якого району? А вы что представляете, скажите, скажите, ласка? Белсат. Белсат? Так. Я с Кальварии. З Кальварії. Так, ви один прийшли сьогодні з групою? Ну, Кальвария ходить, але ми ходимо своєю групою. У нас є, якби, ну, як, не з районом. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте увогуле прогрес протестних акцій на протягу опошніх 90 днів? Як ви лічите, чи вдалося протестовцам нічого домогтися? Конечно, я думаю, что весь этот процесс и до выборов, когда мы возьмем то, что у стране Украине отбывалось, и после выборов это 90 дней, и он этот протест ну, вельми добре показав уладі і усім вокруг нас, і іншим країнам, які нас оточають, що все ж таки є в Україні нація, яка вже не погодилася з тим, що є. І протести можуть бути різні, можуть бути самі великі, можуть бути менші, але головне, що яким би ні був протест, є свідомість, що країна супроть. Гэта, напэўна, мне падаецца, упершыню такое адбылося за доўгае праўленне Лукашенка, калі настолькі яўна жыхары краіны выказаліся і выказваюцца, што яны больш не гатовыя жыць так, як яны жывуць. І гэта было і на выбарах, і на пратэсце, у розных формах пратэсных і непратэсных таксама гэта ўсё праяўляецца. Таму, канешне, пратэст гэта і вулічны пратэст, калі мы выходзім на вуліцу, гэта важны чыннік таго, што адбываецца ў краіне, як бы тых зменаў, што адбываюцца, але не адзіны, скажем так. А вы кажаце, пратэсны і не пратэсны, а што не пратэсны? Ну, вось галасаванне, гэта же не пратэсны было, калі людзі галасавалі супраць Лукашэнкі, гэта, ну, цалкам не пратэсная, як бы, з'ява. Калі людзі паміж сабой выказваюць свае меркаванні і гэтага не баяцца, гэта не пратэст. Пратэст гэта калі ты выходзіш, ну, свядома рызыкуеш чымсьці, як бы, напэўна, гэта мне, я гэта больш адно, вот гэта я адношу да пратэста, скажем так, такого. Скажыце, а вось сёння практычна тактычна, які план вам вядомы? Вось тут збіраюцца людзі, а што будзе далей? Я не ведаю, які план. Мне падаецца ў гэтым і, як бы, своеасаблівасць гэтых акцый, што плана няма, ён нараджаецца ў залежнасці ад таго, як што адбываецца тут канкрэтна ў гэтай сітуацыі. І якімсьці чынам я не ведаю, як гэта адбываецца, але заўсёды спрацоўвае такі варыянт, які найлепшы ў дадзенай сітуацыі. А скажыце, калі ласка, вось тут выпушчаны з турмы такі Юрый Воскресенскі агітуе за дыялог з уладай і за тое, каб распачаць, наколькі я разумею, спыніць пратэсты і працаваць над зменамі ў Канстытуцыю. А як вы да этого ставіцеся і як вы ацэньваеце гэтыя заклікі? Ну, на жаль, Воскресенскі не мае даверу
тых, да каго ён мусіць звяртацца. Бо той спосаб і тыя словы, які ён кажа, і той спосаб, якім ён выйшаў з турмы, што ён робіць зараз, не надае яму даверу да таго, каб даносіць да тых людзей, які... Канешне, усе чакаюць. Я думаю, што кожны на вуліцы чакае дыялогу. Бо дыялог – гэта якраз вырашэнне праблемы ў тым рэчышчу, якім мы ўсе хочам. Гэта мірнае вырашэнне праблемы. Ніхто не хоча гвалту ў нашым краіне. Асабліва людзі, якія выходзяць на вуліцы. Мы паказалі, што гвалт нам не патрэбен. І дыялог – гэта такая форма, якая дазваляе вырашыць праблему без гвалту. Але, на жаль, той чалавек, які ад імя ўлады даносіць гэтыя, даносіць інфармацыю пра спробы дыялогу, і ён гэтага даверу не мае. Зразумела, так, добра. Калі не такі дыялог, як прапануе Воскресенскі на пляцоўках, прапанаваных уладамі, то што атрымліваецца рэалістычна, які наступны крок, на які пагадзіліся пратэстоўцы? Я думаю, у нас ёсць людзі, якія маюць давер не толькі пратэстоўцаў тых, якіх вы бачыце на вуліцы, але ўсіх тых, хто галасаваў супраць Лукашэнкі і за Святлану Ціханаўскую. Гэта все тыя людзі, якія галасавалі за Святлану Ціханаўскую, альбо збірались галасаваць за Віктора Бабарыка, напрыклад. Ёсць людзі... Гэта ўся тая частка нашага грамадства, і гэтыя людзі, яны маюць давер, напрыклад, да Коордынацыйнай рады, у якой ёсць людзі, у тым ліку, за каго галасаваў беларускі народ, і якія па незалежных падліках яны атрымалі большасць галасоў беларускага грамадства. Гэта значыць, што яны надзелены тым даверам, якія і паўнамоцтвамі, які дае мажлівасць гаварыць ад імя беларускага народа. Вось гэтыя людзі, з якімі такі дыялог павінен выбудоўвацца. Як я разумею, Коордынацыйная рада менавіта ў такім рэчышчы і спрабуе працаваць, кантактуючы в тым ліку спрабуючы кантактаваць з афіцыйнымі структурамі беларускімі, спрабуючы наладзіць дыялог, спрабуючы вырашыць тыя праблемы, якія паўсталі, бо праблемы паўсталі вельмі сур'ёзна ў нашым грамадстве, калі грамадства падзелена, ёсць улада, ёсць людзі, якія супраць, і павінна быць мірнае з гэтага выйсця, і гэта адказнасць за вызначэнне гэтага выйсця, яно поўнасцю ляжыць у руках дзейнай улады, якая павінна прыняць крокі якія-то, бо мы усе, і Коордынацыйная рада гатовая да таго, каб гаварыць пра тое, як змяніць, як транзіт улады зрабіць, як прыняць змены ў нашым краіне такія, як дазволілі усяму грамадству рухацца далей. Зразумела. Добра, дзякуй вялікі вам. Дзякуй вам вялікі. Так, дзякуй вам, дзякуй. Дзякуй. Значыць, вось мы зараз абздымем камерай, колькі сабралося ўжо людзей, мы бачым сцягі раёнаў. Зараз падыдзем пабліжэй, паглядзім, што гэта за такі сцяг узвышаецца. Пакуль мы ідзем, то вось пакажам панараму злева. Вон там збіраюцца людзі. Вось. Давайте поддержим медиков! Алло! Крови! От Караева руки! Крови! От Караева руки! Кричаць, што, значыць, народ крыві ад Караева рукі. Мы нагадаем, Караев зараз былы міністр унутраных спраў, адстаўлены з гэтай пасады і прызначаны памочнікам Лукашэнкі. Былі перастаноўкі в блоку сілавікоў. Так, вось мы бачым ангарская сцяг усходу. Сіня-жоўтыя, сіне-блакітныя сцягі. Давайте падыдзем, паглядзім, што гэта за яны. Ага, гэта горад Стоўбцы. Ажно два сцягі з гербам стоўбцаў. Бачым людзі са сцягамі, з бел-чырвона-белымі парасонамі. І мы бачым тут цэлая група людзей. Так, что-то там сорвалось?
Ал, до гаспадарства вяртаемся. Мы бачым, што ў нас, на жаль, сарваўся стрым, такі так званы стрым Станіслава Івашкевіча, які шпацыраваў разам з іншымі менчукамі разам на маршы народаўладдзя. Ну і такое здараецца, спадарства, мы працуем у жывым эфіры. Таму па магчымасці, канешне, будзем яшчэ размаўляць з нашымі журналістамі, якія знаходзяцца на месцы падзеяў. Тым часам нашу трансляцыю на Ютубе зараз праглядаюць амаль 14 тысяч чалавек. Наш эфір працягваецца і заклікаю, хто яшчэ не паставіў лайк, абавязкова яго паставіць і, канешне, падзяліцца нашай трансляцыяй у сацыяльных сетках. Ну, а на дадзены момант спадарства колькасць затрыманых ужо перавысіла 380 чалавек. З намі на сувязі Кацярына Андрэева. Кацярына, калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, якія падрабязнасці са сталіцы маеш на гэтую хвіліну? Знаходжуся непадалёк ад метро Пушкінская. Тут цяпер перыядычна курсуюць міліцэйскія бусікі. Люди збіраюцца па некалькі дзясяткаў, пад'язджае такі бусік, і яны ўсе разбягаюцца. Вось на маіх вачах за хлопцам з чырвона-белым сцягам пабеглі амапаўцы ў двары. Фактычна тут 2-3 бусы, якія ўвесь час ездзяць паміж спартыўнай і Пушкінскай, таму што Пушкінская была анансаваная як месца вечаровага збору, але тут стаялі, можа, пару дзесяткаў чалавек, і як толькі гэты бус пад'язджае, мы нават не бачылі, каб яны адразу затрымлівалі. Людзі паспяваюць бегчы. А яны проста ездзяць кругамі і пільнуюць тых, хто спрабуе выйсці на пратэст. Ездзяць, маецца на ўвазе на гэтых аўтобусах, якія ўжо назіралі раней, так? Так, яны ездзяць на мікрааўтобусах, усе ў масках, у чорным, яны выскокваюць адтуль, і людзі адразу ў рассыпную бягуць у двары. Ці ёсць нейкая, магчыма, назірала скапленне сілавікоў у гэтых дварах, каб там ужо адлавліваць людзей, як это ў нас звыкла назіралася? Менавіта ў дварах не, але на паркоўцы ля Макдональдса бачылі міліцэйскі бусік, які стаяў, дзяжурыў, і калі маладыя людзі стаялі у ланцугу, выбегаў на іх, выбегалі амапаўцы на іх, і атрымліваецца, тыя разбегаліся ў розныя бакі. Фактычна людзям не даюць сабрацца колькасцю, якая трошкі перавышала 20 чалавек. Калі падыходзяць новыя людзі, адразу ж пад'язджае АМАП, выбегае з гэтых бусікаў, якія непадалёк запаркаваныя, і ўсе разбягаюцца. Каця, каля стэлы ты назірала вялікую колькасць вайсковай тэхнікі, а як там на Пушкінскай выглядае сітуацыя з гэтым? На Пушкінскай я ведаю, што сілавікі стаяць на пляцоўцы ля гасцініцы «Арбіта». Там некалькі бусікаў дакладна мы бачылі, але менавіта гэтыя мікрааўтобусы, такой спецтэхнікі, як была ля стэлы, тут мы не назіраем. Каця, ці ты бачыла калегаў, ці сёння яны працавалі ў камізэльках прэса, ці ўсё ж такі зараз бяспечней для журналістаў не афішавацца, не паказваць, што ты сапраўды журналіст і працуеш? Насамрэч, мы бачылі калегаў, якія працавалі без камізэлек прэса, выключна. Мы самі вымушаныя часта працаваць цяпер без гэтых камізэлек, каб не прыцягваць дадатковую увагу. Мы ведаем, што журналісты сталіся такой мішэнню для сілавікоў, і ці фактычна паляванне на іх. Я сустрэла калег з вядучых беларускіх выданняў, скажам так, яны былі не пазначаныя камізэлькамі у мэтах бяспекі менавіта. Таксама паведамлялася, што ўжо з'явіўся мабільны інтэрнэт, ці так гэта? Так, мабільны інтэрнэт ёсць, ён запрацаваў зусім нядаўна, і паведамляецца, што ўсё метро таксама, все станцыі адчыненыя. Цяпер галоўная інтрыга, канешне, палягае ў тым, ці пратэстоўцы наважацца выйсці яшчэ раз. Быў агучаны гэты план П. Бачым, што Пушкінская гэта такое месца пільнай увагі сілавікоў цяпер, таму што гэтая кропка ўваходзіць у вечаровы план П. Таму застаемся і будзем назіраць за сітуацыяй тут яшчэ некаторы час. Кацярына, вось ты, напэўна, размаўляла з людзьмі, якія сёння выйшлі на маршы, ці сапраўды вось гэты план Б, ён мае шанец спрацаваць, ці людзі выказвалі сваё жаданне яшчэ раз сёння паспрабаваць выйсці на вуліцы? Людзі, насамрэч, выказвалі жаданне працягваць пратэст. Таго, што вось я бачу, яны
нават вось пад такім ціскам усё роўна гэтыя групкі людзей яны з ніадкуль з'яўляюцца то тут, то там. І пра гэта нам сведчыць пастаянная інфармацыя пра затрыманні, якія таксама сілавікі іх пераследуюць і то тут, то там затрымліваюць у розных кропках гораду. Насамрэч, цяпер, калі з'явіўся мабільны інтэрнэт, ёсць верагоднасць, што людзі паглядзяць відэа жорсткіх затрыманняў, якія сёння мелі месца. Вядома, што сілавікі збівалі і людзей сталага веку, і жанчын таксама не шкадавалі. Таму, магчыма, людзі паглядзяць гэтыя відэа, і гэта іх натхніць на тое, каб рэалізаваць вось гэты план Б. Пакуль што цяжка сказаць, ці гэта ў іх атрымаецца, але верагоднасць усё ж такая застаецца. У першую чаргу праз тое, што людзі раззлаваныя, па-першае, раззлаваныя жорсткімі затрыманнямі, а па-другое, у іх засталіся сілы, бо ў адрозненне ад папярэдніх нядзеляў у гэтую не ўдалося прайсціся вялікім маршам на доўгую дыстанцыю. На твой погляд, сёння сілавікі дзейнічалі гэтаксама жорстка, як на папярэдніх акцыях, ці планавалі яны свае напады на людзей, нейкая была выпрацаваная стратэгія, ці ніякай стратэгіі не было і забіралі ўсіх запар, каго толькі маглі забраць? Забіралі пераважна мужчын, гэта як звычайна жорсткія затрыманні, жорсткая зачыстка, праз біццё. Вось паведамляецца, што ўжо едуць да русаў хуткія дапамогі, то бок жорсткасць яна не знізілася. Адзінае, што праз колькасць людзей у іх не было такой патрэбы ўжываць такія спецсродкі, як вадамёты, напрыклад, бо проста яны не далі людзям паспець канцэнтравацца ў той неабходнай колькасці, пры якой звычайна яны ўжываюць гранаты, кулі і гэтак далей. Ну, а людзі насамрэч вельмі рана пачалі рухацца. Самая вялікая колькасць людзей назіралася ў раёне Стэлы, калі ўсё толькі пачыналася, і вось тады, на мой погляд, калона пачала неяк падазрона рана рухацца, выходзіць на праезную частку. І вось гэта, канешне, засмучае, таму што як толькі яны пачалі рух, адразу ж з'явілася ачапленне з усіх бакоў. Раней такога ачаплення на Стэле мы не бачылі, то бок недзе ў адным баку яны стаялі, а цяпер фактычна людзі усе апынуліся там заблакаваныя. Ці ты думаеш, што гэта, магчыма, была пэўная правакацыя? Я не магу гэтага сцвярджаць, бо я не ведаю, але гэта было насамрэч падазрона, і гэта як бы развязала рукі сілавікам і дазволіла ім пачаць затрыманні ўсе гэтыя і гэты разгон заўчасна, раней, чым было звычайна. Кацярына, мы таксама бачылі паведамленні пра тое, што людзі дасылалі вось у тэлеграм-канале фотаздымкі, сведчанні таго, што шмат крыві засталося ў тых месцах сённяшніх затрыманняў. Гэта сведчыць пра тое, што сапраўды гэтыя затрыманні былі жорсткімі, а таксама сведчанні таго, што людзей, якіх затрымлівалі, іх ставілі на калені, каб яшчэ дадаткова прынізіць. Так, насамрэч гэта было, і калі мы прыехалі на Нівігу, дзе адзін з жорсткіх разгонаў быў, людзі казалі, што было проста жудасна, і яны казалі, што адчувалі, як сілавікі атрымліваюць асалоду ад гэтых прыніжэнняў, ад здзекаў з людзей. Таму, канешне, людзі раззлаваныя гэтым, і вось, як я ўжо казала раней, цяпер, калі гэтыя ўсе факты яны могуць пабачыць праз інтэрнэт на сваіх мабільных прыладах, можа, гэта іх і мабілізуе на паўторную спробу пратэсту сёння. Катя, як бы ты ўвогуле, падводзячы вынік сённяшняй акцыі, як бы ты магла б яе акрэсліць і сённяшні дзень, і дзеянне сілавікоў і самых людзей? Пакуль што дзень яшчэ не скончыўся, і будзем уважліва назіраць за падзеямі, якія будуць разгартацца ўвечары, але, канешне, адчуваецца пэўны такі спад эмацыйны у людзей. Не даводзіцца казаць пра такі наплыў людзей, як было у дзень народнага ультыматуму. Гэты спад ён чаканы, таму што падтрымліваць увесь час на адным узроўні накал пратэстаў складана. Людзі таксама і стамляюцца, і мы не забываемся, што рэпрэсіі увесь час працягваюцца, узмацняюцца. І шмат хто затрыманы і сядзіць у ізалятарах, так, альбо ў турмах, у сцяж.
Канешне. Таму гэта было чакана, але заўчасна казаць пра тое, што пратэсты затухаюць. Мы гэтага не кажам, а назіраем за тым, як развіваецца сітуацыя, яна вельмі дынамічная цяпер у Беларусі. Дзякуй табе вялікі. Кацярына, беражы сябе, будь асцярожная. З намі на сувязі з Менску была наша карэспандэнтка Кацярына Андрэева, якая сёння ўвесь дзень сачыла за тым, як разгортваюцца падзеі ў нашай сталіцы, што там адбываецца, ну і працягвае трымаць руку на пульсе, таму, магчыма, да Каці будзем яшчэ вяртацца. Дзякуй табе вялікі. Тым часам паведамлялі мы вам пра тое, што быў выпадак, магчыма, звязаны са стрэлам, быў нейкі чалавек, які страціў прытомнасць. Вось з'явілася сведчанне сведкі, што адбылося на вуліцы Мельнікайцы. Як паведаміл чытач нашай Нівы, колония автозаков, автобусов и бусов на Мельникайте напротив гимназии 29 подъехала машина скорой помощи. Из нее выгрузили человека, не подававшего признаков жизни. Группа силовиков окружила носилки, привезенного пострадавший лежал на тротуаре неподвижно. Затем силовики снялись, машина скорой помощи осталась. Водитель не стал вступать в подробные разговоры, сказал, что человек жив и у него снимают кардиограмму. По словам очевидцев, в возрасте около 50 человек этот человек преследовался силовиками, бежал довольно вяло, после захвата, заламывания рук, обмяк и упал. Так что вось одно со сведчанняў того, что адбывалася сёння ў Менску. Магчыма, чалавек альбо страціў прытомнасць, а таксама, магчыма, штосьці здарылася са здароўем, мы пакуль не можам ведаць. Тым часам маем на сувязі нашу журналістку Машу Арцыбашаву з Менску. Маш, калі ласка, табе слово, дзе знаходзішся, якая атмасфера, ці ёсць людзі і што робяць сілавікі? Так, добрый вечер, калі можна сказаць добры. Цяпер я у раёне плошчы Бангалор дабралася уже сюды паглядзець, што тут адбываецца, тому што, як мы ўжо ведаем, так, што па ўсім горадзе сёння адбываліся стрыманні, і не одно кропкава, так, а просто як каршуны, вось, як кажуць, люди кружили па ўсіх гэтых раёнах, асабліва ў цэнтры. Была на Пушкінскай, на станцыі метро, там яшчэ літаральна за 40 хвілінаў таму людзі сталі ў цэп салідарнасці са сцягамі ўздоўж дарогі. Не шмат людзей, але ўсё ж такі яны вырашылі хаця б такім чынам праявіць сваю салідарнасць з затрыманымі. Да сёння літаральна, можа быць, за таксама паўгадзіны з гадзіну была вялікая зачыстка на Пушкінскай, таксама сілавікі бегалі па дварах, хапали людей, усіх, хто не паспеў схавацца куды-небудзь у пад'ездзе, ці проста выбегчы з гэтых катлаванаў, як гэта назвалі ўжо таксама людзі, удзельнікі, тыя, хто гэта ўсё бачыў на свае ўласныя вочы. Ну і цяпер з таго, што можна назіраць, ўжо такое зацішша. Людзі разышліся, нават бусікі яшчэ працягваюць катацца, але не ў такой колькасці, проста, ведаць, як вось там прасачыць, ці сапраўды ўдалося падавіць сённяшні марш, сённяшнія пратэсты. Ну і таксама вось некалькі аўтазакаў, таксама я бачыла, як рухаліся па Арлоўцы, развярнуліся, адзін з іх развярнуўся і паехаў у бок Пушкінскай. Магчыма, каб таксама паспрабаваць затрымаць тых людзей, якія сталі у цэп салідарнасці там каля станцыі метро Пушкінская. Маша, мы ведаем пра тое, што сённяшні марш не адбыўся ў такой меры, як яго задумывалі арганізатары. Сапраўды удалося сабрацца толькі дастаткова невялікай групоўцы людзей, але арганізатары пратэстаў апублікавалі так званы план Б. Гэта вечаровы збор на раёнах, а таксама потым рух у бок цэнтраў у гарадах, мястэчках, а таксама ў сталіцы. Ці ты вось чула, ці людзі збіраюцца падтрымаць вось гэтую другую хвалю сёння ўжо выступаў? Ну, справа ў тым, што пра гэты чуткі пайшлі вось толькі цяпер, калі запрацаваў мабільны інтэрнэт, і людзі пачалі знаходзіць гэту інфармацыю, так, чытаць гэту навіну. Шмат хто так збіраліся там групкамі людзей і казалі пра тое, што там сваімі групамі казалі пра тое, што, значыць, варта.
спрабаваць нешта рабіць там. Таксама і меркаванні былі пра тое, што давайце тады ўжо і застанемся, ўжо не будзем вылазіць назад у цэнтр, таму што гэта зноўку відавочны хапун будзе. Ну і да ўсяго яшчэ людзі, якія пільнавалі гэты вось ад'езд у бок Уруч, казалі, што тэхнікі яшчэ не назіралі, там вось калоннамі тэхніка. Нейкія машыны праязджалі, але не так шмат, як іх было заўважана сёння ў горадзе. Ну і, канешне, бусы, якія ўжо з некаторых раёнаў паведамляюць, што бусы прыязджаюць, просто стаяць недзе там пад вялікімі крамамі, хаваюцца ў дварах. Ну, хіба, я так разумею, што гэты план Б ўжо дайшоў і да сілавікоў, таму яны чакаюць на тое, што будзе адбывацца далей. Дарэчы, вось як паведамляюць нашы журналісты, Маша, сёння АМАП забег у інтэрнат БДУІР за людзьмі. Чытачы паведамляюць, што ў інтэрнат АМАП пусціла вахцёрша. У выніку хлопцаў, якія спрабавалі схавацца, затрымалі. Прывітанне добрай вахцёршы. А ў мяне пытанне, ці ты назірала таксама, што людзі вось сёння дапамагалі, як ты ўжо распавядала, схавацца ў сваіх кватэрах, ці туды спрабавалі як-небудзь трапіць самыя сілавікі? Не, вось з таго, што я ўжо распавядала, так, сілавікі спрабавалі проста парайсціся па адчыненых гэтых пад'ездах, таму што яны чакалі, што калі пад'езд адчынены, значыць, там павінны быць людзі, але людзі ўжо паспелі схавацца у гаспадароў кватэраў у гэтых пад'ездах. Я нават не бачыла хіба ніводнага чалавека, каб менавіта з пад'езду выцягнулі, ці там збівалі, ці там проста затрымалі. Ну і, натуральна, я не бачыла такіх людзей, якія б сапраўды клікалі, як гэтая вахцёрша, клікалі АМАП на дапамогу, і каб АМАП затрымліваў людзей. Гэта, канешне, вельмі шмат хто ўжо паспеў убачыць гэтую навіну, прачытаць, вельмі шмат абураных на гэты конт. І людзі ўжо тут кажуць пра тое, што трэба хіба зайсці і падзякаваць гэтай вахцёршы за тое, што яна такі добры ўчынак, гэта натуральна в косці так зрабіла, таму што усе сапраўды ў шоку, таму што гэта проста нельга апісаць словамі. Маша, таксама паведамлялі пра тое, што вось забіралі людзей так ці інакш збітых і затрыманых падчас сённяшняга шэсця з маскоўскага РУСу. Ці ты у тых месцах, калі праходзіла, у тым ліку каля плошчы Бангалор, ці назіралася нейкая колькасць там хуткіх дапамог, таму што ведаем, што і з аднаго боку вось сённяшняе гэтае збіцці, а з іншага зноўку чарговыя рэкорды па захворванню на коронавірус. Як з гэтым сітуацыя выглядала? Відаць, хуткіх я не бачыла, каб хуткія спыняліся дзе-небудзь, але хуткіх вельмі шмат каталася, і сапраўды ехалі з маячкамі, так, як іх называюць, на сігналках. Яны ехалі, каталіся па ўсім горадзе ў розных кірунках, абсолютно ў розных напрамках. Гэта як было і ў бок Якуба Коласа, плошчы Бангалор, так гэтак і ў бок Пушкінскай таксама шмат хуткіх, казалі, бачылі, там штук 5 хіба адначасна ехала. Таксама на Нямізе вельмі шмат іх каталася, і па дварах у тым ліку. Але каб сваімі ўласнымі вачыма бачыць, да каго канкрэтна гэтыя хуткі ехалі, я не магу сказаць, таму што тое, што я бачыла, яны проста маглі запаркавацца, кагосьці шукаць, там, я не ведаю, тэлефаноўвацца, магчыма, проста выклікалі людзям хуткі, і проста покуль гэтыя хуткі ехалі, гэтых людзей затрымлівалі, якім патрэбная была дапамога. Таму што я ведаю, што шмат людзей, тое затрыманне, якія я сама бачыла, і нават знаёмых людзей, якіх затрымлівалі, і наколькі жорстка іх затрымлівалі, і да гэтай пары пра гэтых людзей нічога не вядома, яны маюць толькі ў спісах, і ніводнай хуткасці ні да якага там РУСу не было выклікана. А людзям там сапраўды многім патрэбная дапамога медыцынская, таму што гэтыя затрыманні сённяшнія былі вельмі жорсткія. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі была
Маша Арцыбашева, якая сёння працуе для вас, шановнае гаспадарства, на вуліцах Менску падчас сённяшняга маршу народаўладдзя. Маша, беражы сябе, будь асцярожная, вяртайся дадому спакойна. Вось, тым часам з'явілася інфармацыя пра тое, што не вывешваюць спіскі у спіскі затрыманых у раўсах, так, то бок нельга даведацца, хто куды трапіў. Вось, гэта таксама такі чарговы элемент пэўнай ціска псіхалагічнага, калі сваякі, калі блізкія, там, знаёмыя ці сябры шукаюць тых людзей, якія падчас пратэсту згубілася, з якімі сувязь. Ну і вось знайсці іх сёння яшчэ больш складана, бо спіскі, на жаль, не вывешваюцца. Тым часам ужо больш за 400 затрыманых, аднак ёсць у тым ліку і тых, каго адпусцілі, як паведамляюць фотакарэспандэнта камсамолкі. Станіслава Зоркага адпусцілі, а затрымалі сёння у тым ліку журналіста Белапана Яна Аўсеюшкіна і журналістаў Белсату, Артёма Ляву, Алену Шабуню ў Віцебску. Пра гэта ўжо казалася ў нашым эфіры. Тым часам з намі на сувязі Стась Івашкевіч, якога вы ўжо сёння бачылі падчас працы. Станіслаў, раскажы, дзе ты зараз знаходзішся, як табе сёння працавалася падчас сённяшняй акцыі і чым сённяшняя акцыя адрознівалася ад тых папярэдніх нядзельных маршаў? Сёння мы, после того, як мы закончили стрим і злили відео, ми долучилися з оператором Артемом Лявом до колони з бодай 150 чоловік, яка йшла від Риги до Комаровки. Колона пройшла приблизно половину шляху, після чого приїхали губазики і почали всіх затримувати. Затримували жорстко. Люди, які забігли у краму виспа частині, туди забігли, там здівали хлопца. У одного з їх випав пістолет, це по оповідах видавочців, він його підняв і нібито накерував у тим ліку на касіршу. Я потім сам заходив в цю краму, і у касірші тряслися руки, але на той момент я ще не ведав, що на її нібито накерували пістолет. Люди кричали з домов, але, в принципі, кількість удільників була занадто малолікою, щоб чинити навіть пасивний протест. Мене затримали разом з Артемом, але підчас хапунути губазики, які вели мене, вони кинули мене, як побігчи за тим, хто біг, і я повільно обійшов бок. У виніку чого збіг затримання, а Артем Лява достався затримання. Значить, сьогоднішня акція відрізнялася від останніх тим, що вона була подобна на те, що відбувалося на минуле, коли люди не давали зібратися, але цим разом відовочно було менше людей. І в сумі з цим, як такової, довгої проходки колони не було. Силовики ліквідували. Зібратися доволі хутко. Тут, але треба знати, що при цьому велика кількість людей протягувала прогулюватися по городі і збиратися у такі невеликі колони, як та, до якої долучилися ми з Артемом. В принципі, ті люди, яких не затримали, які зовсім це не зірали, вони питалися ще збиратися люди, але на сьогоднішній день можна констатувати, що ось ці протести, які хвалені на гору вниз, що зараз ми зграємо його певний спад. Стась, калі ўжо было зразумела сёння, што марш народаўладдзя не зусім удаўся, што ўсё ж такі сілавікам удалося разбіць і не даць людзям спалучыцца так, у адну калону вялікую, і выразна было менш людзей на вуліцах, быў апублікаваны план Б. Вось, гэта збор кропкавы о 20-й гадзіне
у мікрараёнах і таксама потым скіраванне да цэнтра гарадоў, вось, а таксама цэнтру сталіцы на плошчы Свабоды, як было напісана ў паведамленні. Вось, ці ты бачыў, чуў, магчыма, ці людзі размаўлялі пра гэта, ці збіраюцца ісці і выконваць гэты план Б? Паўтары, Аліна, калі ласка, в канец пытання. Ці людзі збіраюцца выходзіць сёння ўвечары таксама і вырашылі паслухацца гэтага плану Б арганізатараў пратэстаў? Вось цяжка сказаць, таму што пра гэта мы даведаліся ўжо тады, калі людзі масава пазнікалі з вуліцу, таму цяжка сказаць. Будем бачыць, бывала, што такія заклікі не прыводзілі да масавых акцый, а бывала такое, што да здзіўлення многіх, наадварот, яны ў гэта выліваліся. Так што будзем назіраць і асвятляць тое, што будзе адбывацца. Стась, ввогуле, як ацэньваеш сёння паводзіны сілавікоў? Мы ўжо размаўлялі з палітолагам Валерам Карбалевічам, у тым ліку з нашымі калегамі. Многія кажуць, што тактыка, якую яны абралі, спрацавала, разбіць гэтыя невялічкія групы яшчэ да падыходу да стэлы. Ты працаваў каля стэлы у тым ліку. Там акурат аказалася, што ў нейкі час вельмі рана людзі рушылі ў бок стэлы і выглядала гэта як нейкая правакацыя, бо менавіта ў гэты момант людзей пачалі чапляць, рассякаць гэтыя калоны. І атачаць таксама. І атачаць іх таксама. Як ты гэта бачыш? Што гэта было? Ці ёсць нейкія ў цябе твае каментары на гэты конт? Такое магчыма, сапраўды падавалася, што ранавата людзі выйшлі, таму што яшчэ працягвалі стыкацца. Яшчэ далёка было да поўнай колькасці людзей, якія спрабавалі прайсці на стэлу з аднаго боку. Але з другого боку, такое ўражанне суб'ектыўнае ў мяне складалася некалькі разоў падчас мінулых маршаў, і тым не менш апыналася, што гэты збор калоны даваў імпульс астатнім людзям больш актыўна збірацца, таму што гэта рассылала інфармацыйныя імпульсы па тэлеграм-каналах, людзі тэлефанавалі, што менавіта там адбываецца дзеянне, і больш актыўна падцягваліся туды людзі. Таму гэта цяжка сказаць, улічваючы, што людзі збіраюцца без каардынацыі і без кіравання. Тут можа прымаць рашэнне нейкі падлетак, які гэта зараз вырашыў, альбо проста група пратэстоўцаў, альбо так сапраўды это могуць быць правакатары. Мы назіралі, напрыклад, на Орлоўскай, калі паглядзець кадр, то там у першых шэрагах ідзе маладзён у масцы па праезжай частцы па Орловскай, калі уперліся в кардон, а потым ззаду прыехалі губазікі хапаць людзей, і людзі развярнуліся і пагналі іх да таго, як пачалі ляцець гранаты і пачалі страляць. Спераду ішоў маладзён, які на праезжай частцы нахіліўся і падняў камень. Выглядал, што падняў камень, альбо ён прыкідваўся, што выглядал камень, і шпурнуў яго ў накірунку да камеры БТшнай, той камеры, якая здымала яго з боку сілавікоў. Таму вельмі верагодна, што правакатары ў натоўпе ёсць, і таксама распавядалі людзі на Орловскай, што чулі, як перад тым, як пачалі страляць, прагучала каманда, што выходзім, зараз будзем працаваць. Такую фразу я чуў ад некалькіх людзей, што яны Стасі, вось ты узгадаў стрэлы, і сапраўды сёння з'яўляліся сведчанні, што былі такія адзінкавыя стрэлы. Вось ці ты можаш распавесці нам пра тое, што ты чуў альбо бачыў на ўласныя вочы? Я чуў некалькі стрэлаў у раёне стрэл. Это не было масава, таму што, в прынцыпе, люди не адчувалі сябе ў дастатковай масе, каб стаяць на месцы, і разбягаліся
при рэйдах сілавікоў без строг. Хаця быў цікавы момент, што калі выбудаваўся шэраг сілавікоў зялёным са шчытамі, яны пачалі наступаць на натоўп, то чалавек 5-7, это, напэўна, бачна ў стрыме, пераважна жанчыны, упіраліся ім у шчыты і перашкаджалі ісці. І атрымліваецца, нягледзячы на тое, што іх было мала, але флангі супыняліся, бо супыняўся цэнтр, яны іх адпіхвалі, але істотна запаволіліся, і некаторы час было такое, што 5 жанчын стрымлівалі шэраг сілавікоў. Это, дарэчы, паказчык таго, што, в прынцыпе, здаецца, што калі яны канцэнтравана нападаюць на адсякаюць асобныя кучкі людзей, што іх шмат, але на самай справе іх у десяткі, а калі збіраюцца больш пратэстоўцаў, то і ў сотні разоў менш, чым пратэстоўцаў. Стась, таксама, напэўна, шмат ты заўважыў абмеркаванне наконт таго, як дзейнічае і ці дзейнічае ўвогуле агульнанацыянальны страйк. Сёння ты размаўляў з рознымі людзьмі, ці, магчыма, пытаўся пра настроі самых людзей, што залежыць ад гэтага агульнанацыянальнага страйку, таму што людзі выходзяць 92-й дзень і выходзілі яшчэ да выбараў, а тут ужо, кажам, пасля выбарчыя пратэсты. Наколькі людзі рашуча гатовы ісці далей у кірунку агульнанацыянальнага страйку, ці ўсё ж такі больш сумневаў, чым спадзеў на гэты страйк, які аб'явіла Святлана Ціхановская? Страйк, які адбыўся ў панядзелак на наступны дзень пасля ультыматуму, многія паставіліся да яго як да такой разавай акцыі солідарнасці. Не працавалі адзін дзень, у школы дзяцей не пасылалі адзін дзень, пасля чаго прыцягнулі. Мы ў рамках перадачы «Шчыра кажучы» размаўлялі з прафсаюзнымі актывістамі, у тым ліку з Сергеем Білеўскім, які зараз знаходзіцца ў Варшаве і займаецца каардынацыяй рабочага руху. Яны кажуць, што настрой на страйк ёсць, але зараз на гэты момант пакуль няма рашучасці для таго, каб людзі выйшлі масава. Пакуль людзі топчуцца за спінамі адзін у аднаго, і ў тых десяткаў сотняў першых, хто на гэта вырашаецца, але бадай, што на гэтай фазе яны яшчэ чакаюць нейкага імпульсу. Для мас... плюс распавядалі яшчэ пра тое, што адбываецца італьянскі страйк на беларускалі. Але пакуль што масавага страйкавага руху, які пачаўся, які імкліва раскручваўся, такога пакуль што не назіраецца. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менску быў наш карэспандэнт Станіслав Івашкевіч, які пільна працаваў, прыглядаўся таму, што сёння адбывалася на вуліцах сталіцы і будзе працягваць сачыць за прадаўжэннем сённяшняга дня, прадаўжэннем акцыі. Дзякуй табе вялікі, Станіслав. Тым часам з'яўляецца вельмі такая шакуючая, я б нават сказала, інфармацыя, лічба, што колькасць людзей затрыманых сёння ў Менску на гэтай нават невялікай акцыі пратэста дасягнула ўжо 500 чалавек. Уявіце сябе, 500 чалавек з мірнай акцыі сёння былі беспраўна затрыманыя ў Менску. Лічба назіраецца ўжо прыблізна да тых лічбаў, які мы назіралі ў першыя паслявыбарчыя дні. Праўда, там лік шоў на 1000. Аднак яшчэ не вечар, бо сёння акцыя запланаваная, прадаўжэнне гэтага маршу на 20-ю гадзіну. Людзям прапануюць, як мы ўжо казалі з Алінай, збірацца ў сваіх мікрараёнах, у сваіх дварах, па магчымасці таксама выходзіць у цэнтр, пратэставаць супраць гэтага гвалту, супраць сённяшніх затрыманняў. Нашы журналісты, напэўна, будуць, канешне, сачыць за гэтымі акцыямі, па магчымасці перадаваць вам інфармацыю аператыўна ў тэлеграм-канал Белсату. Мы таксама, ў сваю чаргу, заклікаем нашых гледачоў, а таксама чытачоў нашага тэлеграму дасылаць інфармацыю па
той меры магчымасці, якая будзе у вас з'яўляцца, тому што не выключана, конечно, што і зноўку, як сёння раніцай, можа знікнуць мабільны інтэрнэт, а гэта ўжо досыць часта, можна сказаць, традыцыйная такая практыка праваахоўных органаў адключаць яго. Дакладна так, каб зрабіць больш утрудніць, зрабіць больш складанай камунікацыю паміж людзьмі. Тым часам прапаную падсумаваць сённяшнюю акцыю, прынамсі тое, што вядома на сённяшні дзень. Сёння ў Менску у 92-гі дзень пратэстаў прайшоў марш, які назвалі маршам народаўладдзя. Дакладна так. Народнага кіравання. Сілавікам удалося так рассекчы сілы, што калоне амаль не атрымалася сфарміравацца. Яна была невялікая, людзей атачылі, былі вялікія затрыманні жорсткія. Вось, як мы вам паведамлялі, ўжо 500 чалавек, вядома, што затрыманыя сёння. Такім чынам, усяго па стане на вечар 8 лістапада ў Беларусі за час пратэстаў адбылося больш за 17 тысяч затрыманняў. Уявіце сябе, 17 тысяч затрыманняў. Гэта самыя маштабныя палітычныя рэпрэсіі ў Еўропе за апошнія 40 гадоў. Вось у такой краіне мы жывем, спадарства. Тым не менш, ёсць у нас і файныя людзі, ёсць тое, чым варта ганарыцца, ёсць людзі, якія маюць годную грамадзянскую пазіцыю. І на сёння мы скончваем наш стрым. Хачу падзякаваць за працу майму калезе Віталю Бабіну. Ну, а я ўзаемна падзякаваць нашай цудоўнай Аліне Коўшык. Мы з вами не развітваемся. Заглядайце, калі ласка, у тэлеграм-канал Белсату. Таксама чытайце навіны на нашай старонцы. Наш эфір скончыць яшчэ адзін відэаматэрыял. Наш спецпраект, які зроблены спецыяльна з купалаўцамі, з тымі акторамі, якія былі звольнены з купалаўскага тэатра. Глядзім разам.